Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Студыя Белсат пачынае сваю працу. У студыі з вами Кірыл Смяклікаў. І Аліна Коўшык. Вітаю спадарства. Сёння мы з вами будзем сачыць за тым, як у Беларусі, у нашай сталіцы, у іншых гарадах будзе праходзіць марш вызвалення, бо так арганізатары назвалі сённяшні марш. Марш салідарнасці і вызвалення палітвязняў. І ўжо апошняе, што паведамляюць меды, што цэнтральная станцыя метро ў Менску зачыненая. Зачыненая станцыя метро плошча Леніна, Кастрычніцкая, плошча Перамогі і плошча Якуба Коласа. Перадаюць чытачы. Закрытыя таксама Няміга, Фрунзенская і Маладзёжная. Пра гэта піша выданне «Наша Нева». Вось так і распачынаецца марш з палітвязнямі. Таксама паведамляюцца пра тое, што ў цэнтр прыязджае бронетэхніка. Так, гэта вы можете бачыць зараз на сваіх экранах. Такая спецтэхніка праязджае зараз па вуліцы Менскай, відавочна накіроўваецца ў цэнтральныя раёны. Так што, шановнае гаспадарства, нашы гледачы, будьце асторожныя, бо бачым, што улады падрыхтаваліся да сённяшняга марша выключна, бо такой вялікай тэхнікі і ў такой колькасці мы яшчэ раней не бачылі. Прычым ужо з'явіліся таксама відэа, як ёсць салдаты каля стэлы, яны агароджваюць стэлу, каб людзі не збіраліся і, канешне, нічога не рабілі. Ну, гэта ўжо традыцыйныя кадры тэхнікі, якая ездзіць па Менску штонядзелю фактычна як на парад. Дакладна так. Зараз вось мы бачым з вами здымкі каля стэлы, дзе ўжо традыцыйна ўсталявалі калючы дрот, таксама спецтэхніку, і ахоўвае стэлу пакуль невялікая колькасць людзей у форме так званых алівак, як іх называюць у народзе. Шановнае гаспадарства, важна агучыць сёння лічбы. У Беларусі колькасць палітзняволеных вырасла ў 25 разоў, падлічылі праваабаронцы. З 3 асобаў цяпер іх колькасць вырасла да 74. Падлічыў гэта праваабарончы цэнтр «Весна», а штрафы, якія выпісваюць улады, дасягнулі 240 тысяч даляраў. Усе гэтыя грошы, якія зарабляеце вы, якія з дапамогай праваабаронцаў таксама атрымоўваецца выплачваць, на жаль, ідуць у казну для падтрымання рэжыму. Таксама са спісам усіх палітвязняў можна азнаёміцца на старонцы праваабарончага цэнтру «Вясна». Там дакладна пра ўсе 74 асобы ёсць інфармацыя. Таксама, калі у такім віртуальным свеце з гэтым таксама можна азнаёміцца, у сеціве лёгка знайсці такую старонку, дзе адмыслоўцы зрабілі візуалізацыю таго, якім чынам і за што, каго арыштавалі і колькі атрымалі штрафу і наколькі пасадзілі. І так, шановнае гаспадарства, сёння, нагадаем, у сталіцы адбываецца традыцыйны нядзельны марш. Гэта марш вызвалення. А напярэдадні прайшла ўжо таксама традыцыйная акцыя жанчынаў. Што, праўда, фармат быў не зусім звычайны. Яны збіраліся жанчыны невялікімі групкамі, мелі з сабой кветкі і так вось гулялі па горадзе, каб проста прадухіліць гвалт, які звычайна чыніўся таксама ў дачыненні жанчынаў. А ў Салігорску зарганізавалі іншую акцыю па піццю гарбаты. Але сустрэў гэтых людзей АМАП, і вось тое, як выглядаў учорашні дзень, прапаную вам паглядзець зараз разам. Мы хотим перевыборов прежде всего, хотим освобождения политзаключенных и хотим суда над насилием, которое у нас свершилось, которое совершается до сих пор сейчас. Мы это знаем, это не фейки. Мы знакомы с людьми, которые прошли через это.
мы просто решили прогуляться вдоль проспекта с цветами. Мы верим, что это привлечет внимание людей, неравнодушных людей, понимающих, к чему это, людей, которые хотят только мира и добра, и которые хотят в первую очередь остановить насилие и несправедливость. Прекрасная серая погода, которая располагает к тому, чтобы быть красивыми, с цветами и показать свою гражданскую позицию вот, в таком мирном и безопасном вот виде. Мы уже много раз выходили, и это становится все более и более опасным. И хочется как-то с одной стороны показать, что мы против, а с другой стороны быть в безопасности. Завтра будзе нядзельны марш. Таму вырашылі сёння прайсціся падтрымаць. Магчыма, хто-небудзь паглядзіць на нас. І заўтра вырашыць, што яму таксама трэба выйсці і падтрымаць сваю краіну. Вось мы бачым, што з такімі заклікамі, каб нагадаць пра тое, як важна выходзіць на вуліцы. Жанчыны ўчора з такім месседжам менавіта выйшлі. Іх не было шмат, яны былі з кветкамі, але на шчасце не было брутальных затрыманняў. Але што будзе сёння, невядома. Прапаную яшчэ на хвіліначку застацца ва ўчорашнім дні. Так, солідарнасць апошнім часам выказваюцца усімі беларусамі і супольнымі маршамі. Яны не абмяжоўваюцца. Да прыкладу, вось учора беларускі дзіцячы хоспіс зладзіў дабрачынную ярмарку. Сродкі ад продажа, на якой пойдуць на дапамогу цяжка хворым дзецям і, канешне, іхным сем'ям. Людзей сабралося даволі шмат, і давайте паглядзім, як гэта ўсё адбывалася учора. Ко Всемирному дню хосписной помощи, который отмечают во вторую субботу октября во всем мире. В этом году это 10 октября. И вот к этому дню мы запускаем акцию «Добрая шляпа», которой мы дали старт сегодня здесь. Почему шляпа? Потому что символом во всем мире паллиативной помощи является покрытие. Шляпа – это как покрытие головы, условно такой образ. Поэтому мы выбрали такой хэштег для этой акции «Добрая шляпа». Предлагаем вот там людям примерить шляпки, либо натуральные, либо бумажные, сфотографироваться, выложить у себя в соцсетях и поддержать нашу акцию. Мы так рады, что так люди откликнулись, потому что нам нужно, во-первых, чтобы нас вспомнили. Посмотрите, у нас сначала был ковид, который забыли нас все о ковиде, потом у нас случилось политические события, революция наша, тоже забыли. А мы же благотворительная организация. Мы существуем только на деньги людей. И мы не берем их себе. Вот, то есть мы берем их для того, чтобы организовать системную, хорошую помощь этим детям. В телеграм-канале Буручи увидел информацию о том, что здесь будет вот какой-то не то ярмарка, не то сбор средств для детишек. А им только на нас можно рассчитывать, поэтому, естественно, мы приехали вот с семьей. Очень важно поддерживать наших деток, наше будущее. И вот наша доченька, она тоже очень захотела поприсутствовать здесь, пришла. Мне кажется, это хороший пример для наших детей. Что может быть важнее детей? То есть, помочь детям это важно. Я так понимаю, что сюда полминска сейчас приедет помогать детям. Сопротивление, вот конкретно вот это мероприятие, это скорее... Хотя, вы знаете, наверное, помогает все остальное, потому что нация все же объединяется как-никак. Я не помню, чтобы когда-то раньше вот что-то похожее происходило. Или, по крайней мере, как-то освещало, чтобы об этом все знали. Самі беларусы сёння дапамагаюць адзін аднаму, і гэта наша рэчаіснасць на сённяшні дзень. І мы дапамагаем і тым, хто менавіта папаў у бяду, і гэтыя палітвязні, і ўсе гэтыя людзі, якім трэба дапамагчы. Многія сем'і апынуліся ў цяжкім становішчы. Так што вось так, шановнае гаспадарства, трэба дапамагаць і салідарнасць выказваць не толькі з палітзняволенымі, як сёння збіраюцца гэта зрабіць беларусы на маршы, але таксама і тым дзецям, якім патрэбная дапамога па стане здароўя. Тым часам, што зараз адбываецца ў Менску? Я думаю, што лепш за ўсіх на гэта ведае адказ наш карэспандэнт Дміцер Міцкевіч, які знаходзіцца зараз ля стэлы і гатовы нам паведаміць, што адбываецца зараз. У гэтай хвіліны мае распачацца марш вызвалення. Марш вызвалення. Уважаемое господарство, добрый день. С вами Дмитрий Мицкевич. Глядите вы на простовую трансляцию Белсата. Зараз мы находимся на меркаванай кропцы сбору маршу каля стэлы Менск, город-герой. И, собственно, назираем, что тут отбывается, и рассказываем про гэта вам. Насамрэч, у першую чаргу хочется адзначыць, что пакуль тут даволі ціха, и вось мы не бачым
ніякіх рухаў, то бок людзей не назіраецца, але ўжо вельмі шмат бусаў і вельмі шмат аўтазакаў, якія вы якраз такі на сваім экране побачыць можаце. Але гэта не ўсё, гэта не ўвесь аб'ём, гэта толькі частка з таго, што тут зараз стаіць. Што цікава, сама стэла ачэпленая, але вось ваеннаслужачых якраз такі вельмі мала і не стаяць яны побач з ачэпленнем, пакуль толькі вось назіраецца іх каля чалавек там 15 всего, не больш. Гэта з таго, што на відавоку, і стаіць БРДМ, якая можа агучваць, як вы ўжо все давно ведаеце, цудоўны плейліст, які мне асабіста паспеў уесціся ў галаву вельмі парадачна. Вось, дарэчы, шмат людзей задае пытанне наконт ачэплення, шмат людзей задае пытанне наконт таго, чаму ачэпліваюць гэтую стэлу і ўвогуле, чаму гэта адбываецца. Давайте я вам зараз трошки пазней про гэта раскажу, тому што вот я ўбачыў зараз вось адбываецца рух ужо гэтых бусаў, якія паехалі па Машэрава ў бок цэнтра, ў бок вуліцы Арловскай. Яны все вось тут сабраліся і паехалі туды, напэўна, дзеля таго, каб перакрываць, скажем так, падыходзячых людзей, якія будуць збірацца на стэле тут. Дык вось, дарэчы, наконт ачэплення, вернемся да гэтага пытання. Вось шмат людзей задае пытанне аб тым, чаму гэта адбываецца, на што ачэпліваць гэтую стэлу. Канешне, ёсць афіцыйнае тлумачэнне гэтак званага Мінабароны пра тое, што вось там абараніць ад пахаблівання гэтай помнікі, сімвалы гэтак далей, але насамрэч, на маю думку, сітуацыя выглядае значна больш проста, таму што, канешне, мы беларусы мірныя людзі і пратэст носіць мірны характар, але мне здаецца, што перажываюць вайскоўцы ў першую чаргу за той арсенал зброі, які знаходзіцца ў гэтым музеі Другой сусветнай вайны. Таму што хоць зброя і не баявая, хоць зброя ўжо не ў працоўным стане, але ў любым выпадку яна там знаходзіцца, і калі трапіць у пэўныя недобрыя рукі, то гэта, канешне, можа мець вельмі недобрыя наступствы. Таму што, ну, вот ужо такія выпадкі бывалі в гісторыі, таму мне здаецца, што гэта якраз такі вось такога кшталту засцярога. Ну, вы, канешне, можаце таксама, дарэчы, в каментарах пісаць свае меркаванні, чаму адбываецца гэтае ачэпленне стэлы, але мне здаецца, што тут вось яно мае такі выключна практычны сэнс. І, дарэчы, што яшчэ хацелася б вот такімі назіраннямі падзяліцца, што на дадзены момант выглядае ўсё такім чынам, што зараз будзе асноўнай задачай гэтак званых праваахоўнікаў проста не дапусціць збора вось тут на стэле, што яны будуць всімі сіламі намагацца проста не даць сабрацца тут людзям, таму што пакуль з таго, што мы бачым, гэта яны падганяюць сюды максімум сіл і пакуль сцягваюцца вось, скажем так, в бліжэйшыя раёны на падыходах да самой стэлы шмат сілаў і, пардон за тавталогію, і мне здаецца, што вот якраз такі гэта будзе асноўная задача, не допуск нейкага збора у гэтай самай кропцы дзеля таго, каб паламаць план пратэстуючых. Дарэчы, наконт плана. Сам план выглядае наступным чынам. Па той інфармацыі, якая з'явілася ўжо ў інтэрнэце, мы бачым, што будзе збірацца гэты марш ля стэлы і мусіць ісці па праспекце Машэрава в бок станцыі метро Маладзёжнай, далей па Прытыцкага і з выхадам на праспект Жукава дзеля таго, каб дайсці да цэнтру ізаляцыі правапарушальнікаў на Акрэсціна, таму што, як вы ведаеце, ужо анансавана, што гэта марш вызвалення палітзняволеных. Гэта, так бы мовіць, марш салідарнасці. Ну вось пакуль што мы бачым, што зараз якраз такі все гэтыя бусікі з АМОНам вярнуліся назад, едуць яны стройным шыхтом якраз такі па Машэрава, менавіта туды в бок Маладзёжнай. Мы працягнем назіраць за сітуацыяй. Я спадзяюся, што яшчэ будзем вам распавядаць аб тым, як ідуць падзеі, аб тым, ці атрымаецца ў пратэстуючых тут все-таки сабрацца, як будуць дзейнічаць гэтак званыя праваахоўнікі. Таму заставайцеся на сувязі, заставайцеся з Белсатам, глядзіце, калі ласка, нашу трансляцыю. Зараз я перадам слова сваім калегам в студыі, яны вам яшчэ шмат чаго цікавага распавядуць. Дзякуй вялікі. Гэта быў Зміцер Міцкевіч, які сачыць за тым, што адбываецца каля стэлы. Пакуль пратэстоўцаў там не бачым, але бачым толькі спецтэхніку.
Бачым шмат тэхнікі і шмат сілавікоў. І апошняе паведамленне. Аператор А1 паведамляе, што ў Менску зніжана прапускная здольнасць мабільнага інтэрнэту у адпаведнасці за распараджэннем упаўнаважаных дзяржаўных органаў. То бок сёння таксама інтэрнэту хуткага не будзе і падаецца да самай ночы. Ну, гэта таксама ўжо традыцыйныя захады бяспекі уладаў, якія хочуць абмежаваць колькасць інфармацыі пра тое, як праходзяць пратэсты ў Беларусі. Але ўсё ж такі дзякуючы працы нашых ахвярных адданых журналістаў і вашай працы, таму што вы дасылаеце нам паведамленні, мы можам паказваць усё тое, што адбываецца ў Менску, а таксама ў іншых гарадах Беларусі. Я нагадваю вам, што вы можаце дасылаць вашыя паведамленні на наш рэдакцыйны нумар тэлефону. Гэта смс-паведамленне, гэта паведамленне праз месенджер Viber таксама. Нагадваю, не званіце нам, мы не можам адказваць на тэлефанаванне ў часе эфіру, але з задавальненнем прачытаем вашыя паведамленні, так што, калі ласка, пішыце нам. Апрача таго, што вось толькі што стала вядома, што не будзе працаваць добры інтэрнэт, праз акцыю пратэсту Менску не працуюць таксама і шэраг гандлёвых цэнтраў і рэстарацыяў. Не працуе гандлёвы дом на Нямізе, галерыя Мінска. Адкрыецца толькі пасля 16:00. РТЦ «Сталіца» і «Корона» замак таксама не працуюць. Менчукі паведамляюць, што КФЦ і Бургер Кинг на Нямізе сёння таксама ўзялі выходныя. Так што вось вы бачыце, як пад'язджае спецтэхніка да цэнтру Менску, і з'яўляецца інфармацыя, што БТРы таксама стаяць каля палацу незалежнасці. Так што вось такі вось аўтамабільны прабег па сталіцы спецтэхнікі з накірункам палац незалежнасці, а таксама Стэлла сёння адбываўся ў Менску. Пакуль жа перанясемся з Менску ў Гомель, ужо стала вядома пра затрыманне карэспандэнтаў. Гэта затрымалі карэспандэнтку выдання «Моцныя навіны» Надзею Пужынскую. Яна зараз у гомельскім савецкім РАУСе. Пра гэта паведамляецца у тэлеграм-канале выдання. А Радыё Свабода, ў сваю чаргу, паведамляе пра затрыманне. Затрымалі Тацяну Северынец. А 13:40 Тацяна Северынец выйшла са свайго дому ў двары. Да яе падышлі незнаёмыя, прадставіліся супрацоўнікамі першамайскага РАУС Віцебску, сказалі, што трэба ехаць з імі ў аддзяленне, скласці пратакол, які быў накіраваны на дапрацоўку за ўдзел у акцыі 6 верасня. Тацяна знаходзіцца ў міліцыі. Паведамляе Радыё Свабода. Я прапаную зараз перанесціся ў горадню. Так, ці вераць беларусы ў тое, што вулічныя мірныя акцыі здолеюць змяніць цяперашнюю ўладу Украіны? Прынамсі, большасць апытаных намі гарадзенцаў альбо апалітычна, або ўвогуле не хочуць займаць ні той, ні іншай пазіцыі. Давайте паслухаем жыхароў гораду на Днёмном. Что я вам скажу? Чтобы вы сдохли. Вы Белсат. У меня даже родственник есть, который работает там в Белсате. Сережик там такой есть, дальний родственник. Вы работаете на Польшу, на врагов нашей Родины. Просто, я не знаю, вы, молодежь, не понимаете. У вас нет жизненного опыта. Дело в том, что чтобы поступать безошибочно, надо иметь жизненный опыт. Чтобы его приобрести, надо делать ошибок. Вот вы их сейчас делаете. Когда приобретете, я был такой же, как вы. Надо, чтобы нас услышали. Я считаю, наверное, ничего плохого в этом нету. Честно говоря, не наблюдаю сильно за этим, но мне кажется, да, судя по тому, что в Минске людей становится меньше, я думаю, да, людей становится меньше на акции. Да вы что, войны хотите? Я не хочу. Могу честно сказать, вот мне 60 лет, через пару месяцев. У меня 2 дочери, 4 внука, 4 парня. Дочки закончили бесплатно 1 и 2 институт наши, здесь, в Гродно. Что мне еще надо? Да вы что, здоровье? Буквально на прошлой неделе, выходной, сели с женой, выпили вино. Знаете за что? Потому что 2 внука у меня в Гданьске живет, 2 здесь. Выпили за то, чтобы, не дай бог, внуки не воевали. Никто не знает, что будет через 10 лет. Я отношусь ни плюс, ни минус за протесты. Я к политике вообще никакого отношения не имею. Знаете, у меня маленькие дети, не хочется, чтобы меня подвергали опасности и государство, и сторонники Тихановской, так что... Но это каждый при своем мнении должен остаться. Нужны.
почему? Пора менять что-то. Пора что-то менять. И кардинально. Ну а зачем это все это дурость такая, скажите? Молодежь выходит, бесится. Даже и бывают и выпившие. Это не знаю почему, но это, я думаю, что это не надо. Меня все устраивает. Мне нравится, что у нас хорошо, тихо, мирно. И даже моя пенсия могла бы быть немножечко побольше, но ничего, я надеюсь, что она со временем будет. Я хочу, чтобы так было, как сейчас. Против всяких протестов и манифестаций. Ну, ёсць такія меркаванні, мы паказваем усе меркаванні, мы даем слово на Белсаце ўсім беларусам, якія хочуць забраць свой голас. Абавязкова. Трэба слухаць і чуць усіх. Вось, тым часам ёсць людзі, якія не хочуць нічога мяняць у краіне, але ёсць і вялікая колькасць людзей, якія не згаджаюцца з такім падыходам уладаў да справы, з абманамі, з неверагоднай колькасцю гвалтаў, супраць мірных пратэстаў. Таму сёння адбываецца у сталіцы марш «Салідарнасць», марш вызвалення. Нагадаем яшчэ раз, што сёння гэта марш, які прысвечаны вызваленню палітзняволеных. Палітзняволеных зараз ажно 74 асобы ў нашай краіне. Гэта Мікалай Статкевіч, Павел Северынец, Сергей Ціхановскі, якому літаральна на гэтым тыдні яшчэ працягнулі тэрміны ўтрымання на 2 тыдні, Ігор Лосік, Віктор Бабарыка, Марыя Калеснікава, Максім Знак, Ілля Салей, Евгенія Афнагель і гэтак далей, нават увесь спіс цяжка прачытаць. З апошніх затрыманых гэта Эдуард Пальчыц, вядомы палітычны блогер. Палітычны блогер, так, і заснавальнік розных акцыяў і каналаў. Паводле арганізатараў сённяшняга мерапрыемства яны заклікаюць прыходзіць у Менску да стэлы. Марш павінен быў распачацца о 14 гадзіне. Заклікаюць браць з сабой партрэты палітзняволеных і плакаты з патрабаваннямі вызвалення гэтых людзей, якія зараз фактычна з'яўляюцца закладнікамі рэжыма. У Жодзіна і ў Баранавічах арганізатары прапануюць ісці да СІЗА, да ізалятару часовага ўтрымання. Вось, а ў іншых гарадах гэта таксама 14 гадзіна, і там ужо трэба падыходзіць да тых месцаў, дзе могуць утрымліваць незаконна затрыманых людзей. Вось, таксама звяртаюць увагу арганізатары на тое, каб не збірацца групамі, каб не хадзіць па аднаму, а таксама каб апранаць маскі, бо все мы ведаем пра тое, што ідзе ўжо фактычна дайшла да нас другая хваля коронавірусу. Так што будьце, калі ласка, асцярожнымі, і ўсе гэтыя масавыя мерапрыемствы трэба праводзіць таксама з розумам, бо сапраўды эпідэміялагічная сітуацыя нікуды не знікае. І другая хваля, падобна, будзе ў Еўропе. Так што, шановнае спадарства, пакуль інтэрнэт абмежаваны ў Менску, вельмі шмат інфармацыі мы не маем пра тое, што адбываецца. Тым не менш, з важных рэчаў рашэнне Беларусі выслаць дыпламатаў Літвы і Польшчы пасля ўвядзення санкцый еўразвязу супярэчыць логіцы дыялогу, так заявіў вярхоўны прадстаўнік еўразвязу па замежных справах Жозеп Барэль. Пра гэта паведамляе Белсат. І нагадаю, што гэта заява ёсць адказам на заяву МСЗ Беларусі пра тое, што Польшча і Літва забавязаны скараціць штат сваіх амбасадаў. То бок мы бачым, што ідзе вельмі шчыльная дыпламатычная, ну, я думаю, што гэта ўжо нават не канфлікт, а такая дыпламатычная вайна, бо, в прынцыпе, даволі жорсткія заявы з усіх бакоў. Ну, і сапраўды, бо ёсць не толькі еўрапейскія заявы, ёсць і, прыгадаю, што ёсць і заява ЗША, якія спачатку дыстанцыянаваліся ад беларускіх пратэстаў, але ўсё ж такі выказаліся. І зусім недавно вось у сваім твітары дзяржаўны сакратар ЗША Пампеа напісаў, што ЗША будуць выкарыстоўваць усе магчымыя для нас інструменты, каб прыцягнуць да адказнасці тых, хто мае намер падарваць дэмакратыю. Пра гэта ён таксама напісаў у сваім твітары і дадаў, што адказнасць панясуць усе за тыя, хто мелі датычнасць да рэпрэсій і фальсіфікацыяў. А мы нагадаем толькі, што 2 кастрычніка еўразвяз апублікаваў санкцыйны спіс
Не 400, конечно же, а толькі 40 афіцыйных асобаў Беларусі, якія адказныя за фальсіфікацыю выбараў, а таксама гвалт у адносінах да мірных грамадзянаў Александра Лукашэнкі ў гэтым спісе няма, і менавіта вось з-за гэтага спісу разгарэліся ўсе гэтыя міжнародныя спрэчкі. Тым часам яшчэ Еўразвяз таксама на гэтым тыдні прадставілі законапраект пра ахову дэмакратыі і суверэнітэт Беларусі. У гэтым звароце пералічаны ўсе асноўныя пункты біля, які абвяргае сфальсіфікаваныя вынікі прэзідэнцкіх выбараў, а также адмаўляецца прызнаваць Александра Лукашенка законна выбраным лідарам краіны. Но мы пакуль ад міжнародных ацэнак сітуацыю ў Беларусі перанясемся да свята, якое ёсць на гэтых выходных. Гэта дзень настаўніка ў першую нядзелю. Гэта звычайна нядзеля, гэта сёння першая кастрычніка. Краіна традыцыйна адзначае гэтае свята. Людзі, якія павінны несці свет і самае добрае навучаць маленькіх, дзень настаўніка. Але ў сувязі з ідэалагічным ціскам у Беларусі на педагогаў стаўленне зусім розныя. Але і з аднаго боку гэта звязана менавіта з падлікам выбараў, а з другога, што вельмі шмат адбываецца менавіта ідэалагічнай працы ў саміх навучальных установаў. Таму сёння стартуе инициатива «Сумленные наставники Беларуси». И, коли ласка, вашей увазе, что это такое? Учитель. Честный учитель – это человек, который готов признать несовершенство системы образования, который готов идти на диалог с учащимися, родителями, коллегами, который готов признать свои ошибки и исправить их. И это тот человек, который никогда не пойдет на сделку с собственной совестью. Это человек, который не боится говорить правду и учит этому своих учеников. Любит свою работу и гордится ей. И работа эта – обучать своему предмету, поддерживать и вдохновлять учеников, а не собирать деньги на новые двери, ходить на хоккей или участвовать в манипуляциях с бюллетенями. Думающий и анализирующий, а не молчаливый исполнитель иногда бессмысленных приказов. Это просто сумленный человек, який сам живе по християнских заповедах добрыні і спагады. І гэтаму ж вучыць сваіх вучняў. Той, хто ніколі не дазволіць адбыцца гвалту, ни моральному, ни физическому. Это тот, кто объективен всегда и при любых обстоятельствах. Той, кто не допустит у классный покой, идеологию и хлусню. Гэта настаўнік, які вышэй за ўсе законы, за ўсе загады ставіць чалавечую мараль. Поважаю выбор и меркование кожного человека. Устал все понимать и быть крайним. Никогда не пойдет на сделку со своей совестью. И да, честный учитель имеет совесть. Будет выступать на стороне добра, справедливости и мира. И всегда будет защищать своих учеников от зла, беззакония и насилия. Мы, честные учителя Беларуси, считаем, что идеологической пропаганде не место в школе. Каждый ученик для нас в первую очередь – это личность, и он вправе знать о существовании различных мнений и взглядов. Принять сторону он может сам. Для мяне ідэалогія – гэта любоў да сваёй айчыны. Гэта адказнасць за ўсё, што ты робіш у сваім жыцці. Гэта гонар за тых людзей, якія ўласным прыкладам, цаной уласнага жыцця, уласнай свабоды доказваюць, што беларусы маюць право людьми зваться. По Конституции нашей страны каждый гражданин имеет право придерживаться одной из множества политических идеологий. Потому я считаю в корне неверно и в целом антиконституционно насаждать детям лишь одну точку зрения. Гораздо более правильным было бы обучить их критическому мышлению, которое помогло бы им в будущем. Идеология не учит любви к родине. Идеология воспитывает лояльность. На своих уроках иностранного языка я учу не только правильно употреблять артикли, я также учу формулировать и высказывать свои мысли. Именно поэтому я не могу и не должна навязывать своему ученику одну единственную идеологию. Школа будущего – это место для творческой реализации учителя, который готовит интересные уроки, а не занят заполнением бесконечной документации, выполнением отчетов, протоколов и прохождением всеобуча.
Школа будущего не является инструментом давления и запугивания участников образовательного процесса. Это союз и сотворчество учителей, учеников и их родителей, где все друг друга слышат и уважают, и вместе строят новую страну счастливых и свободных людей. Это место, где учащиеся чувствуют себя свободно, потому что отметки им ставят за знания, а не за внешний вид, поведение или членство в БРСМ. Из школ убраны участки для голосования, а учителя не занимаются вопросами организации и проведения политических кампаний. Это хорошее, современное, качественное образование. Это свобода. Свобода слова, свобода мысли, свобода действий. Это место, где учащиеся получают знания, которые реально пригодятся им в будущем. А счастливой, мяркую, школа стане тады, калі мы, настаўнікі, перастанем баяцца праверак, паперак, начальства, зніжэння прэмій, контрактаў, новых тэхналогій. Смеласць – гэта першы крок у счастливую школу. Зрабіце яго, коллеги. Счастливой школу сделают счастливые люди, счастливые дети, счастливые учителя и родители, которые понимают и принимают свою роль в жизни друг друга. Это место, где не читают нотаций, не воспитывают шантажом, угрозами, не делают внушений, потому что воспитанием детей занимаются их родители, а не школьные учителя. Мы честные учителя. Мы абсолютно падтрымліваем гэтую акцыю сумленных настаўнікаў, і я хацела бы павіншаваць усіх настаўнікаў Беларусі, якія сапраўды ўкладаюць вельмі шмат высілкаў у выхаванне дзяцей, выхаванне новага пакалення беларусаў. І асабліва хочу павіншаваць маю проста улюбёную настаўніцу беларускай мовы Ерміну Мар'яновну Даўлют з гарадзенскай гімназіі, якая нам прывівала любоў да роднай мовы, да роднай літаратуры. Дзякуй вам вялікі за ўсё, што вы зрабілі для нас. Дзякуй вам і далучаюся да віншавання, бо сапраўды настаўнік гэта вельмі важная і патрэбная прафесія ў свеце. Тым часам пачынаюцца першыя затрыманні. Гэтыя затрыманні хутчэй кропкавыя. Мапаўцы правяраюць заплечнікі людзей, якіх там бачаць. Вось зараз мы, шановнае гаспадарства, на вашым экране бачым калону, якая ідзе да бульвара Шаўчэнкі. З бульвара Шаўчэнкі ў Менску. Бачым, што людзей сабралося, бачым сцягі, што ўсё ж такі людзі ідуць і збіраюцца да таго, каб злучыцца гэтыя маленькія калоны ў адну вялікую. Тым часам першае затрыманне журналістаў каля гандлёвага цэнтру «Мега». У Віцебску міліцыя правярала дакументы ў журналістаў. Вось, але потым гэтая праверка скончылася тым, што журналістаў Тацяну Матвееву, Алеся Пілецкага, Сяржука Серабро завезлі ў першамайскі раус у Віцебску. Кажуць, што каб спраўдзіць іх дакументы, пакуль не ў статусе затрыманых, так паспеў паведаміць па тэлефоне Сяржук Серабро. Вось, а ў Віцебску затрымалі журналістаў Тутбая і народных навінаў Віцебску, а ў Гародні затрымалі вядомага блогера Андрэя Ірха, які вёў стрым з Савецкай плошчы. А зараз на вашых экранах подступы да стэлы. Мы бачым, што людзі ідуць невялікімі групкамі і стаіць тэхніка. Стаіць мноства аўтазакаў і відавочна калона, якая ідзе з бульвару Шаўчэнкі, хутка дакрочыць да гэтага месца. А пакуль гаспадарства прыгадае, што цяпер у Беларусі няма ніводнага акрэдытаванага замежнага журналіста. І Міністэрства замежных справаў распрацавала новую рэдакцыю палажэння аб парадку акрэдытацыі ў Беларусі замежных СМІ. І ў сувязі з прыняццем новага палажэння дзеяння выдадзеных раней акрэдытацый спынілася. І ўсё гэта наноў на акрэдытацыю ўсе замежныя медыа будуць падавацца толькі з 5 кастрычніка. Такім чынам, згодна з беларускім заканадаўствам і забаронамі акрэдытацыі
беларускага МЗС былі пазбаўленыя такія медыа, як BBC, Радыё Свабода, Настоящее время, нямецкі тэлеканал ARD, Deutsche Welle, RFI, агентства Reuters, Associated Press, France Press і шматлікія іншыя. Таксама статусу медыа на гэтым тыдні лишылі нашых калегаў з Тутбаю. Ну, а мы нагадаем, што наш тэлеканал працуе ад самага пачатку без акрэдытацыі, нягледзячы на нашы шматлікія спробы зарэгістраваць нашы СМІ. Нам не далі гэтага зрабіць. І таму на нашых журналістаў таксама асабліва палююць сілавікі і затрымліваюць, вось, паводле апошняй інфармацыі, на праспекце Пераможца ў Менску затрымліваюць людзей, якія нават сядзяць на лаўках. Да іх падыходзяць сілавікі, каб праверыць торбы, пасля адводзяць у машыны і звозяць. Пра 2 такія выпадкі паведамляюць Тутбай, а таксама онлайнер. Вось. Так што мы бачым, што людзі пакуль што збіраюцца, і каля стэлы мы бачым хутчэй сілавікоў і спецтэхніку, чым пратэстоўцаў, і сочым за тым, як развіваюцца падзеі ў сталіцы, але і таксама ў іншых гарадах. Мы ўжо маем інфармацыю пра тое, што людзі пакрысе стараліся збірацца ў горадні, а таксама ў Віцебску. І мы вось зараз гатовы вам паказаць затрыманне з Гомля. Вось зараз паглядзім разам з вамі, што там адбываецца. Бачым, як вельмі крычыць. Бачым, як жанчына крычыць. Гэта вуліца Савецкая, падобная у горада Гомеля. Сілавікі схапілі кагосьці са сцягам і моцна крычыць жанчына. То бок кропкавыя затрыманні працягваюцца. Еўрарадыя паведамляе пра тое, што затрыманні кропкавыя ідуць і пад гатэлем «Юбілейная», прычым затрымліваюць проста людзей, якія сядзяць, якія ніякім чынам нават не ідуць з маршам ці з плакатамі, ці са сцягамі. Вось проста людзей, якія сядзяць. Тым часам наша нобелеўская лаўрэатка, сусветна вядомая пісьменніца Святлана Алексіевіч, якая выехала з Беларусі, на прэсавай канферэнцыі ў Італіі заявіла, што не плануе заставацца ў эміграцыі, але выказала няпэўнасць, што яе ўсё ж такі пусцяць назад на радзіму. Я нагадаю, што Святлана Алексіевіч з'ехала ў Нямецчыну напрыканцы верасня і планавала вярнуцца праз месяц пасля ўдзелу ў фестывалі на Сіцыліі і наведвання лекара ў Берліне. Так што прапаную вам паслухаць ейныя словы. Вы знаете, я всегда хотела жить дома. Я никогда не хотела жить в другом месте. И первый раз, когда уехала в эмиграцию, это был тоже протест против Лукашенко, который только пришел к власти. И вот сейчас я бы даже не сказала, что я не считаю пока, что я уехала в эмиграцию. Я уехала, чтобы побывать у вас, к врачу своему в Берлине показаться и уехать домой. Многие считают дома, что меня уже не пустят домой. У нас такое бывает. Но я все-таки считаю и попробую жить дома. Пра тое, што Святлана Алексіевіч не збіраецца з'язджаць, яна нагадывала і казала ўжо шмат гадоў. Тым часам цяпер гэта вось вымушаная паездка, але аднеслася Святлана Алексіевіч і да палітычных падзеяў. На гэтай жа прэсавай канферэнцыі яна заявіла, што санкцыі павінны ахопліваць не толькі саміх чыноўнікаў, але і ўсе іх сем'і. Таму што мужчыны рэдка ездзяць за мяжу толькі ў нейкіх справах, а вось калі б сям'я была закранутая, то, вядома ж, у сям'і адбылася б размова дзяцей і жонкі. А што гэта ў цябе за такая праца, што мы нікуды не можам паехаць? Калі ўводзяцца санкцыі, то амерыканцам, еўрапейцам трэба заходзіць не са свайго разумення жыцця, а з разумення жыцця на той тэрыторыі, да якой яны хочуць прымяніць санкцыі. Там інш уладкаванае жыццё. Гэта я цытую словы Святланы Алексіевіч, нашай нобелеўскай лаўрэаткі. А зараз на вашых экранах зноў вяртаемся да стэлы. Бачым, што пакуль рух не прыпынены, фактычна колонна у людей пакуль не бачна. Так, але бачна, што там шыхтуецца колонна сілавікоў. На пагатове тым часам наш корэспандэнт Артём Лява.
Так, боевички вот это. Артем, привитание. Мы тебя чуем, ты уже у эфиры. Расскажи нам, где ты зараз находишься, кто с тобой побач, что отбывается? Иду от станции Першамайская до центра. Справа в том, что 4 станции на другой линии метро перекрытые, центральные. Это вот Молодежная, Фрунзенская, вот это Немига и Купаловская. Ну и такие аналогичные кавалок перекрыты на первой станции метро, линии метро. Ну, там люди, напевно, не могли доехать. Ну вот где-то в районе Немиги, в районе вот этого моста начались формироваться такие колонны людей. Вот 200 прикладно человек зараз идет по левому боку. Ну и, в принципе, по правым невеличка частка проспекта Пераможцев. И будуть, вот зараз мы находимся в районе, ну, подходим до палаца спорту, можно сказать. Часом автоматоры сигналят вот людям. Люди тогда вздымают руку знак Виктория. Ну, вот только по этому можно вызначить, что они идут справді на акцію, бо ніякої символики тут нема. Ну, по дороге бачу перекрытые улочки, вот это, где часто паркуются центры, улица Карла Маркса, допустим, перекрыта целиком улица Революционная, и там стоят вот это китайские войсковые машины, как они называются, вот, ну и с людьми в таким черном балаклавах, в черном одении с узброенными автоматами, так, вот. Ну, пока что автозаков так не бачно, ну так вот на видовоку люди идут, всякого так само практично не бачно, хотя нет, вот девчина раскрывая стяг, вешая на плечи побач иде. Ну, вот такая ситуация пока что. Дякую вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў наш корэспандэнт Артём Лява, які зараз ідзе разам з іншымі людзьмі, якія збіраюцца на пратэст на сённяшні марш вызвалення. Тым часам людзі збіраюцца не толькі ў сталіцы, таксама ў Бабруйску, у горадні, у Гомлі. І вось апошняе паведамленне. Пад гатэлем «Юбілейная» ў Менску ідзе хапун. Сілавікі затрымліваюць тых, хто просто сядзіць там. Пра гэта перадае Еўрарадыё. Так што будьце асцярожныя, калі ласка. Шановное гаспадарства, выйшлі на вуліцы таксама у Віцебску, у Менску натоўп скандуе «Не забудзем, не прасцім». То бок людзі пакрысе збіраюцца, але яшчэ як бы марш фактычна не набраў сваю сілу, не дайшоў да такой кропкі, калі сабраліся шмат людзей. Таму і, дарэчы, вельмі цікава, колькі людзей збярэ сённяшні марш, бо усе апошнія маршы, усе нядзельныя маршы збіралі велізарную колькасць людзей у сталіцы, больш за 100 000 чалавек. Ну і вось яшчэ паведамленне. Толькі што мы бачылі, як у Гомелі было нейкае жорсткае затрыманне. У Гомелі перакрыты цэнтр гораду, гэта вось менавіта там, дзе было затрыманне, вуліца Савецкая. Ланцугі АМАПу і ўнутраных войскаў стаяць на ўсіх практычна перакрыжаваннях вуліцы Савецкая, Аўтазакі і сінія мікрааўтобусы стаяць ля таксама універмага Гомель на праспекце Перамогі і на плошчы Леніна. Збор удзельнікаў маршу меркаваўся на цэнтральнай плошчы імя Леніна. Тым часам ад Немігі да Стэллы потокам ідуць тысячы і тысячы чалавек, паведамляе корэспандэнт нашай Нівы, але адбываюцца кропкавыя затрыманні. Таму апелюем вас, будьце асцярожныя, ну і асцярожныя, і памятайце апранаць маскі, памятайце пра тое, што зараз ўсё ж такі мы ўсе жывём у умовах эпідэміі каронавіруса, і зараз да Беларусі, да Еўропы дайшла другая хваля, і вельмі ўзрасла колькасць захворванняў, нягледзячы на тую статыстыку, якая падае Беларускае міністэрства аховы здароўя. Ну, гаспадарства, каб падтрымаць усіх зняволеных, каб ім было прасцей адбыць свой тэрмін, можна дапамагчы ім з дапамогай лістоў. Пра што пісаць навіны, што адбываюцца ў краіне, ці проста словы падтрымкі, каму дасылаць лісты, спіс палітвязняў можна пачытаць на старонцы праваабарончага цэнтру «Вясна». Акрамя таго, у Магілёве з'явіўся новы сервіс, які дапамагае напісаць за краты. І пра гэта ўжо падрабязна. Я
сделал сайт ivs.today. На нем можно получить информацию, кто сейчас находится в ИВС. Даже если там никто не находится, мы сделали ссылку на сайт Весны, где можно получить всю информацию по политзаключенным. К сожалению, их больше 100 человек, и им тоже нужно отправлять письма. Калі у вас ёсць нейкі чалавек, які знаходзіцца зараз за кратамі, вы калі дасылаеце сваё пісьмо, абавязкова укладваеце ў канверт таксама яшчэ некалькі чыстых канвертаў, пару лістоў бумагі і абавязкова там пару марак. Гэта дапамога людзям, якія там сядзяць, таму што яны не атрымліваюць, як я кажу, нейкай альтэрнатыўнай інфармацыі. Яны нават нашы сябры, якія сядзелі на сотнях у Магілёве, яны казалі, што ты проста адрэзаны ад света. Вот. І ты слухаеш радыё альбо нейкія даносяцца афіцыйныя навіны, і ты разумееш, што іх трэба ўспрымаць наадварот. Ну і вось мы такім чынам інфармацыйную блокаду прабіваем часткова. Я не ведаю, ці ўсе будуць даходзіць лісты з навінамі. Нават калі гэта не навіны, калі гэта проста слова падтрымкі, ну гэта важна. Ты сидишь, ты не один, ты не в вакууме. Сергей Тихановский мне написал вот такой вот лист, и не важно, что он написал не шмат, все равно приемно. Написал «Дякую, веру можем, переможем». Ну, это круто, здорово. Безумоўна, прыемна атрымоўваць адказы на такія лісты, але думаю, найважней ўсё ж такі пісаць гэтыя лісты. Пісаць. І вельмі добра, што у вас ёсць такі сервіс, які нават дапаможа напісаць такі ліст, бо сапраўды часам у кагосьці можа не ўзнікнуць думак, што напісаць, апрача словаў падтрымання. Таксама заклікаем вас, пішыце сапраўды лісты палітвязням, заклікала рабіць гэта і Святлана Ціхановская. Мы заклікаем вас гэта рабіць, бо сапраўды тыя людзі, якія знаходзяцца, яны абсалютна адрэзаны ад света, яны не ведаюць, што адбываецца ў Беларусі. І фактычна лісты гэта адзіная крыніца падтрымкі. І ўсе, хто выходзяць таксама з ізалятараў часовага ўтрымання, яны кажуць пра тое, як гэта важна, таму памятайце і пішыце лісты. Абавязкова пішыце, а вось гарадзенскія айцішнікі таксама распрацавалі прыкладанне з функцыі аператыўнага паведамлення пра затрыманне на акцыі. Гэты праект завецца Гродна СОС. Гэта веб-прыкладанне, якое дапаможа адправіць сігнал СОС, калі хтосьці апынуўся ў небяспецы. Валанцёры Гродна СОС у рэжыме онлайн апрацоўваюць сігнал, звяжуцца з даверанымі асобамі і пастараюцца аказаць неабходную дапамогу і падтрымку. Далучыцца да праекту можна на старонцы grodnasos.org. Пасля рэгістрацыі ў прыкладанні карыстальнікам трэба будзе запомніць адмысловую форму з тэлефонамі і кантактамі людзей, з якімі трэба будзе звязацца ў выпадку, калі вас затрымліваюць. Вельмі важны праект, і я думаю, важна яго пашырыць не толькі на Гародню, але таксама на іншыя гарады. Ведаю, што падобнае прыкладанне было распрацавана таксама ў Расіі. Яна называлася «Чырвоны гузік». Гэта менавіта такая кропка, на якую можаш націснуць у тэлефоне, калі штосьці кепскае з табой адбываецца, і тады смс-паведамленне альбо праз нейкі камунікатар, абраны праз цябе, можа дайсці да тваіх блізкіх. У тыя часы, якія зараз мы перажываем у Беларусі, гэта ўсё ж такі вельмі важна, каб блізкія ведалі, калі штосьці кепскае, не дай Божа, здарылася. Ну і не забывайцеся, спадарства, што тэхналогіі будуць дапамагаць, і, магчыма, варта рэгістравацца ў такіх сервісах, каб было прасцей проста знайсці вас, было прасцей скантактавацца з людзьмі, якія адказваюць за вас і могуць дапамагчы, каб вы проста не губляліся. А мы ўжо ў сваю чаргу як медыа будзем агучваць гэтыя выпадкі затрыманняў, каб усе ведалі проста, што адбываецца. Тым часам інфармацыя вельмі важная. Праект «Беларус Good People Band» прэзентаваў відэакліп «Светлы наш дзень». Але я прапаную ўсё ж такі яшчэ зараз хвіліначку перайсці на тое, што адбываецца каля стэлы, пабачыць, бо мы маем відэа з затрыманняў каля стэлы. Да бэнда яшчэ вернемся, яшчэ будзем мець час. Але пакуль пакажам затрыманне, што зараз адбываецца, вось як затрымлівае АМАП людзей, якія проста сядзяць. Гэта збольшага моладзь, яны іх бяруць проста пад рукі,
Гэта каля дома прафсаюзаў. Вось людзі сядзяць і іх проста затрымоўваюць. Гэта моладзь. АМАП запіхвае іх у ўжо сумна вядомыя бусікі. Што праўда, сёння гэтыя бусікі акурат маюць рэгістрацыйныя нумары, але в прынцыпе гэта не змяняе іхнай сутнасці. Ну, сапраўды, аўтазакаў вялікіх пакуль не бачна, выкарыстоўваюцца відавочна вось такія маленькія бусікі. Вось мы бачым абурэнне жанчынаў, якія кажуць, што вось ні з таго, ні з чаго з сяго забіраюць чалавека, а тут акурат калонна сілавікоў са шчытамі, якая рыхтуецца да сённяшніх пратэстаў. А вось гэта затрыманне журналіста Тутбай, якое адбылося ў Віцебску. Так што вось пакуль так развіваюцца падзеі. Улады робяць усё дзеля таго, каб не дапусціць вялікай колькасці людзей сабрацца ў вызначаных месцах. Ну і пакуль гэта такія прэвентыўныя меры. Мы сочым за тым, што адбываецца не толькі ў сталіцы, але таксама ў іншых гарадах. Я нагадаю, што вы можаце нам пісаць таксама паведамленне, вашыя думкі, тое, што вы бачыце. Калі ласка, пішыце нам, мы з задавальненнем прачытаем в эфіры, бо пакуль вашых паведамленняў вельмі мала. Таму заклікаю вас пісаць, бо звычайна вы заўсёды былі шчэдрыя. Нагадаю, што это смс-паведамленне, а таксама праз Viber. І гэтым мы можам карыстацца. Таксама спадарства яшчэ раз прыгадую, што сёння адбываецца марш вызвалення палітвязняў. Гэта 57-й дзень пратэсту ў Менску і іншых гарадах. Ну, а цяпер мы вернемся да Good People Band, які прэзентаваў відэакліп «Светлы наш дзень» пра супраціў беларусаў. Музыку і словы да песні «Светлы наш дзень» напісаў Юрый Несцярэнка, выконвае беларус Good People Band, відэаздымкі монтажу кліпу Вольга Акуліч. І відэашэраг, канешне, грунтуецца на кадрах затрыманняў і пратэстаў. І песня ўжо вашай увазе. Як бы не склалася, куды б не пайшло, як бы не стала, што б не было, прыйшоў светлы час. Ён кліча нас. Як пачыналася, не перадаць, што адбывалася, лепей не знаць дзецям і ўнукам. Цяжка будзе сказаць. На вуліцах нашых і ў нашых дамах палохалі цемрай, сеялі страх, і ўсё дарэмна. Нас не зламаць, мы людзі святла, нас трымала імгла, накрываў нас цень. Але столькі зла ноч хаваць не змагла, надыходзіць наш дзень, светлы наш дзень. Светлый наш день. Светлый наш день. Трымаем святло у наших руках, выкинем зло, пераможем страх, прыйшоў светлый час. Ён кліча нас, мы людзі святла, нас трымала імгла, накрываў нас цень. Але столькі зла ноч хаваць не змагла, надыходзіць наш дзень, светлы наш дзень. Светлы наш дзень. Светлый наш день. Святла нас трымала імгла, накрываў нас цень. Але столькі зла ноч хаваць не змагла,
надыходит наш день, светлый наш день. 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 Вось такая музыка, светлый наш Ці дзень. ён будзе сапраўды светлым, мы Абавязкова яшчэ будзе пераканаемся светлы. сёння, пакуль пратэстоўцы толькі збіраюцца, але на даху гатэлю «Планета». Знаходзяцца сілавікі са зброяй і відэакамерамі, паведамляюць нашы карэспандэнты. На праспекце Пераможцаў праз гуказмацняльную апаратуру міліцыянты папярэдзілі грамадзянаў, што іх дзеянні незаконныя, што нельга прыносіць недзяржаўныя сцягі і транспаранты, а таксама нельга ажыццяўляць разнастайную прапаганду вайны. Тым часам у Гародні затрымалі яшчэ 2 журналістак. Гэта Вольгу Камягіну і Кацярыну Гардзееву, якія працуюць для народнай волі, а таксама парталу Тутбай. Тым часам мы чуем у нашых навушніках, што з намі ўжо на сувязі наш карэспандэнт Станіслаў Івашкевіч, які крочыць. Гэта відавочна. Стась, прывітання. Дзе ты знаходзішся, што зараз адбываецца? Зараз на стреле собралось несколько тысяч человек, уже быдай под 10 тысяч. Великая колькость людей прогуливается по проспекту Пераможцаў с боку Немиги уздовж до Стелы. Люди, что только избираются уже традиционно, со спознением приблизно там в полгодины в годину от призначенного места сбору, от призначенного часу сбору. Але люди протягивают подходить так, на место збору надзвичайна кількість чоловіків у автобусах, автозаках і мінібусах. А зараз вони тільки що знялися з місця і поїхали в об'їзд, значить, і з'їхали. Подобно що. Невідомо, чи не спиниться в іншій коробці для того, щоб приступити до розгону, чи зайняти просто ніяку іншу позицію. Цікаво, що сьогодні нема такого ачеплення стели, як звичайно, тому там стоять редким ланцюжком солдати, але то, які незвичайно ачепляють густим шерегом, це нема. Гучать з мегафону так, попереджені, апроча всього іншого, що це нельга, і апроча того, що забороняється носити маски. Гэта, напэўна, ще до коронавірусних часов формулёўки у адміністративному цивільному кодексі. Зараз ми бачимо так, що автозаки розвернулися і приїхали, вони стояли вздовж проспекту Пераможцаў, а зараз вони розвернулися і під'їхали ближче до протестовців на той же бок, де вони стоять, каля гостиницы «Орбита», и выбудовалися уздовж вулицы. А 13 машины поехали так, это они не на светофоры стояли, это они тут выбудовалися побольше. Людей все прибыває, я зараз обиходжу гостиницю «Планету» і бачив, що з десяток тисяч чоловік, які я бачив сперша, на шмат більших ще стоїть на узгорку насупроти стели по діагоналі, значить, під деревами, ближче до будинків. Велика кількість людей підходить з другого боку, перпендикулярно проспекту Пераможцаў. Люди впершиню, от зараз, коли ми тільки підключилися, обозначили себе як протестную акцию, почавши аплодировать. Стоять люди с транспарантами «Герой Беларуси» Микола Статкевич, «Герой Беларуси» Павел Северинец, «Свободу політв'язням». Ще бачені на білій стягі транспаранти, але покуль що ще... Які транспаранти ти бачиш? Ці ніякі креативні транспаранти притягнули твою увагу, Стась? Ось таких односово креативних я виглядав і покуль що не бачив, тому що людей ще не так шмат. В основному це транспаранти з потребуванням визволити політв'язню. Є один плакат Дмитрий Кузнецов «Вечная память». Это человек, який был, нібито впав з другого ярусу ложку на Кресіна так, що отримав
пераломы, у выніку якіх потым памёр. А вось яшчэ мы бачым адзін, зараз паспрабуем яго разгледзець. Пенсіонеры супраць усяляка беззаконня, гвалту і хлусні. Эта жанчына носіць пенсійнага веку. Вось ёсць нейкі удалечыні транспарант за логотипом Тутбай. Мы зараз так падыдзем крыху бліжэй да яго, тут спробуем прачытаць. Вот. Ну, але так, іх пакуль не так шмат, ну, а людзей таксама пакуль параўнаўся не шмат, параўнаўся з тым, што было. О, зараз пачалі пісаць, жыве Беларусь, але іх все прыбывае. Станіслаў, скажы, калі ласка, вось ты адзначыў, што гучаць паведамленні ад сілавікоў, што нельга насіць маскі, а ці людзі вакол цябе, яны ў масках? Колькі прыкладна? Колькасць у масках, так, я б сказаў, што 50 на 50. Мне здаецца, што акурат вось гэты камунікат, ён звязаны з тым, што ўвесь час улады яны фільмуюць, робяць здымкі тых людзей, якія выходзяць на пратэсты і потым стараюцца іх вычысліць, пішуць ім паведамленні, запрашаюць на гутаркі. Я думаю, што хутчэй за ўсё з гэтым звязаным, каб было прасцей ідэнтыфікаваць удзельнікаў пратэста, даслаць СМС-паведамленне. Вось мы чуем, што сапраўды гучаць гэтыя камунікаты, не заклікаць да прапаганды вайны. Ці нехта вакол цябе сапраўды заклікае да прапаганды вайны, Станіслаў? Станіслаў, ты з намі яшчэ? Зноў з вами, так. Скажыце, ты чуеш такія заклікі прапаганды вайны вось сярод людзей, якія сабраліся сёння на марш? Ну, у гэты момант ідуць, яны зачытваюць, што нельга падбухторваць да несанкцыянаваных масавых мерапрыемстваў, а таксама нельга хадзіць на пішанне алкагольнага ап'янення, хаця сярод дэманстрантаў ходзяць жарты пра тое, што хочаш, каб не взяли, то будь п'яным, тому што акурат зараз настолькі высылкі міліцыі накіраваныя на змаганне з пратэстамі, што вельмі шматлікія адміністратыўныя парушэнні, якія звычайна праходзілі без увагі міліцыянтаў, зараз вельмі часта міліцыянты на іх не звяртаюць увагі. Зараз людзі масава рушылі з прыгорка каля гостиницы «Планета» и пошли на другий бок улицы, где таксама стоят демонстранты. Максима это звязано с тем, что автозаки переехали на этот бок. Они проходят дорогу от того места, где стояли по диагонали от Стелы, на дорогу от проспекта Переможцев от Стелы. А летатка людей остается с этого боку, крысы люди покуль мигруют сюда и чекают, покуль стане больше. Як сёння сябе паводзяць сілавікі, ці гэта збольшага спакойна, ці агрэсіўна? Вось што-то заўважыў, бо таксама з тэлеграм-каналаў мы чытаем паведамленні пра тое, што людзі, якія праходзяць побач з сілавікамі, пытаюцца, колькі каштуе вашае сумленне? Повторите пытанне, Каласка. Як сёння паводзяць сябе сілавікі? Вось, ці гэта больш спакойна, ці больш агрэсіўна, ці ты назіраеш, што колькасць сілавікоў большая, чым папярэдняй нядзелі? Пакуль што я асабіста не бачыў сілавікоў. Калі я ішоў ад Немігі да Стэлы, то мне распавядалі дэманстранты, што невялічкі хапун про дорогу от проспекту Переможця, там, где мост ідзе праз Немігу, што яны там выскоквалі і спрабавалі схапіць некалькі чалавек, і ведаце, ці схапілі. Але пакуль што яны ўсе сядзяць у сваіх аўтазаках. Мы бачым вельмі вялікую колькасць гэтых аўтазакаў, але яны пакуль што адтуль не выходзяць. Зараз зноў зрушыла калона падобна, што военных, унутраных войскаў, грузавікоў, цяжкавікоў, якія перавозяць людзей, і паехалі яны некуды у далечыню на кірунку адміністрацыі Лукашэнкі, але магчыма, што гэта толькі для таго, каб
каб развярнуцца. Тим часом на наших екранах, Станіслав, ми показуємо нашим глядачам затримання каля Дому профсоюзів. І маємо повідомлення про те, що люди вже збираються, підтягуються до стели, що частка протестовців іде так само по проїжджій частці. Ага, вот гэтага адсюль пакуль не бачна, але мы бачым, што здымаецца тое, што я сказаў, пад'ехалі аўтазакі і аўтобусы бліжэй да гасцініцы «Арбіта». Яны таксама пачалі здымацца, з'язджае вадамёт. Такое ўражанне, што сілавікі, як звычайна, дачакаліся, пакуль будзе шмат людзей, і магчыма, што знікаюць на час маршу да таго часу, пакуль ён не закончыцца, пакуль людзі не пачнуць разыходзіцца. Дякую велике Станіславу Івашкевич, який крочить у колоні разом з протестовцями, був з нами на телефонній сувязі. А на ваших екранах зараз живі кадри з того, що відбувається. Ми бачимо, що у Мінську великий, досить моцний вітер. Ми бачимо, як пригожа лунають біло-червоно-білі стяги. Ми бачимо автозаки, бачимо міліцейські машини. І люди, які стоять, відать, чекають на зелене світло, каб перейсці дорогу. Ну, ви знову-таки, вертаючися до гэтых камунікатаў, про які казаў Станіслав, што нельга носіць маску. І гэта асабіста цяпер у перыяд ковіда. І вось апошняя інфармацыя з'явілася, што ў Беларусі 443 інфікаваныя COVID-19 за апошнія сотні. Гэта рэкорд ад канца чэрвеня. І памерла яшчэ 6 чалавек. Гэта афіцыйныя дадзеныя. Мы ведаем, што яны могуць быць не да канца праўдзівыя. Ну, сесії, яны, напэўна, не поўныя, бо шмат каму проста адмаўляюцца рабіць тэсты. І з паведамленняў і з расповедаў нашых знаёмых мы таксама ведаем пра тое, што нават у выпадках, калі ў сям'і быў выпадак каронавіруса, іншым сямейнікам не рабілі каронавірусныя тэсты, хаць мусяць гэта рабіць. Тым часам калоны людзей у Мінску сцягваюцца да Немігі, таксама па Старажоўскай, ідуць па дарозе праз мост, па мосце праз Свіслач на Богдановича. Вось. Так што так, людзі збіраюцца, і мы бачым, што вось людзі дачакаліся каля светлафора зялёнага святла, і цяпер вось гэтая частка калоны пераходзіць праз пераход. Тым часам два пасы праезжай часткі занятыя спецтэхнікамі, міліцэйскімі машынамі, аўтазакамі, аўтобусамі, у якіх плануюць, відаць, закідваць затрыманых людзей. І вось з'явілася новая інфармацыя пра затрыманне, што, праўда, з горадні затрымалі двух журналістак, карэспандэнтку і фатографку Тутбай і Народнай волі, Вольгу Камягіну і Кацярыну Гардзееву. Прыгадаю, спадарства, што на гэтым тыдні Тутбай перастаў быць медыа у класічным выглядзе і страціў статус СМІ, і цяпер яны знаходзяцца ў такім пакуль незразумелым статусе. Белсат таксама працуе без акрэдытацыі. Усе нашы 13 гадоў існавання мы працуем без акрэдытацыі. Нашы журналісты працуюць як фрылансеры, і гэта сапраўды важна, каб абараняць журналістаў. Мы памятаем пра тое, што улады яны палююць цяпер на журналістаў, адмыслова выхопліваюць людзей у камізэльках прэсы, таму, калі ласка, дапамагаць ім у сітуацыях, калі бачыце, што яны ў небяспецы, бо перадусім сілавікі палююць на іх. Тым часам у Бабруйскі затрымалі фактычна ўсіх, хто выйшаў на марш вызвалення. Па папярэдніх ацэнках затрымалі ажно 50 чалавек. А ў Віцебску затрымалі хлопца з бела-чырвона-белым сцягам, на што людзі крычаць і скандуюць «ганьба». Ну а пакуль мы вяртаемся ў цэнтр Менску, ля стэлы бачым, як едзе калона з вайсковымі аўтамі, а на чале калоны быў вадамёт. Напрыканцы хуткая медычная дапамога і аўтазак, усе яны, як бачым, кружаць вакол пратэстоўцаў, якія пакрысе збіраюцца ля стэлы. Бачым таксама аўтазакі, як лунаюць бел-чырвона-белыя сцягі. Людзі патроху сцягваюцца да стэлы у цэнтр гораду.
Тым часам праваабаронцы паведамляюць пра першыя затрыманні і ў Магілёве. Каля музея Паўла Масленікава каля гадзіна 14:15 была затрымленая жанчына. Як пішуць чытачы Тутбай, нейкіх масавых акцый у Магілёве не назіраюцца. Вось, тым часам з боку Машэрава прыехалі аўтазакі, аўтобусы з сілавікамі. Яны стаяць у крайней правой полосе, про что мы вам уже казали, что мы вам увесь час показываем на ваших экранах. На дадзены момант на прыгоркі, які акружаны аўтазакамі і аўтобусамі сілавікоў з двух бакоў Машэрава і пераможцаў. Тым часам прапаную вам са сталіцы перанесціся ў Віцебск. Там нашыя журналісты паразмаўлялі з жыхарамі гэтага гораду і запыталі, ці ўладам удасца спыніць пратэсты і вярнуць сітуацыю ў нашай краіны да той сітуацыі, якая была яшчэ напярэдадні выбараў. Вось давайте паслухаем іх на адказы. Удастся. А потому что у него сила, у влады. Вот. А это что они ходят, они ж нет поддержки никакой, собственно. Вот. Я так вот лично. Вот. Мое мнение. Но в основном, чтобы это отменить. Он как-то шепотом сказал, мне больше монархия нравится. Ну ладно, встретимся где, там или там. Сможете. Наш Лукашенко победить. Сможем. А почему? Потому что мы все за его. Все. Лукашенко так не отпустит все это. Он человек такой, настырный. Уже сам сказал, что я не уйду. Значит, я сделаю. Молодежь так активно взялась, их многих не устраивает. Позиция современная, государство. Депутатов много расплодилось, очень много депутатов. Поменьше бы их. Не депутатов, а чиновников очень много. Все зависит будет от людей, от наших граждан. То есть как будут вести себя наши граждане, так ситуация и закончится. Ну, то есть при поддержке, конечно, возможно, мирового сообщества. То есть если на эту ситуацию в Беларуси не закроют глаза и как-то это будет контролироваться и, возможно, какая-то помощь будет оказана, тогда, возможно, ситуация изменится. Протест продолжается, но он вполне обоснованно. Выборы проведены неправильно. Людей посадили в тюрьмы. И везде сейчас производится произвол. Та ситуация, которая сложилась в Белоруссии, она никому, приятных вещей не сделает, только зло, и ненависть друг к другу. Поэтому нужно мир, спокойствие и благополучие в стране. А этим молодым людям, которые за деньги выступают, надо объяснить, лучше ты их заработай. Изменений не будет в этом плане. Поэтому останется как все. Единственное, что я не думаю, что нынешний президент будет уже 5 лет у власти. Это будет, может, год-два, подведут к какому-нибудь новому руководителю, который станет, то есть в этом плане. Лукашенко уже не президент, вы сами понимаете. Люди, особенно в Минске, молодцы. Они потихоньку, помаленьку, может быть, не так, как нам бы хотелось быстро, но мы ее все равно, власть будет у нас. У нас будут свои выборы, они будут нормальные, они будут правильные. Жыве Беларусь! Жыве вечна. Гэта былі словы віцеблянаў наконт таго, ці ўладам удасца спыніць пратэсты, як бачым, меркаванні вельмі розныя. Абсолютно розныя, але ўсё ж таки бачым, што ёсць надзея. Ёсць надзея. Сёння ў Беларусі 57-й дзень пратэстаў супраць сфальсіфікаваных прэзідэнцкіх выбараў, а таксама супраць гвалту, які чыняць улады супраць мірных грамадзянаў. І сёння у сталіцы, а таксама ў іншых гарадах адбываецца марш вызвалення. З гэтай нагоды Святлана Ціханаўская, нацыянальная лідарка, звярнулася да ўдзельнікаў маршу у падтрымку палітвязняў. Зацытую. Сэрца беларускага народу зноў разбітае. Памёр яшчэ адзін чалавек. Медыкі дыягназавалі у Дзяніса Кузняцова, дастаўленага з Акрэсціна, пераломы касцей чэрапа, адкрытую траўму галавы, гематомы, паломы рэбраў, удар лёгкага. Супрацоўнікі ізалятара кажуць, ён зваліўся з нараў. Страшна,
што людзі гінуць, што іх забіваюць у катавальнях. Страшна, што іхную смерць перакрываюць відавочнай хлуснёй. Страшна, што ў турмах знаходзіцца велізарная колькасць людзей, кінутых туды за тое, што асмеліліся змагацца за свабоду. Калі бессаромна хлусяць пра мёртвых, хіба цяжка ўладам схлусіць пра жывых, задалася рытарычным пытаннем Светлана Ціхановская. Кожны з вас выходзіць на пратэст у першую чаргу за ўласную свабоду. Але сёння марш за свабоду палітзняволеных. Гэта людзі, такія як Сергей Ціхановскі, які не бачыў сям'і дзяцей ужо некалькі месяцаў. Гэта людзі, якія пацярпелі пра свае перакананні і пакутаюць дагэтуль. Наша задача вызваліць іх, таму я падтрымліваю кожнага, хто выйдзе на вуліцы сваіх гарадоў. Няхай увесь свет пабачыць, беларусы хочуць жыць на волі, а не ў турме, заявіла Светлана Ціхановская. Ну, а пакуль апошняе паведамленне, вельмі вялікая калона ідзе праз мост на Нямізе, дзе акурат знаходзіцца цяпер наша корэспандэнтка Марыя Арцыбашева. Марыя, прывітанне, што ты бачыш вакол? Так, добрый день. С того, что я уже успела назирать, великая колонна пришла сбоку Машерова на Нямігу, по Богдановича рухалася колонна и повернула у бок Стелы. Теперь то, что мы можем назирать, это приехали бусы з амапаўцамі, якія пачынаюць затрымліваць людзей, ганяць людзей па Нямізе, таксама вадамёты тут праехалі. Людзі, нехта скандуе «Стаім на месцы», нехта спрабуе уцекчы. Ну, пакуль неяк так выглядае карціна. Марыя, прыкладная колькасць людзей, як табе падаецца, якая? Тут цяпер у гэтай калоне прыйшло з десяток, может быть, тысяч человек, з того, что мы бачили, потому что колонна была вельмі великая. Мы долучились, як нам падалося у сярэдзіне, а пасля аказалася, что мы нават на пачатку гэтай колонны былі, потому что колонна все еще рухаецца ў гэты бок. Нехта пачынае абыходзіць дварамі гэта небяспечнае месца, нехта спрабуе стаяць на адным месцы і спыніць таксама натоўп, каб людзі не палохаліся, не збягалі. Ну, вось, пакуль удалося, я сказала б, што удалося разбіць калону. Скажы, калі ласка, а ці былі нейкія правакацыі з боку сілавікоў, ці было нешта падобнае, і як яны ўвогуле сябе паводзілі, сустракаючы калону? Того, што я бачила, правакацыі я не бачила. Ну, вось цяпер адзінае, што на бусиках подъезжают, так и спробуют разбивать колонну. Зразумела, дзякуй вялікі. З намі на сувязі была Марыя Арцыбашева, якая крочыць у калоне. Напэўна, будзем да яе вяртацца. Будзьце асцярожныя, беражы сябе. Марыя, тым часам, калі вось ты пытаў Марыю пра правакацыі, напэўна, немагчыма бачыць усё ідучы ў калоне, але тэлеграм-каналы паведамляюць, што быў выпадак, калі чалавек у балаклаве ў адным з гэтых бусаў, які выціраў ногі аб бела-чырвона-белы сцяг. Тым часам вы пішаце нам у сваіх смс-паведамленнях. Беларусы выбралі бел-чырвона-белы сцяг, ужо і рэферэндум праводзіць не трэба, піша нам Валентин Федаренко. Дзякуй вам за вашае меркаванне, за ўсе тыя добрыя словы, якія вы нам дасылаеце. Так, гаспадарства, гэта вельмі важна. Кантактуйцеся з намі, пішыце свае думкі. Ну, а цяпер мы вяртаемся да Стэлы. Пакрысе туды даходзіць калонна. Тым часам, пакуль гэта такая не вельмі шчыльная калона, але ўсё ж бачна, што яна дастаткова вялікая, расцягнутая, і людзі ўсё ж такі ідуць і збіраюцца да Стэлы. Але нашыя карэспандэнты паведамляюць таксама пра затрыманне ў горадзе. Стала вядома, што затрымалі 3 чалавек. І вось апошняе паведамленне ў Менску побач з дварцом спорта пачаў працаваць вадамёт, і такую інфармацыю падае партал Тутбай, і нават з'явілася ўжо відэа, як гэты вадамёт працуе і разганяе людзей з праезджай часткі. Я думаю, што мы вельмі хутка зможам вам паказаць таксама гэтае відэа пасля апрацоўкі нашымі монтажыстамі, але пакуль з інфармацыяй пра журналістаў, якіх затрымалі ў Віцебску. Рэдактара народных навінаў Віцебску Сержука Серабро адпусцілі пасля прафілактычнай размовы.
Але сказалі, каб калег з Тутбаю не чакаў у першамаўскім Раус, застаюцца журналісты Тутбай, Тацяна Матвеева і Алесь Пілецкі. Паведамляюць нашыя журналісты з Белсату. А цяпер, спадарства, калі ласка, вашай увазе відэа, як адзін з амапаўцаў выцірае свае боты, ногі аб чырвона-белы сцяг. Вось такая правакацыя ад сілавікоў чарговая. І мы бачым, што людзі вельмі бурліва рэагуюць на гэта. Крычаць ганьба, ганьба, бо ўсё гэта бачаць пратэстоўцы, якія акурат ідуць у калоне, і ўсё гэта адбываецца таксама на подступах да стэлы. Так што вось так сёння ў Менску людзі ідуць, і гэтая калона сапраўды несканчаемая. Вось, і людзей усё больш і больш з розных бакоў Менску, яны сцікаюцца да стэлы. Пакуль гаспадарства, прыгадаю, што сёння мае марш вызвалення палітвязняў. І гэта 57-й дзень пратэстаў у Менску ды іншых гарадах. Людзі ідуць да стэлы ад Немігі па вуліцы Старажоўскай, Богдановича з боку опернага тэатру і павяртаюць на праспект Пераможцаў. Так што вось так, але затрыманні ёсць у розных гарадах, не толькі ў сталіцы. І мы ўжо казалі вам, затрымліваюць людзей у Віцебску, у Бабруйску, у Гародні. Так што улады працуюць, можа, не так жорстка, тым не менш хапаюць людзей усіх і датычных, і недатычных да сённяшняй акцыі. А цяпер, спадарства, вашай увазе пакажам відэа каля палацу спорта, дзе акурат вось вадамёт пачаў сваю працу. Бачым натоўп людзей, людзі разбегаюцца. Вось мы бачым вадамёт, які палівае людзей, рассекаючы калону з праезжай часткі. Так што ўсё гэтыя кадры даслала дзяўчына, якая змагла іх зрабіць з уласнага вакна. Тым часам тэлеграм-каналы паведамляюць, што людзі выйшлі на Машэрава і ідуць у бок Цімірязева па праезжай частцы. Ну вось менавіта за тое, што яны выйшлі на праезжую частку і пачалі выкарыстоўваць вадамётную тэхніку. Паведамляюць журналісты нашай Нівы, што гэта ўжо дзесяткі тысяч чалавек, якія занялі праезжую частку праспекта Машэрава. Вось, ну і ўсе медыі, ўсе тэлеграм-каналы звяртаюць увагу на гэты новы камунікат, які мы ўжо сёння абмяркоўвалі і з Кірылам, і з Станіславам Івашкевічам пра тое, што з гукаўзмацняльнікаў гучыць камунікат пра тое, што нельга закрываць маскамі твары. Раней такога не было, але нягледзячы на новую хвалю каронавіруса, улады пагражаюць людзям тым, што нельга насіць маскі. Але ж мы ведаем, што афіцыйная пазіцыя ўлады такая, што ніякага каронавірусу не існуе. Ён патрэбны толькі тады, калі ён патрэбны ўладам у іхных мэтах, так? Так, сапраўды. Ну і відавочна, што у масках выходзіць на пратэст нельга менавіта для сілавікоў, бо яны робяць відэа, пастаянна ідэнтыфікуюць, хто ж выходзіць на гэтыя акцыі пратэстаў, і пасля, як мы памятаем, прыходзяць гэтыя смс-кі, што грамадзяне, калі ласка, нікуды не хадзіце, бо гэта правапарушэнне. Тым часам рэдактара народных навінаў Віцебску Сержака Серабро сапраўды адпусцілі пасля прафілактычнай размовы, а калег з Тутбаю не. Мы бачым, што сапраўды улады распачалі цэлую кампанію пра тое супраць журналістаў Тутбай. Гэта адно з самых уплывовых медыяў, якое ўжо паводле ўладаў медыям перастала з'яўляцца. Ну а пакуль, спадарства, перанясемся да іншай тэмы. Такім чынам у Менску людзі ідуць. Мы бачым, што гэтая калона вялікая, пакуль яны не займаюць акурат тут, ідуць і не займаюць праезжую частку.
Вось, так што пакуль так выглядаюць падзеі каля стэлы ў Менску, тым часам мы перанесемся зараз да іншай тэмы. Так, да іншай тэмы. Спыненне трансляцыяў нядзельнай імшы з чырвонага касцёла па дзяржаўным радыё, забарона на ўезд у Беларусі грамадзяніна Беларусі арцыбіскупа Тадэвуша Кандрусевіча, высылка ў Польшу пробашча варапаяўскага касцёла айца Юрыя Вілька. Пра што сведчыць гэтае дзеянне беларускіх уладаў? На гэтае да іншае пытанне адказваў ксёндз Вячаслаў Барок, вядомы сваімі рэзкімі выказваннямі ў адрас пасля выбарчага гвалту. Калі ласка, вашай увазе. Сёння у жыцці касцёла мы знаходзім шмат феноменаў, якія маглі б сведчыць такім ці іншым чынам, ускосна ці напрамую, што дзяржаўная ўлада асаблівым чынам праяўляе сваю заклапошанасць, так бы мовіць, да касцёла каталіцкага. Само тое, што наш мітрапаліт Тадэуш Кандрусевіч па сённяшні дзень знаходзіцца па-за межамі Беларусі на выгнанні і не мае права вярнуцца на сваю радзіму, сведчыць аб тым, што адбываецца штосьці незвычайнага. Гэта не ёсць нормай, гэта проста ненармальна. Канешне, гэта ціск на касцёл каталіцкі, але казаць, ці гэта вось надзвычайны ціск на касцёл каталіцкі, сказаць складана. Адназначна трэба заўважыць, што аўтарытарны рэжым сёння праяўляе ціск у адносінах да кожнага чалавека, да кожнай арганізацыі. І дзякуй Богу, што касцёл каталіцкі не ёсць выключэннем тут. І калі мы адчуваем ціск, то гэта сведчыць толькі аб адным, што касцёл выконвае сваю місію і ў свеце граху, беззаконня далей сведчыць пра праўду і заклапочанасць, што трэба жыць згодна з законам. Я так бачу сам, суб'ектыўна, быць можа, што гэта ўсяго толькі помста. Помста ўлады за тое, што касцёл яўна сказаў, што нельга фальсіфіцыраваць выбары. Касцёл таксама яўна выступіў супраць гвалту і насілля. І ў сувязі з тым, што касцёл выконвае празрыста, адкрыта сваю місію, аўтарытарны рэжым імкнецца ўсяго толькі помсціць. І так атрымоўваецца, што хочуць помсціць касцёлу, хочуць помсціць святарам і іерархам, а церпяць ад гэтага людзі. Якая, напрыклад, шкода таму ж самому мітрапаліту, што не пусцілі яго ў краіну. Яму то ніякай шкоды няма, але ад гэтага церпіць звычайны люд. Якая шкода святарам, што забаранілі, напрыклад, трансляцыю святой імшы на радыё. Таксама святарам ніякай шкоды няма, але церпіць звычайны грамадзянін Беларусі, як правіла, гэта той, які найбольш патрабуе дапамогі касцёла і дзяржавы ў тым ліку, таму што ён не можа пайсці з прычыны ўзроста, хваробы ў храм і прыняць удзел у малітве. Гэта адзіная магчымасць была на радыё, і вось у яго гэтую магчымасць забіраюць. А што тут праяўляецца? Праяўляецца проста дзеючая ўлада помсціць тым, хто выступае за праўду, за закон. Я, як святар, адкажу, што не трэба ўмешвацца ў брудную палітыку. Не трэба займацца духоўнай прастытуцыяй, не трэба прадаваць за свае заробкі, за пенсіі сваю годнасць, дастоінства. Але трэба імкнуцца зразумець той пасыл, які дае Христос у Евангеліі, і трэба навучыцца той любві, якой вучыць Христос. Папа Францішак, аднойчы тлумачучы сацыяльнае вучэнне касцёла, сказаў так, што палітычная любоў – гэта найвышэйшая форма любові. І дзейнасць палітычная – гэта акурат яна ёсць сфера для тых найлепшых хрысціянаў. А таму займацца палітыкай – гэта ніякі не грэх,
А гэта нават, ведаеце, абавязак хрысціяніна. Не спыняцца і ісці да канца. Народ абраў вельмі правільную тактыку у размове з дзеючай уладай, тактыку дыялогу. Дыялог адбываецца пры дапамозе гэтых пратэстаў, пры дапамозе маршаў. І вельмі добра, што беларусы не жадаюць праглынуць чарговую хлусню, фальсіфікацыю выбараў, але выказваюць свае пратэсты такім мірным шляхам. На ненавісць з боку аўтарытарнага рэжыму беларусы адказваюць сваёй мудрасцю памяркоўнасці і праз маршы дабіваюцца таго, каб іх пачулі, што мы, як Беларусь, хочам жыць па закону, будуючы сваю будучыню на такіх каштоўнасцях, як праўда, свабода, справядлівасць і любоў. І на гэтым шляху трэба ісці да канца, ні ў якім разе не спыняцца. Тут самае галоўнае не засумнявацца ў перамозе дабра над злом. Той, хто выступіў у барацьбе за адстойванне свайго дастоінства, сваіх правоў, каштоўнасцяў, хто выступіў за сваю годнасць, ён не можа засумнявацца у тым, што ён пераможа ў гэтай барацьбе са звычайным беззаконнем, хамствам. Той, хто верыць у сваю перамогу, той пераможа. І перамога сапраўды у нас блізка. Зрэшты, мы ўжо перамаглі. Сёння мы жывём абсалютна ў іншай краіне, чым жылі дагэтуль, скажам, паўгода таму назад. І дасць Бог, у хуткім часе ніхто з нас ужо не будзе сумнявацца ў тым, што сапраўды сілы дабра перамаглі зло. Гэта непазбежна. Важна верыць у тое, што сілы дабра перамогуць. Абавязкова перамогуць. Гэта быў Вячеслаў Барок, ксёндз, які выказваўся па ўсёй сітуацыі па Беларусі, што цяпер адбываецца. Пакуль жа па ўсёй краіне сёння міліцыянты затрымліваюць журналіста. У Віцебску затрымалі для удакладнення асоб журналістку Тацяну Матвееву і фотографа Алесія Пілецкага. Таксама затрымалі відэакарэспандэнта гомельскіх моцных навінаў Надзею Пужынскую. З кастрычніка была затрыманая галоўная рэдактарка гэтага выдання. Была затрыманая галоўная рэдактарка Ганна Якштац. І яе муж, таксама, які працаваў у СМІ. Цяпер яны ўсе знаходзяцца ў ІЧУ. Сапраўды ўлады палююць на журналістаў. Пра гэта пішаце вы нам і ў сваіх паведамленнях. Зачитаю паведамленне ад Семёна Горбункова. Власть выбрала новую тактику по отношению к журналистам. Они задерживают перед акцией, чтобы они не смогли донести информацию до людей, а затем отпускают после акции. Некоторых садят, пишете вы, а так само пишете уже Павел Тратяк з Менску піша нам: добрый день, хочу выразить слово поддяки усім журналістам і блогерам, які ва умовах беспрэцэдэнтнага ціску на СМІ працягваюць асвятляць падзею Беларусі, нягледзячы на ўсю рызыку, а также усім тым, хто выражае сваю грамадзянскую пазіцыю. Вы красаўцы і прыгажуні, разам сіла, з якой трэба лічыцца. Верым, можам, пераможам. Гэта словы Паўла з Менску. Піша нам и белоруска з России, якая живе у городе Азов. Очень переживаю за всех белорусов, но уверена, что добро победит. Каждый день просыпаюсь и читаю новости в телеграм-каналах. И в эфирах Белсат очень возмущена действиями белорусских властей против мирных людей. Просвещаю россиян, рассказываем правду, и поверьте, простые граждане сопереживают белорусам. Восторгаюсь Светланой Тихановской. Какая она молодец, как отлично она держится на международной арене. Все мои друзья и родные за новую демократическую Беларусь. Дорогие мои белорусы, вы невероятные. Прошу вас, не сдавайтесь. Я точно знаю, мы победим. Новый год. Вместе будем пить шампанское. Живи Беларусь. Так что вот такое вельми позитивное поведомление от нашей глядачки з российского города Азов, якая
піша пра тое, што Ну, ой, мы а бачым мы тым бачым часам жывыя вадамёты. кадры, вадамёты даехалі да стэлы. Сёння сапраўды ўлады ўжываюць вадамёты больш Больш. часта, чым на папярэдніх акцыях. Калі гэта былі толькі адзінкавыя выпадкі, то сёння паляваюць амаль па ўсім Мінску. Так. І бачым, як людзі разбягаюцца. Людзі не баяцца, не баяцца, але гэтых і потым і вадамётаў. вяртаюцца. Так, мы бачым, што выкарыстоўваючы вадамёт, сілавікі спрабуюць адцясніць людзей з праезжай часткі, тым не менш людзі сапраўды, вось бачна, што некаторы хлопец адзін адмыслова стае пад гэтай струёй вады і нават крыху іх раззадорвае. Бачна, што яны да яго не могуць дацячы, гэтая вада даляцець. Так што вось так яны гуляюцца крыху. Цікава, ці гэтым разам таксама выкарыстоўваюць гэту фарбу адмысловую, якая бачым, застаецца што потым на пакуль проста вопратцы. вада, так? Бачна, што пакуль хіба што проста вада. І аўтазак не можа пад'ехаць бліжэй да людзей, бо нібы такі корак утварыўся. Бо людзі заблакавалі праезжую частку, і таму вось такі зараз корак. Мы спрабуем звязацца з нашымі карэспандэнтамі, але сапраўды зараз праблемы з мабільнай сувяззю, але ўсё ж такі і так выдатна, што мы маем жывую карцінку з Менску. Мы бачым, як вось хлопец з парасонам вельмі цікава назіраць за гэтым такой карідай своеасаблівай. Чалавек супраць вадамёта з парасонам, і як яны выкарыстоўваюць ужо цяпер і ўнізе. І цяпер мы бачым, як гэты вадамёт выязджае з гэтага кораку і проста едзе ўжо па ходніку, па Прычым тратуары, бачым, што ён палівае не адной бруі, а з усіх бакоў. З розных бакоў. Такога, падаецца, яшчэ не было. Сапраўды не было. Вось мы яшчэ можам вам паказаць. Зараз гэты вадамёт едзе далей. Зараз людзі здымаюць яго і пачалі крышачку разбегацца. Пакуль жа маем на сувязі нашу карэспандэнтку Машу Арцыбашеву, якая распавядзе пра хапун на Нямізе. Так, добрый день еще раз. Что могу распавесці? Людей согнали за проспекту пераможцаў, люди побегли ў двары за гандлёвы дом на Нямізе ў Тывіку. Мы были разом с людьми, опытывали тут, и уже калі сюды у арку пошли заезжать бусики с силовиками, люди побегли по подъездах ховаться. Дякую Богу, подъезды были отчинены. Дякую людям, які тут живут, велизарны. Ось. Люди заскочили в подъезды, силовики запарковались каля домов гэтых, и ходили, проверяли, спробовали отчинять так само подъезды, стояли унізе, так само спробовали высочить, где, у яких подъездах есть люди. С улицы натурально люди не вылазили в окна. Вот, яны постояли крышечку и быстро бы съехали. Теперь мы вышли за подъезду, назираем то, что тут теперь тихо, спокойно, никаких бустов, ни тихоров, никого нема больше. Хіба их погнали уже за основным натовпом. А колькі прыкладна было людзей тады на Нямізе, калі пачаўся хапун? Ой, гэта вось акрат, гэта вялікая колонна з Богдановича звярнула у бок стэлы, и там уже чакалі силовики. Вот эту колонну пошли разбивать просто на другом участке, по локоть и затрымліваць. А што цяпер адбываецца? Людзі пачалі збірацца зноў? Так, люди пакрысе выходзяць цяпер з пад'езду, глядзяць, што адбываецца ў двары, і таксама спрабуюць знайсці, дзе хто куды пайшоў, каб далучыцца да асноўнай колонны. Добра, дзякуй вялікі. Гэта была Марыя Арцыбашева, якая распавяла пра хапун на Нямізе. Пакуль жа спадарства бачым новыя кадры таго, як каля палацу спорту вось толькі што быў вадамёт. Мы бачылі, што пакуль гэта была вада чыстая, без фарбы, але вось паведамленнем некаторых тэлеграм-каналаў, вось тут Бай піша пра тое, што адзін з пратэстоўцаў дастаў нешта з вадамёта. Цікава, якім чынам? Магчыма, што гэта была каністра з фарбай. Так што так, все за тэхнікай ідуць сілавікі, тэхніка едзе па Машэрава, едзе вадамёт, палівае людзей вадой, пратэстоўцы разбегаюцца, за тэхнікай
спецтэхніку ідуць сілавікі ў чорнай форме. Вось мы бачым, што тут ўсё ж такі на вашых экранах зараз жывая карцінка з Менску. Людзі заблакавалі рух, збіраюцца, пакуль мы не можам ацаніць колькасці людзей, колькі людзей сабралося там каля стэлы, але бачым, што людзі ўвесь час падыходзяць. Людзі падыходзяць і не баяцца вадамёта. Вось ужо удакладняецца, што ж усё ж такі дастаў адзін з пратэстоўцаў. Ён акурат дастаў гэтую фарбу. Пасля гэтага мы бачылі, як вадамёт з'ехаў. Відавочна, штосьці там ўсё ж такі паламалася ў яго. Тым часам ёсць адносна пазітыўныя навіны. У Віцебску з РВД пасля праверкі дакументаў адпусцілі ўсё ж такі журналістаў Тутбай і Белапан, Тацяну Медведзеву. Вось, то бок людзей затрымліваюць, але адпускаюць даволі хутка. Прынамсі, пакуль паводле апошняй інфармацыі. Вось, ну і паведамляюць нашы карэспандэнты. Таксама, што ДАІ перакрывае ўгароднюю вуліцу Кірава, якая вядзе ў цэнтр горада. З першамайскага РАУС Віцебску выпусцілі журналістку Тутбай і Белапан Тацяну Матвееву. Прыгадаю спадарства, што сёння амаль увесь дзень адбываліся затрыманні журналістаў па ўсіх амаль гарадах краіны. Праваабарончаму цэнтру «Вясна» ўжо сталі вядомы імёны 11 сённяшніх затрыманых. Калі вас ці вашых блізкіх затрымалі, паведамляйце, калі ласка, пра гэта праваабарончаму цэнтру «Вясна» праз тэлеграм-бот «Вясна-бот» ці на тэлефонны гарачай лініі. Гэта вельмі важна. Заўсёды праваабаронцы змогуць вам дапамагчы, як рэагаваць у дадзенай сітуацыі, як дапамагчы тым блізкім, каго затрымалі. Тым часам у Жодзіна таксама затрыманне, і на кожным уездзе ў горад стае экіпаж ГАІ, калона людзей. Гуляеш па царую па горадзе, але далёка не змаглі пайсці. Пад'ехала 3 мікрааўтобусы з касманаўтамі, людзі пачалі бегчы ў двары, пачаліся кропкавыя затрыманні. Зараз бусы калясяць па дварах, і, дарэчы, вось пісалі вы нам таксама... Акурат бачым яшчэ раз, як вадамёт заехаў у натоўп, і шматлікія ўжо тэлеграм-каналы, і людзі жартуюць, што людзі пачалі разбіраць вадамёты, бо перашкаджаюць. Дарэчы, адно з паведамленняў вашых, зараз я спрабую знайсці, якое мы атрымалі, пішуць пра тое, што варта ўсё ж такі не уцякаць у двары, бо там чакаюць на людзей супрацоўнікі ў цывільным, вось, і прапануюць, што лепей ўсё ж такі хадзіць па цэнтральных вуліцах, што гэта больш бяспечна. Сапраўды, лепш быць разам, і гэта мы толькі што пачулі ад нашай карэспандэнткі. Калі на Нямізе пачаўся хапон, то у людзі, якія засталіся ў калоне, то іх і не затрымалі. Таму, калі ласка, заставайцеся ўсе разам. Нават бачым зараз, і вадамётаў няма, бо людзей ўсё больш і больш. Тым часам пішаце нам: добрый дзень, беларусы, мы ўсё робім правільна, галоўнае верыць у нашу перамогу, безумоўна, не сумнявацца, не гледзячы ні на што. Менск, горад герой. Гэта пішаце нам, дасылайце таксама паведамленне з чырвона-белымі сцягамі ў вокнах. Дзякуй, Сергей. Вось, вялікі дзякуй вам. Гляджу вас з Ісландыі, піша нам Олег Навіцкі. Гляджу вас з Ісландыі, падтрымліваю грамадзян Беларусі ў іх барацьбе за свободу. Белсат и респект. Живи Беларусь. Слава героям. Ну, а есть у нас и спортовые новины. Баскетболист Ягор Мешчаркоў ды плаўчыха Александра Герасіменя, штурхальніца ядра Надзея Астапчук ды былы брамнік нацыянальнай футбольнай зборнай Беларусі Васіль Хамутоўскі, вядомы ва ўсім свеце, тытулаваныя беларускія атлеты сабраліся на адкрыты баскетбольны трэнінг, каб падтрымаць не менш знаную беларускую баскетбалістку Алену Леўчанку, якая атрымала адміністратыўны арышт на 15 сотняў, і гандбольную каманду «Віцязь» з яе галоўным трэнерам Канстанцінам Яковлевым, што была знятая з рэгулярнага мужчынскага чэмпіянату Беларусі праз адмову згуляць чарговы матч на знак
пратэсту супраць гвалту, учыненага ўладамі Беларусі супраць спартоўцаў у тым ліку. І вашай увазе невялічкі матэрыял. Беларусь очень сильно меняется, и те, кто не согласен, те, кто требует перемен, несмотря на все репрессии, несмотря на то давление и прессинг, которое происходит, они чувствуют, что конец уже близок, и что мы очень близко к цели, и осталось совсем чуть-чуть подождать. Я бы, наверное, хотела сказать всем, просто обратиться ко всем, не сдаваться внутри, верить, потому что самое главное и самое важное, что у нас есть, это наша вера и правда. Последние судороги, такие системы, они пытаются держаться за то, что есть, и, конечно, берут и пытаются остановить самых лучших. И привлечь внимание и, опять-таки, то, что делали много лет, запугать всех вот этими задержаниями. Но, к счастью, они как раз-таки достигают обратного эффекта. Люди, видя это, понимают, что не стоит сдаваться, надо бороться до конца, тем более, что мы не боимся, мы уже. Не страшно. Все-таки спортсмены оказались настоящими людьми, которые не могли вытерпеть то беззаконие, которое творилось, и начали открыто об этом говорить. Потом, как вы видели, пострадала Лена Левченко, которую, опять же, ни за что просто-напросто посадили на 15 суток. Ребята не смогли это вытерпеть, пропустили игру, и в итоге потом одно за одно, и, как показала наша практика, что наше руководство не умеет ничего создавать, а умеет только разрушать. Они сняли команду с чемпионата. По сути дела, они сами своими руками делают все, чтобы здесь наконец-то все поменялось. Мы не смогли тоже молчать, и мы поддержали наш белорусский народ в борьбе за свои права. В первую очередь, это люди отстаивают свои права. Они не хотят там какое-то что-то особенное, фантастическое. Они просят соблюдать закон, просят наказать виновных, просят честно провести выборы. Это абсолютно нормальные, адекватные условия, которые выдвигает народ. Там нет ничего сверхъестественного, там никто не просит дайте нам миллионы зарплаты и прочее. Мы просим банальных человеческих отношений к нам. Я знаю, что есть, знаете, такая ситуация, как молчаливое согласие, солидарность. То есть все видят, все поддерживают, просто некоторые боятся высказываться. И поверьте, что огромное, подавляющее огромное количество спортсменов видят ситуацию и поддерживают, но многие просто по каким-то своим причинам боятся высказываться, но все понимают, все видят. Поэтому я никого ни к чему, говорю еще раз, не собираюсь не агитировать и не упрекать или не призывать. У каждого свое видение ситуации, каждый принимает для себя шаги соизмеримые со своей совестью. Это, наверное, уже такой последний шаг, последняя точка, потому что уже, это уже как бы невыносимо, да, смотреть вот на то, что сейчас происходит. Вот. Мне кажется, по-другому быть не может. Когда уже забирают, пакуют по беспределу таких топовых спортсменов, мы верим, что этот режим, он поменяется. И уже очень скоро, мы на это надеемся. Мы, в принципе, терпеливо. Даже если не скоро, мы подождем. Значит, и наша задача сейчас как бы поддержать ребят, не прекращать тренировочный процесс. Да, может быть, попробуем сделать какие-то турниры,
вот, чтобы ребята могли играть, чтобы те болельщики и зрители, которые у нас появились после нашей гражданской позиции, тоже могли прийти, посмотреть, поболеть за команду. Может быть, какие-то неравнодушные команды, которые солидарны с нами, нас поддержат, и мы сделаем какой-то турнир, либо просто какие-то товарищеские встречи. Плюс тренировочный процесс мы будем продолжать. Конечно, никогда не думал, что будем такие вещи обсуждать, как тюрьму, окрестины и так далее. Но такие времена, и нужно быть сильным, и нужно уметь все это преодолевать, и я уверен, что спортсмены – это те люди, которые могут это преодолевать. Сапраўды, людзі здольныя пераадолець шмат якія перашкоды, а спартоўцы паказваюць нам вялікую сілу сваіх характараў. Гэта сапраўды гонар нацыі. Гэта гонар нацыі, і менавіта спартоўцы, мне падаецца, яны павінны стаць вось гэтым маркерам, які павядзе людзей за сабой. Ну і таму вельмі важна і вельмі паказальна і натхняльна, калі яны выходзяць вось на гэтай нядзельнай пратэсты з гэтай вялікай расцяжкай. Спартоўцы з народам, сапраўды дзякую вам за вашу грамадзянскую пазіцыю. Хочу зачитать яшчэ паведамленне, якое мы атрымалі ад Ивана. Добрый день. Мне 16 лет, и где-то с весны я начала интересоваться политикой страны и всеми событиями, которые происходят с начала гонки выборов. Я узнал много плохих дел о бывшем президенте, что он делал с людьми, которые с ним не согласны, и был в шоке. Как он не видит того, что большинство вышло против него, начиная от пенсионеров и заканчивая молодежью, что людей не устраивает политика государства, как внешняя, так и внутренняя, что люди хотят перемен. Меня нагнетает то, что он до сих пор находится у власти. У меня даже была депрессия, когда Ермошин объявила фальшивые результаты. Разве 80% за 80% сгоняют людей со всей страны на провластные митинги, а разве 10% выходят сотни тысяч по всей стране? Выводы делаем сами. Светлана выиграла с большим отрывом. Горжусь нами, белорусами, верю, что все будет хорошо, и наша страна станет демократической, правовой не только по Конституции, но и на деле. Живе Беларусь, пише нам Иван. Дякую вам, вельмі важно, что молодь так само цікавится, и что молодь так само бере вельмі активный удел у протестах. Сапраўды, ну а пакуль з намі ўжо на сувязі Зміцер Міцкевіч, які распавядзе самыя апошнія навіны і тое, што ён бачыць вакол сябе. Калі ласка, Зміцер, табе слова. Так, еще раз добрый день, поважанное господарство. Вот все так же застаемся мы на стеле, показываем то, что тут отбывается. И я вам скажу так, что на дадзены момент, ну, вось по моих асабістых ацэнках, гэта была, напэўна, найменшая колькасць людзей, якую я побачыў, якая сабралася менавіта на стеле. Таму што, як мы бачым, напэўна, все-таки атрымаўся у сілавікоў іхні план по нейтралізацыі гэтага кірунка, по недапушчэнню збора людзей в вялікай колькасці менавіта тут. И все-таки, значит, люди будут вымушаны дзейнічаць по-іншаму. Но я скажу так, что было бачна, что галоўная іх задача на вот не дапусціць перакрыцця руху, і яны адмыслова не перакрывалі рух ні по праспекце Машэрава і по праспекце Пераможцаў таксама перакрывалі толькі з аднаго боку. То бок фактычна нават цяпер ужо по праспекце Пераможцаў рух у бок палацу Незалежнасці адноўлены. Адпаведна, мы можам сказаць, што кардону там цяпер няма, і гэта быў вот першапачатковы план, напэўна, на маё меркаванне, ён звязаны менавіта з тактычным падыходам дзеля таго, каб вызваліць лішнія сілы, лішнія рэсурсы і не выдаткоўваць іх на тое, каб дыслакаваць іх каля палацу Незалежнасці, а дзеля таго, каб перакінуць іх кудысьці на больш важныя кірункі па хадзе маршу. І мне здаецца то, што вот таксама мы убачылі яшчэ адну важную рэч, гэта вуліца Сапёраў, якая выкарыстоўвалася менавіта дзеля таго, каб адначасова мець магчымасць перакрываць і Ціміразева, і праспект Пераможцаў пры патрэбе. І вось якраз такі гэты план у сілавікоў мы, як бачым, атрымаўся, і цяпер людзі, якія стаялі каля гасцініцы Планета, было іх насамрэч не шмат, я бы так ацаніў, ну, 1015 гэта максімум, і яны все зрушылі в бок Немігі. То бок зараз на Немізе там уже адбываецца нейкі экшн, мы ведаем, што там і затрыманні, і вадамёт, і все астатняе,
далее. І, дарэчы, тут вадамёт таксама быў. То бок вы, напэўна, бачылі, паважанае спадарства, гэтыя кадры. Вадамётам таксама разганялі тут людзей, спрабавалі разагнаць іх менавіта з дарогі. То бок вось пра што я толькі што казаў, недапушчэнне перакрыцця дарогі. Дык вось ведаеце яшчэ якая цікавая рэч. Улічваючы тое, што зараз у нас на гадзінніку 15:53, фактычна 2 гадзіны з афіцыйнага пачатку маршу, я б сказаў, што атрымаецца, напэўна, у людзей пратэстуючых сабрацца ў іншым месцы, і калі б мяне запыталіся, дзе гэтае месца можа быць, то я б, напэўна, назваў бы хутчэй за ўсё станцыю метро Пушкінская, паколькі шмат людзей мусіла ісці, ну просто калі взяць па логіцы, мусіла ісці з раёну Каменнай Горкі, паколькі гэты раён адзначаецца сваёй вялікай актыўнасцю. Каменная Горка, Сухарова, вось увесь захад фактычна, ён, напэўна, з па Прытыцкага мусіў рушыць туды. І з другога боку і Пушкінская таксама даволі густа заселены раён і таксама даволі актыўны. Плюс, зноў жа, у людзей у гэтых не атрымалася прайсці на стэлу з таго, што я бачыў, таму што менавіта з боку праспекта Машэрава было ўсё перакрыта, і там фактычна не далі ім сюды прайсці. Адпаведна, мне здаецца, што вось там гэта можа быць пэўная кропка. Калі асноўная калона пратэстуючых туды дайдзе, то там можа быць яе пэўнае павелічэнне. Зноў жа, мне здаецца, што сілавікі таксама, напэўна, зразумеюць гэты план, і таксама на Пушкінскай нешта будзе, тым больш, што на Пушкінскай у іх ёсць свой закуток на вуліцы Дуніна-Марцінкевіча, які яны якраз таки выкарыстоўваюць дзеля таго, каб сядзець там в автозаках. Ну, гэта ўжо такая традыцыйная з'ява, што пасля ўсіх пратэстаў яны менавіта туды заязджаюць. Дык вось вельмі цікавая рэч будзе таксама з тым, што будзе зараз адбывацца на Немізе. Гэта вельмі важнае пытанне, таму што бачылі мы вялікую калону, якая рухаецца менавіта ў бок Немігі па Богдановича. Там, напэўна, будзе нейкае злучэнне. Ну і вось будзе пытаннем, куды гэтыя людзі пайдуць, які маршрут яны выберуць. Але відавочна, дзеля выхаду на праспект Жукава і паходу да Крэсціна, які першапачаткова планаваўся арганізатарамі марша, напэўна, яны якраз такі выберуць той кірунак, таму што фактычна большых кірункаў, ну, як бы лагічна, я, напрыклад, не бачу. Ну, можа быць, у мяне тапаграфічны крэтынізм, канешне, прысутнічае, але мне здаецца, тут, в прынцыпе, ну, нават калі ўявіць сабе гэтую карту, я не магу ўбачыць іншых варыянтаў. Так што, мне здаецца, мы ўбачым рух вось туды, і я думаю, што таксама там будзе вось пэўны, так бы мовіць, замес, пэўная падрыхтоўка сілавікоў дзеля перакідання сваіх сілаў менавіта туды пад Крэсціна і на праспект Жукава. Зноў жа, я б хацеў адзначыць, што праспект Жукава не самае бяспечнае месца, якое сабе можна ўявіць, паколькі выбудаваны ён такім чынам, што таксама разбегацца там не вельмі зручна. І мне здаецца, калі людзі будуць спрабаваць перакрыць гэтую артэрыю, гэта, канешне, таксама прынесе транспартныя неспадзяванкі для гэтак званых праваахоўнікаў. Дарэчы, вот зараз, напэўна, да, зараз будзе кіравацца вадамёт туды па праспекце Машэрава в бок Пушкінскай. І мне здаецца, можа быць, менавіта ў гэтым раёне, вось гэты фрунзенскі раён, вось туды, калі ўсё гэта зрушыць, там, напэўна, будзе асноўны двіж, так бы мовіць, у бліжэйшыя часы. Таму што вось мы ў бліжэйшыя гадзіны, прабачце, мы гэта ўбачым, я думаю, то, што пастараемся вам гэта паказаць. Ну, мне здаецца, зноў жа, зараз сілавікі крыху дзейнічаюць не настолькі спантанна, як раней. Яны зараз ужо трошкі навучыліся кіраваць гэтым працэсам, кіраваць выкарыстаннем сваіх сілаў, але в любым выпадку таксама варта памятаць, што сілаў у іх таксама не шмат. Ужо, як вы ведаеце, былі гэтыя паведамленні аб тым, што амонаўцаў нават вывозяць в санаторыі дзеля таго, каб яны адпачнулі. Ну, напэўна, дома не адпачываецца. І вось таму я думаю, што в любым выпадку тое, што адбываецца цяпер, асабліва масавасць гэтага марша, вось калі ён прыме такія формы, як у мінулую нядзелю, гэта будзе таксама не так лёгка для сілавікоў, і ім в любым выпадку прыйдзецца рэагаваць на тое, што людзі спантанна прыдумваюць, і на тое, што людзі спантанна вырашаюць, якім чынам яны пайдуць. З другога ж боку, і для саміх людзей гэтыя рашэнні не заўжды маюць добры вынік, паколькі таксама планаванне стратэгічнае, ведаеце, рэч такая даволі хісткая. Я б сказаў, што яно, вось, калі яно адсутнічае, то людзям, канешне, таксама складана. Ну, але з другога боку, бачыце, тут атрымліваецца все троху
троху в роўных умовах з-за гэтай спантаннасці і дзеянняў пратэстоўцаў, але за таксама вось таго, што сілавікі таксама вымушаны рэагаваць выключна па сітуацыі. Ну, мы вам пастараемся паказаць, што будзе адбывацца ў бліжэйшы час. Вы, галоўнае, не пераключайцеся. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Глядзіце нашу трансляцыю. З вялікім задавальненнем перадаю слова сваім сябрам і калегам в студыі. Яны зараз вам яшчэ шмат чаго цікавага пакажуць і распавядуць. Дзякуй вялікі, гэта быў наш неверагодны калега. Сапраўднай вялікай аналітыкай усяго пратэснага руху сёння. Як ён жартуе, што гэта балконная альбо гаубцовая аналітыка, але сапраўды адтуль бачна вышэй, шырэй. Так што дзякуй табе вялікі за сапраўдную вельмі цікавую інфармацыю пра тое, што адбываецца ў Менску. Я хочу яшчэ падзякаваць нашым гледачам. Сапраўды геаграфія вашых паведамленняў проста неверагодная. Вільня, Харкаў, Ізраіль, Ісландыя, Азоў, Францыя. Вось наш глядач з Францыі нават прапануе пасля таго, як сітуацыя супакоіцца, усталяваць помнік журналістаў. Мне, дарэчы, гэта ідэя падабаецца. А вось Ірына Калістратова пытае: добрый дзень, куды прапаў ваш вядучы Всеволод Шлыкаў? Даўно яго не бачыла ў нашых эфірах. Я хочу сказаць, што Сева з намі працуе толькі сёння выпускаючым рэдактарам, таму перадаем табе прывітанне, Сева. А ўжо хутка нас зменяць нашыя калегі Юлія Лабанова і Вітаўт Сіўчык. Вось мы будзем працягваць эфір, але пакуль на развітанне хочам вам паказаць яшчэ адну вельмі цікавую размову з сапраўды зоркай, за сапраўды акторкай, якая з'яўляецца сімвалам беларускага тэатру. Зоя Белахвосцік. Яе звольнілі з Акадэміі мастацтваў. Гэта чалавек з вельмі прынцыповай пазіцыі. Яна выступала ў падтрымку Купалаўскага тэатру. Вось, і з ёй паразмаўляла наша карэспандэнтка Ірына Кацяловіч. Таму, калі ласка, даем слова Ірэне, а таксама Зоі Белахвосцік. Нас зменяць нашыя калегі. Да сустрэчы. Да сустрэчы. Зоя, як вам народныя артысты паведамілі пра тое, што вы больш не з'яўляецеся мастацкім кіраўніком свайго курса акцёраў? Я даведалася аб гэтым ад загадчыка кафедры майстэрства акцёра, цудоўнага майго калегі Вячеслава Паўлюця, які з вялікім шкадаваннем мне аб гэтым сказаў і сказаў, што ж нам рабіць, як выкруціцца з гэтага становішча, ну, не для мяне, а для маіх студэнтаў, якія павінны ў гэтым годзе скончыць і атрымаць дыпломы Акадэміі мастацтваў і стаць артыстамі дыпламаванымі. Ось. Вы самі гэты жэст кіраўніцтва як расцэньваеце? Безумоўна, чакала такога. Але ж я ўсё-такі думала, што, ну, застаецца нейкі люфт, ну, на нейкую разумнасць, на павагу, на разуменне, што ізноў жа гэта дыпломны курс, што ў мастацкага кіраўніка ёсць, ну, праграма, якую трэба давесці до канца і выпусціць студэнтаў з адных рук, з маіх, і нельга так, ну, таму я не думала, што мне не давяраюць як прафесіяналу. Спадзяюся, што гэта не так, што проста пераследуюцца нейкія іншыя мэты і ціскі. Я ўпэўнена, што гэта проста, ну, не пушчаць купалаўцаў нікуды. У допісе ў Фейсбуку вы напісалі, што сваіх студэнтаў не кінеце. Што вы плануеце рабіць? Я, безумоўна, буду іх падтрымліваць, бо мы ўжо распачалі падрыхтоўку апошняга спектакля, які я збіралася паставіць. І я спадзяюся, што я проста знайду форму, магчымасць, дзе як я буду з імі сустракацца і дапамагаць ім. Я думаю, што гэта не так складана. Уже прайшло больш за месяц з вашага сыходу з Купалаўскага. Вы сёння думаеце, што тады ўсё зрабілі правільна? Так, мы ўсе упэўнены і не сумняваліся ні хвіліны, што мы зрабілі ўсё абсалютна правільна. І мы не шкадуем, наадварот, мы радуемся, што мы можам для гэтага чыстага, для нашай чыстай краіны зрабіць вось такі нармальны чалавечы ўчынак, і я думаю, што хутка пераможам. Вы за гэты час адчулі салідарнасць калег з іншых тэатраў?
безумоўна, салідарнасць, падтрымка, нават вось тое, што на нас хочуць раўняцца, я маю ў сэнсе вот тое, што называецца годнасць, сумленне. Я думаю, што купалаўцы толькі так маглі зрабіць і павінны былі зрабіць. І сёння адседзецца недзе ў канаве не атрымаецца проста. І я вельмі рада таму, што ў мяне з'явілася шмат сяброў, якіх я не ведала, што ў мяне столькі сяброў, а тыя невялікая колькасць сяброў, якія ў мяне былі да сённяшняга дня, яны зніклі. На сённяшні дзень я ведаю сапраўды, хто мае сябры, хто мае паплечнікі. І гэта вельмі здорава. Сёння тэатр вяртаецца да сваёй працы пасля ковіду. Вы думаеце, тэатр сёння можа быць такім, якім ён быў раней? Тэатр гэта ж такі арганізм, як чалавечы арганізм. Гэта такі ж арганізм, такая маленькая краіна, якая не можа закрыцца ад таго, што там хвароба ў краіны ёсць, як у чалавека. Ёсць хвароба, і гэты арганізм хварэе і перажывае. Безумоўна, тэатр не можа заставацца. Ва ўсіх нармальных тэатрах, калі у людзей сумленне, гонар і думкі і жаданне вось гэтага свету, ёсць нейкія папраўкі ў рэпертуары, папраўкі ў тым, над чым працуюць, што робяць тэатры. Ва ўсіх нармальных тэатрах можна працаваць, але з нейкімі сур'ёзнымі папраўкамі. Таму што я не думаю, што сёння можна спакойна выходзіць і іграць нейкую наіўную, вясёлую камедыю, такую дурную. Раней можна было, сёння, напэўна, не. Я ведаю, што ў купалаўцаў сумесныя планы. Калі вас зноў можна будзе ўбачыць на сцэне? Я не магу дакладна зараз адказаць на гэтае пытанне, але я ўпэўнена, што гэта будзе вельмі хутка, і вы адразу даведаецеся аб гэтым. Мы размаўлялі з народнай артысткай Беларусі Прымай Купалаўскага Зояй Белахвосцік. Ірына Кацяловіч, Белсат. 57-й дзень пратэстаў у Беларусі. Сённяшняя нядзельная акцыя прысвечаная салідарнасці з палітзняволенымі. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» іх 77 чалавек, роўна столькі прызнала праваабарончая супольнасць Беларусі. Аднак колькасць тых, хто знаходзіцца на сотнях у ізалятарах, значна большая, яна перавышае сотні чалавек. Гэта тыя людзі, якіх затрымалі на акцыях пратэсту, і яны адбываюць адміністратыўнае пакаранне. Таксама вядома, што агулам з 9 жніўня пачынаючы усяго за кратамі апынулася больш за 13 тысячаў чалавек. І гаворка тут як і па крымінальнае абвінавачанне, якіх, вядома, меншасць, але таксама і пра адміністрацыйныя арышты. А ўжо зараз спадарства ў студыі з'явіліся Юлія Лабанова і Вітаўт Сіўчык, і разам мы будзем назіраць за ходам сённяшняй акцыі. Спадарства, ўжо зараз даем слова нашаму менскаму калегу Алесю Сілічу, які знаходзіцца ў самым разгары падзеяў. Алесь, прывітанне. Распавядзі, калі ласка, што ты бачыш, што адбываецца навокал цябе? Прывітанне. Па-першае, паведамлю, што мы з маім калегам Артёмам Лявай жывыя, здаровыя, нават сухія. Мы літаральна 20 хвілін таму на праспекце Машэрава ледзь не трапілі пад вадамёт. Абышлі блізка здымаць, як жанчыны стала ўзрост размаўляць з байцамі АМАПу і включили вадамёт, мы ледзь ухіліліся. Зараз колона прайшла Кальварійскі мост, з боку Кальварійскага моста залучилася іншая. Я не ведаю, як люди нас знаходять, як вони кіруються якими кірунками, і ми всі собралися зараз разом. Зараз є ось літерально море людей по Кальварійській вулиці в бок Пушкінської площі, де знаходиться меморіал Олександра Тарайковського. І гэта зноў, я не могу оценітаваць колькасць, но гэта дакладна десятки, может быть 100 тысяч, может быть больше. И это при том, что сегодня мы были свидками таких экзерсисов АМАПу, они что-то наступали, отступали, пробовали атаковать колонну протестовцев, потом колонна пошла на АМАП, стояли крыху, и потом всех прогнали водометами. И просто мы решили, как и в іншій неділі, просто поменять курс
и по всім шляхам там, де ми ще не ходили. От ми зустріли зараз нашого відомого Яна Гриба. І він приходить кожну неділю на кожний марш. І він каже, покуль є сили, покуль є здоров'я, буду ходити. А зараз тим більше ми йдемо Бог моєго району, де ми раніше не були. І це знову така атмосфера сьогоднішнього свята, машини, навіть, які заблоковані рухом колонами, сигналять. Люди показують знак В, Віктор, і то бок така ось повна підтримка, і знову така, я бы сказал, недельная, традиционная наша эйфория. Алесю, вось ты ацэньваеш, што магчыма ўжо больш за 100 тысячаў чалавек сабралася, і гэта нягледзячы на затрыманні, на ачапленні, на агрэсію з боку сілавікоў. То бок людзей абсалютна не менш, а можа нават і больш, чым у некаторыя минулыя недзелі. Я не могу докладно оценить, бо я не бачу колонну сверху, але докладно не меньше, как минулую неделю. И что меня сегодня удивляет, что люди собираются вместе с усилием боков. Як вот доведалась колонна с Мельники, что мы идем до Пушницы, и мы тут слились с двух колонн в одну. И мы размовляем с людьми, мы робили опытанки только что. Все кажут одно, мы будем ходить, покуль Лукашенко не сидит. Покуль не кончится грошевая мапа, покуль они будут вот нам до свою моц не будут показывать, але никто никого не боится его. Олеся, вось ты працуеш на акцыях у нас пастаянна, на нядзельных. А як ты ацэньваеш, ці сёння стала больш крыху жорсткі ціск на пратэстоўцаў? З чым минулую неделю наогул мы не бачили мапу. Была такая вольная больше атмосфера. Сегодня вот мы стояли, сбирались около стелы, и все меня гоняло колонна с автозаками, с водометами вокруг. Они вот пужали людей, что мы зараз спынемся, пошли в Хапун. Потом они выстроились все такой литерой П, недалеко от Стелы, на проспекте Машерова. И мы не верили, что они будут робить. Они то отступали. Это я николи таких войсковых действий не бачу, але это для того, что было на устрашение. Але люди не боятся. Мне удивило то, что когда АМАП стал наступать, люди спынились и пошли на сустрач. И АМАП стал отступать. А як сёння ставіцца да журналістаў? Ці выглядае на тое, што на іх так адмыслова палююць, ці перашкаджаюць ім працаваць? Алесь, можа, паўтару пытанне, ці чуеш ты нас, як да журналістаў сёння ставяцца? Ці заўважаеш, што іх пільнуюць асабліва, затрымліваюць, перашкаджаюць працаваць? Пробачьте, привязку, тут раз скандовали, я не пошел пытание. Можете повторить, альбо позднее, может быть. Так, пыталася пра стаўленне да журналістаў, ці бачна, што асабліва пільнуюць нашых калегаў, перашкаджаюць працаваць сёння? Я скажу, что журналисты, некоторые тут в этих майках пресс, некоторые без, мы просто ведаем их сварали. Все працуют, как звичайно, подходят до мапу, вплотную метр-два, и сдымаются, и ничего не меняется. Дзякуй вялікі, гэта быў Алесь Сіліч, які разам з калегам Артёмам Лявам знаходзіцца ў разгары падзеяў назірае ўласна за гэтым маршам вызвалення палітвязняў у Менску. Дзякуй вялікі, найлепшае зычэнне для цябе і для Артёма. Ну што ж, бачым, як нам распавядаў наш калега, што ўсё ж такі больш за 100 тысячаў ужо ёсць, і гэта нягледзячы на дзеянні брутальныя абсалютна сілавікоў. Так, як адзначыў наш калега, што сёння бачым такое больш брутальнае затрыманне, больш спробаў запужаць людзей, нягледзячы на гэта людзі выходзяць, а таксама адметным з'яўляецца тое, што журналістаў замежных медыа іх лишили акрэдытацыі, так, трэба цяпер пераакрэдытоўвацца, і шмат хто, прынамсі тут Дубаі, вырашыў не даслаць сваіх карэспандэнтаў на пратэсты. Нягледзячы на гэта, як бачым, журналісты ўсё роўна працуюць. Быў нават такі жарт, Юлія, на днях, менавіта калі было гэтае рашэнне МЗС ануляваць акрэдытацыю ўсім замежным журналістам, што цяпер практычна ўсе журналісты ў Беларусі гэта адзін вялікі беўсад. Бо, як вядома, калегаў нашага тэлеканалу практычна ніколі не акрэдытоўвалі, аднак гаспадарства самае важнае для нас акрэдытацыя, самае важнае гэта давер беларускіх грамадзянаў і тое, што вы нам давяраеце, што вы на нас глядзіце, нас падтрымліваеце увесь час, колькі б нас не працавалі, усё роўна мы да вас даходзім з інфармацыяй і мы будзем да вас даходзіць далей з незалежнай інфармацыяй. Ну і гаспадарства, прапаную вашай увазе паглядзець, як адбываліся сёння затрыманні ў раёне Стэлы.
не человек. Як паводзяць сябе так званыя праваахоўнікі, людзі ў масках, як быццам бы яны праводзяць нейкую антытэрарыстычную аперацыю супраць абсалютна мірных грамадзянаў, якія выходзяць на вуліцу, каб паказаць, што ўлада ў Беларусі нелегітымная, што яны выбралі сабе іншага прэзідэнта, што яны хочуць, каб закон у Беларусі шанаваўся. І што супраць іх? Супраць іх выстаўляюць вось гэтых людзей у чорным, якія выглядаюць як бандыты, паводзяцца як бандыты, і абсалютна такія ж метады, такія ж словы і такая пастава, як у крымінальнага свету. Так, прычым не спыняюць гэтых людзей ніякія заклікі, а ніякія просьбы беларусаў перайсці на бок святла, добра, спыніць гэты гвалт, спыніць гэты пераслед тых, хто проста намагаецца справядлівасці. Так. Вось менавіта справядлівасці вымагае наш народ, і для справядлівасці варта таксама зазначыць, што ўсё ж такі была доля вось тых людзей у сілавых структурах, якія пасля ўсіх заклікаў ад грамадзянаў і пасля вось гэтага гвалту, які чыніўся асабліва моцна ў першыя дні пасля гэтых званых прэзідэнцкіх выбараў, усё ж такі выбралі бок народу, якому яны прысягалі. Гэта больш за 1000 асобаў з розных сілавых структураў з усёй Беларусі, якія публічна заявілі, што яны сышлі з органаў. Таксама яны падаюцца на дапамогу. Нагадаю, што, напрыклад, беларускія айцішнікі абяцалі перавучыць тых міліцыянтаў, якія пададуць у адстаўку ў сувязі з сваёй грамадзянскай пазіцыяй, перавучыць іх на айцішнікаў. Таксама ёсць фонды дапамогі, як, напрыклад, Buy Help альбо Buy Soul для людзей звольненых паводле палітычных матываў, і заўсёды можна таксама да іх звярнуцца, каб не застацца сам-насам, як то кажуць, з нейкімі там выплатамі, бо, вядома, людзі маюць свае сем'і, маюць заробкі і думаюць, а што тут спадарства. Заўсёды можна выбраць сумленне, галоўнае, уласна, зрабіць такі выбар у сваім жыцці. Цікава, правда, што ўлады захацелі адпомсціць уласна кампаніям тых айцішнікаў, якія прапанавалі сілавікам новую працу. Вось Панда Докс, усе мы памятаем гэты пераслед кампаніі. Ну і да больш актуальных навінаў на Нямізе зноў распачаліся затрыманні, і галава калоны ўжо дайшла да станцыі метро Пушкінская. Спадарства, давайте узгадаем, як адбываліся пратэсты ўчора, бо ўчора таксама выходзілі жанчыны, яны традыцыйна абралі гэтым днём суботу, каб выказваць свой пратэст. А таксама была акцыя шахцёраў, падтрыманне шахцёраў у Салігорску, бо, нягледзячы на ўвесь ціск, яшчэ знаходзяцца смелыя рабочыя, якія ўвесь час на працоўных месцах патрабуюць, уласна, адстаўкі Лукашэнкі, патрабуюць новых выбараў, вызвалення палітвязняў, пакарання ўсіх вінаватых сілавікоў. Так, і ўчора мы акурат звязваліся з Глебам Сандрасам, старшынём Стачкама беларускалі. Ён распавёў, што 30 чалавек вось увогуле прынялі такую пазіцыю, не выходзяць на працу, і невядомая колькасць яшчэ не акрэсленая. Яны проста не хочуць, каб дакладна ведалі, што яны падтрымліваюць страйк. Выкарыстоўваюць такую тэхналогію італьянскага страйку, то бок прыходзіць на працоўнае месца, але значна павольна выконваюць тую частку працы, запланаваную на дзень. Таму так, людзі там страйкуюць надалей. Учора вось адбылася такая вялікая акцыя, але ее адразу ж таксама спрабаваў разагнаць АМАП. Давайте азірнем. Мы хотим перевыборов прежде всего. Хотим освобождения политзаключенных и хотим суда над насилием, которое у нас свершилось, которое совершается до сих пор сейчас. Мы это знаем, это не фейки. Мы знакомы с людьми, которые прошли через это.
мы просто решили прогуляться вдоль проспекта с цветами. Мы верим, что это привлечет внимание людей, неравнодушных людей, понимающих, к чему это, людей, которые хотят только мира и добра, и которые хотят в первую очередь остановить насилие и несправедливость. Прекрасная серая погода, которая располагает к тому, чтобы быть красивыми, с цветами и показать свою гражданскую позицию вот, в таком мирном и безопасном вот виде. Мы уже много раз выходили, и это становится все более и более опасным. И хочется как-то с одной стороны показать, что мы против, а с другой стороны быть в безопасности. Завтра будзе нядзельны марш. Таму вырашылі сёння прайсціся падтрымаць. Магчыма, хто-небудзь паглядзіць на нас. І заўтра вырашыць, што яму таксама трэба выйсці і падтрымаць сваю краіну. На гаспадарства перанесемся ў Віцебск. Там сілавікі акружаюць людзей з двароў і нават ужо ўжылі слезатечны газ. За падзеямі сочыць таксама наша журналістка Алена Шабуня. І паразмаўляем з ёй, яна ўласна на свае вочы бачыць, як там все развіваецца. Прывітанне. Алло, прывітанне, сябры. Зараз людзі пачалі разыходзіцца, але менты ўжо акружаюць во дварах. Я зараз бачу, што нейкі чалавек уцякае, за ім спяшаюцца яго дагнаць. Але перад гэтым уже было некалькі затрыманняў. Людзі ішлі невялікай групай, крыху больш за 100 чалавек сёння сабраліся. Яны ішлі па галоўным вуліцам, і на Маскоўскім, і на будаўнікоў перыядычна акружала міліцыя, здымалі на камеру, і бусікі былі, і потым на Маскоўскім яны спыніліся, і два бусікі пахапалі людзей і падмянялі газ перцовы. Непрыемна было гэта. Применяли физическую силу, люди пытались не допустить этого, как своих знакомых утягнули, трымали своих знакомых, але менты зробили свою черную справу. И потом еще на Теражковой, пасля першого затрымання... Гаспадарства, выбачаю, Алена, пераб'ём на секунду. Вось акурат цяпер на экране бачым кадры, як ужывалі слезатечны газ супраць мірных дэманстрантаў. Так. І Алена, так, прошу працягнуць вашу размову. Ось, і пасля таго, як затрымалі, ўсё ж такі не ўдалося адбіць сваіх сяброў ад міліцыі, людзі вырашылі далей пайсці. У асноўным гэта была моладзь, але былі людзі і такого сярэдняга ўзросту. І калі крыху прайшлі далей на Теражкову вуліцу, і зноў дваіх ці... Докладно бачили, что двоих хапили и зноў звезли. И зараз тут по дворах люди пытаются утечь, але за ими вот тут на Теражковой помеж Московским и Правды по дворах людей шчыніць. Алена, ці правильно я разумею, што людзям не далі ўтварыць калону, папросту вось невялічкія групы, як ты распавядала, перахоплівалі з двароў і затрымлівалі, забіралі аўтазакі, аўтобускі? Калоны сёння, відаць, сёння калоны вялікай і не было, бо сабраліся адразу каля гандлёвага цэнтру Мега. Ось спачатку каля 70 чалавек, потым да іх далучыліся яшчэ людзі, і было крыху, як на мой погляд, крыху больш за 120 чалавек. Ой, не 120, крыху больш за 100. Я уже хвалююся і бачу, як тут людзі па дварах бегаюць, і, шчыра кажучы, не вельмі это прыемна ўсё. Дякую, Алена. Яшчэ, думаю, будзем звязвацца таксама з іншымі рэгіёнамі. Алена Шабуня з Віцебску пра тое, што адбывалася ў нашым паўночным горадзе, як там міліцыянты сябе паводзілі, зноў у масках, зноў у чорным, прымянялі газ супраць мірных грамадзянаў. Прытым бачым, як бачылі на экране, вельмі такое дзіўнае паводзіны таксама, якія сведчаць, мне падаецца, прынамсі, пра боязь, вось такія рэзкія, хуткія рукі рукой, каб хутчэй распыліся і схавацца ў свой мікрааўтобус.
Так, спадарства, ну а ў Менску варта адзначыць, што каля стэлы людзей у балаклавах і шлемах удалося ўсё ж такі іх крыху пасунуць, калі пратэстоўцы да іх прыйшлі і ў іх бок рушылі, але ўсё ж такі выклікалі падмацавання і пазіцыю сілавікі сваю захавалі. Тым не менш, людзі ад стэлы, як ужо распавядаў наш калега Алесь Сіліч, пайшлі ў бок вуліцы Кальварыйскай, дзе Так і нават дайшлі ўжо да станцыі метро Пушкінскай. Хаця хвост калоны ўсё яшчэ відавочна ў раёнах метро Маладзёжнае. Гэта зноў-такі спадарства сведчыць пра маштаб пратэстаў. Наш калега ацаніў, што бадай больш за 100 тысячаў сабралася сёння ўжо на марш вызвалення палітвязняў. Бачым таксама паведамленні, у тым ліку ў нашым тэлеграм-канале, пра тое, што ў Менску ля станцыі метро Пушкінскай паралельна таксама збіраюцца людзі, то бок калоны, вось як толькі людзі вырываюцца з-пад нейкіх такіх ачапленняў, гэтых пастак АМАПу, людзі ўсё адно знаходзяць нейкі пункт збору, і калоны, як ручаі з абсалютна розных месцаў, абсалютна розных раёнаў сцякаюцца і ўтвараюць вось такі магутны народны поток. Так, спадарства, ну і ўжо ад самага пачатку марша пачаліся затрыманні ў розных гарадах Беларусі, это і Горадня, і Менскі, Віцебск, і шмат якія натуральна іншыя гарады, і праваабарончы цэнтр «Вясна» працягвае сачыць за затрыманымі і складаць спіс дакладна вядомымі імёнамі і прозвішчамі тых людзей, якіх забраў АМАП, сілавікі, міліцыя. На дадзены момант там 25 чалавек знаходзяцца. Так, я думаю, што гэты спіс будзе цягам дня папаўняцца, і мы будзем таксама агучваць, як змяняецца сітуацыя. Спадарства, між тым, сёння на вуліцы выходзілі грамадзяне не толькі ў абласных цэнтрах і ў сталіцы, але, напрыклад, вось чытаю свежае паведамленне ў нашым тэлеграм-канале, што ў Жабінцы людзі выходзілі па ўсім горадзе маленькімі групамі з чырвона-белымі сцягамі, і ў Жабінку прыехаў АМАП. Вось такое паведамленне, і тое, што мы чулі таксама з Віцебску, дзе міліцыянты сябе жорстка паводзілі, пытанне, адкуль у Беларусі, якая, на жаль, не з'яўляецца заможнай еўрапейскай краінай, мы заўсёды вось у канцы рэйтынгу эканамічнага па стане, па ўзроўні жыцця насельніцтва, адкуль столькі вось гэтых людзей у чорным, столькі міліцыі, што практычна ў кожным горадзе, дзе людзі выходзяць, паўсюль яны вылазяць у сваёй гэтай чорнай форме. Адкуль вось на іх ёсць у дзяржавы грошы? Ну, відаць, на гэта ёсць. Пытанне рытарычнае. Ну і спадарства, распачаліся затрыманні журналістаў, таксама ўжо паведамляюць пра тое, што затрыманы карэспандэнт онлайнера Александр Владыка, хаця вось яшчэ хвілін 15 таму наш карэспандэнт распавядаў, што пакуль што на той момант журналістам працаваць не перашкаджалі, апынуліся не толькі вось нашыя журналісты, але і калегі з іншых медыа ў вельмі складанай сітуацыі, што цяпер іх фактычна могуць затрымаць і судзіць за ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве, нягледзячы на тое, што яны выконваюць там свае прафесійныя абавязкі, бо масава журналістаў пазбавілі акрэдытацыі і запусцілі такі новы механізм пераакрэдытацыі. Наноў трэба падаваць цяпер у МЗС дакументы, і невядома, ці атрымаюць нанова журналісты гэтую акрэдытацыю. Таксама сёння нам распавядаў Алесь Сіліч у эфіры, што людзі губляюць страх, і зноў ёсць таксама сутычкі з АМАПам, што не толькі вось, што АМАП ідзе і разганяе ўсіх людзей, аднак і людзі абсалютна законна абараняюць сваю свабоду ад гэтых незаконных затрыманняў. І спадарства, ўжо зараз вашай увазе маем кадры, як у Менску людзі адрэагавалі на вадамёт, калі вадамёт спрабаваў разагнаць грамадзянаў, а уласна пратэстоўцы падбеглі да гэтага вадамёту і спрабавалі яго разабраць, адчынялі там гэтыя ўнутранасці вадамёту, на якія былі даступныя, вядома, і нават змаглі нешта адтуль выцягнуць. Літаральна неўзабаве пакажам гэта на сваіх экранах, а між тым... Ну вось, калі я ўжо пачынала казаць пра журналістаў, таксама ў Берасці затрымалі галоўнага рэдактара журнала «Бінокль» Ксенію Петровіч і фотакарэспандэнта берасцейскай газеты Олега Поліщука. Ужо зараз, спадарства, вашай увазе гэтыя кадры з Менску пра вадамёт, вось гэтая сітуацыя, пра якую мы гаварылі.
кадры, і сапраўды важна, што грамадзяне ўсё ж такі не баяцца, што яны паказваюць, што яны гаспадары ў сваёй краіне, бо грамадзяне гэта і ёсць гаспадары ў краіне. Між тым гаспадарства чытаю, што 200 бясплатных піццаў за 2 дні раздала піцэрыя Доміна Піцца студэнтам з інтэрнату, у якім у пятніцу ўвечары адбыўся пажар. Магчыма, такім чынам Домінас Піцца спрабуе паправіць свой імідж пасля скандалу 2-тыднёвай даўнасці, калі падчас хапуна піцэрыя не пусціла да сябе пратэстоўцаў. Што праўда, адміністрацыя гэты факт потым абвергла. Тым не менш, як да ініцыятывы Домінас Піцца падтрымаць бясплатнай піццай паставіліся студэнты, давайте паслухаем. Пицца была бесплатная полностью, как и говорилось в рекламе. Это во-первых. Во-вторых, то, что они ничего не говорят после того, как дают после покупки пиццу, это еще один плюс. Ничего не надо делать после того, как покупаете. И это удобно для студентов. Это же горел, получается, 3-й корпус, а не 2-й. Это иностранные студенты. И, наверное, это не их страна, скорее всего. Учатся и, скорее всего, просто хотят поддержать студентов. Мне кажется, что пострадавшим людям сейчас последнее, о чем надо задумываться, это о том, как прокормить себя, потому что у них очень много вопросов в жизни возникло. Где им сейчас жить, как решить вопросы, связанные с пожаром, и как восстановить, например, документы потерянные. Местные жители питаются в основном этой пиццей, и что они им предлагают скидочки, то это круто. И большое им за это спасибо. Гаспадарства, так, гэта была рэакцыя студэнтаў на такую акцыю Домінас Піцы, установы харчавання, выдаткаваць бясплатныя піцы для студэнтаў. Ну і гаспадарства, частка людзей, якія сабраліся ля стэлы ў Менску, не змаглі далучыцца да калоны, якая рушыла па Цімірязева. Яны вярнуліся на Немігу, і там распачаліся затрыманні, але большая частка ўсё ж такі рушыць цяпер па вуліцы Кальварыйскай, набліжаецца да станцыі метро Пушкінскай, і, уласна, мы можам паглядзець, як адбываецца гэты рух калоны. Відэа з тэлеграм-каналу «Нехта», і тут відаць вось гэты маштаб, што тут абсалютна, вось наш калега гаварыў, больш за 100 тысячаў і скардзіўся на тое, што, на жаль, не мог паглядзець зверху, колькі там людзей, ён ацэньваў натоўп знутры. І падобна, што сапраўды больш за 100 тысячаў у Менску зноў людзі рушаць, і, як паведамляюць карэспандэнты, галава калоны ля метро Пушкінская, а хвост калоны ўсё яшчэ знаходзіцца менавіта ля той развязкі таго хваста ў раёне метро Маладзечнае. Ну і гаспадарства ў Менску, як ужо паведамлялі, пазатрымлівалі журналістаў. Вось, прынамсі, вядома пра карэспандэнта онлайнера Александра Уладыку. І давайте паразмаўляем з нашым карэспандэнтам, звяжемся, які працуе на месцы. І акурат цяпер у Менску наш калега Станіслаў Івашкевіч. Станіслаў, прывітанне табе. Распавядзі, калі ласка, што ты бачыш? Так, вітаю ще раз. Зараз колона рухається мимо станції метро Пушкінської і заворочує у бок, як я розумію, Крестіна. Значит, колона вельми велика, з цього місця, де я стою, не бачно ні початку її, ні хвоста. Була, значить, на початку сьогодні влади, як зараз там, бодай, що кожен раз пробують які нові тактики перешкоду протесту, і гэтым разом яны, коли люди собралися на стелі, яны супраць адной часткі, які былі больш згрупаваныя в боку Машэрава, яны выставілі карэ, не карэ, а падкову такую амапаўцаў і вадамёт, палівалі вадамётам, і такім чынам люди згрупаваліся ў одну колону там. А другая частка людей, якая заставалася стаяць на стелі, частка з іх, як толькі бачила, до речі, цікава, што звычайна, як толькі амапаўцы выходзяць, то это бачна по тым, што люди бегуць адтуль. А гэтым разам было бачна, што недзе высадзіліся амапаўцы, тому што люди беглі туды. І ось частка людей збеглася ў той бок, дзе выглядала, што пачнецца разгон, але разгон не пачаўся, мы просто пастаялі амапаўцы в этой сваёй падкове, вадамёт апаліваў людей, потым, дарэчы, вадамёт заехаў у карэ, і я не ведаю, не змаглі выключыць гэты вадамёт, што яны хвіліны дзве палівалі амапаўцаў вадой, стоячы ўнутры гэтага карэ. Стась, а вось...
Стась, вось Дзве ты колоны казаў, што раздзяліліся, адна шмат пайшла. людзей сёння сабралася, нягледзячы на тое, што ўжывалі спецсродкі. А як думаеш, ці гэта звязана, можа быць, з тэматыкай сённяшняга маршу, падтрымка палітзняволеных? Можа, гэтая тэма вельмі хвалюе людзей, больш хвалюе, чым, там, напрыклад, іншыя тэмы маршаў нядзельных? Ці ты паразмаўляў з людзьмі, што яны казалі? Безумоўна, гэтая тэма хвалюе людзей, і людзі падтрымліваюць сённяшні мэту марша, это падтрымаць палітвязняў. Многія прыйшлі з транспарантамі, але я б сказаў хутчэй, што пераважная большасць гэта людзей, якія проста настроеныя выходзяць кожны раз, як збіраецца вялікая акцыя, у прыватнасці па нядзелях, і прыходзілі сёння, як прыйшлі сёння звычайна. Сёння вельмі гучна, дарэчы, а што скандуюць людзі? Люди скандуюць «Жыве Беларусь», «Пайшоў вон і ты твой ОМОН». Традыцыйна у сярэдзінах колонн на адным участку гучыць музыка з колонак, на другім участку барабаншчыкі, ражкі, дуды. Зараз людзі проста падаюць голас, як на футболе, крычучы. І свечучы, зараз я паспрабую прислухаться до этого лозунга. Это Максима Трибунал крыса. Я чую, что крысу додаюсь. Это зараз уже часто до любого звороту, слогану, лозунгу звороту до Лукашенки спершу додают слово крыса. Ну, ось таким чином зараз рухається колона у бок, який розм'якається. Дзякуй вялікі. Станіслав Івашкевіч быў на сувязі з Менску у раёне метро Пушкінская. Гаварыў пра тое, што акурат марш ўжо накіроўваецца ў бок цэнтру ізалятару на Акрэсціна. Так, ужо паводле апошніх сведкаў галава пратэсту рушыла з Пушкінскай у бок праспекта Жукова. Вось так, нягледзячы на перашкоды, ўсё ж такі люди наближаются до обозначенной концевой кропки Акрэсціна, бо марш сённяшні прысвечаны падтрымцы палітзняволеных у Беларусі. Таксама Акрэсціна не раз быў такі лозунг, што Акрэсціна роўна Асвенцім. Такое можна было пабачыць на плакатах пратэстоўцаў, бо менавіта там трапляла асноўная маса затрыманых у сталіцы людзей. У прыватнасці у першыя дні пасля так званых выбараў праз Акрэсціна прайшлі 1000 чалавек. І людзі, якія адтуль выходзілі, распавядалі, што там сапраўдная проста катавальня была зробленая, з людзей здзекваліся, запіхвалі там па 60 чалавек у камеру. Не кормили, так не давали питной воды, ці один бохан хлеба на гэтыя дзясяткі людзей, што сядзелі ў камеры. І, уласна, можна смела, напэўна, сцвярджаць пра тое, што гэтае катаванне людзей, у тым ліку і на Акрэсціны, сталіся такой кропкай невяртання, з якой людзі пачалі масава выходзіць на пратэсты, патрабаваць усё ж такі перавыбараў, вызвалення палітзняволеных, ну і канца гэтага гвалту, які чыняць сілавікі ў Беларусі. Літаральна учора наш тэлеканал паведамляў пра смерць чарговага вязня на Акрэсціна, прытым гэта адбылося зусім нядаўна. Гэта не гаворка пра нейкія першыя дні пасля так званых выбараў, гаворка пра канец верасня. Памёр спадар Дзяніс, яго прывезлі ў шпіталь са шматлікімі пераломамі, з адкрытай чэрапна-мазгавой траўмай. І ў следчым камітэце, замест таго, каб завесці крымінальную справу па факце смерці, па сутнасці з прыкметамі гвалту, заявілі, што проста вязень упаў з другога ярусу нараў на падлогу і таму памёр. Ну, уласна, калі казаць пра крымінальныя справы, то яшчэ ніводны выпадак не быў расследаваны што да катаванняў і збіцця мапаўцамі, міліцыянтамі мірных жыхароў. Ну, а цяпер спадарства паразмаўляем з нашай журналісткай Марыяй Арцыбашавай, якая працуе цяпер у Менску, сочыць за пратэстам, і яна, як паведаміла нам, была сведкам затрыманняў. Марыя, прывітанне, распавядзі, калі ласка, што ты бачыла? Так, яшчэ раз прывітанне. Цяпер я знаходжуся на выезд на праспект Дзяржынскага з плошчы Мяснікова. Сюды сагналі вельмі шмат тэхнікі, перакрылі дарогу з боку Нямігі. Таксама стаяць
могу полічыць некалькі аўтобусаў, таксама военных машинаў, шмат АМАПу з аўтаматамі бегае, таксама са шчытамі, шыхтуюцца і чакаюць хіба калону, якая рухаецца з боку Нямігі. Таму што вось там акурат цяпер знаходзіцца наша аператарка, не можа выехаць, і вось яна тэлефанавала літаральна хвілін 10 таму, казала пра тое, што па Нямізе рухаецца вялікая калона, прыкладна ў гэты бок. Бок фактычна людзей, якія апынуліся на Нямізе, не здолелі далучыцца да асноўнага маршу, так вось акружылі ў раёне Стэлы, Нямігі і фактычна яны не могуць цяпер выбрацца. Ці так выглядае сітуацыя? Ці правільна я зразумела цябе? Так, менавіта так. Спрабуюць адрэзаць гэтую частку калоны, не даюць далучыцца да асноўнай калоны, якая рухаецца ў бок Пушкінскай, як я ведаю. І вось ім, не даюць прайсці ніякімі шляхамі ў гэты бок. Я так разумею, як па маршруце да Акрэсціна, як было запланавана. Ты казала, што сілавікі з аўтаматамі, ёсць спецтэхніка. А як яны паводзяцца, як паводзіць сябе АМАП з пратэстоўцамі? Ці ўжывае сілу, ці затрыманне адбываецца больш спакойна? Я б не сказала, што больш спакойна, хутчэй яны больш агрэсіўныя з кожным разам. Як і сёння мы ўжо маглі заўважыць, як і нават і размаўляючы вось цяпер, калі я праходзіла, калі яны шахтаваліся вакол мяне, калі я праходзіла і запытвалася, ці магу я прайсці, гэта былі досыць грубага кшталту адказы, але прапусцілі, і покуль людзі нават спрабуюць прайсці праз іх, але выглядае так, што нікога не пускаюць. Ну так, мы атрымлівалі паведамленне пра тое, што людзі спрабавалі неяк прарваць каля Стэлы кардон сілавіку, але ўсё ж такі прыйшло падмацаванне і нічога не атрымалася. А ці рэагуюць сілавікі на нешта канкрэтна, на сімволіку, не ведаю, на плакаты, ці затрымліваюць, неважна, ўсіх без разбору? Пакуль я такога кшталту затрымання не бачыла, адзінае кажу, яны проста ставяцца вельмі агрэсіўна нават да звычайнага народу, без якой-небудзь сімволікі ці плакатаў, то натуральна сімволіка на іх як чырвоная ануша для бука, хутчэй гэта так выглядае. Таму што тыя затрыманні, якія я бачыла ўжо да гэтага, могуць толькі пацвердзіць мае словы. Ну вось 57-й дзень нацыянальнага супраціву і ўвесь час гэтыя амонаўцы на вуліцы, што праўда не зусім зразумела зараз чыста юрыдычнага, як яны што падпарадковваюцца, бо Лукашэнку за легітымнага прэзідэнту не вызнаюць, а значыць усю ягоную вертыкаль. Марыя, а ці вось бачна па іх, што яны ўсё ж такі вось такая, што яны агрэсіўныя, што яны ўсё ж такі таксама стомленыя, бо яны кожныя свае выходныя праводзяць у гэтых аўтобусах, у гэтай беганіне, в гэтым бегу па горадзе, і, напэўна, не бачацца ні з сем'ямі, ні з роднымі, нармальна адпачыць не могуць, вот толькі сядзяць там і маскі свае апранаюць. Так, бачна, натуральна бачна, што яны стомленыя. Я думаю, і агрэсія з-за гэтай стомы у іх збольшага праяўляецца, таму што наўрад ці чалавек, які нармальна адпачывае, нармальна спіць і бачыцца сваімі роднымі і блізкімі людзьмі, будзе настолькі агрэсіўным. Хаця тут ужо не прыходзіцца, канешне, толькі здагадкі. Дзякуй вялікі, Марыя Арцыбашева. Але людзі ідуць, праходзяць, не баяцца, тут па аднаму чалавеку нават крычаць у бок АМАПу, і сабакі крычаць, і «Жыве Беларусь» крычаць з гаўцоў, таксама назіраючы гэтую вось карціну перакрыцця дарогі, і все чакаюць, усе стаяць, усе назіраюць, фотографуюць і сыходзяць. Я не бачу, каб нехта тут збягаў, убачыўшы такую колькасць АМАПу. Страху все менш і менш. Дзякуй. Марыя Арцыбашева была з Менску, і яна назірала за тым, што адбываецца ля праспекту Дзяржынскага. Нагадаю гаспадарства, што асноўная калона, там дзе больш за 100 000 чалавек рухаецца па вуліцах Кальварыская, таксама ўжо звярнула на праспект Жукава ў накірунку ізалятара на Акрэсціна. Але ёсць таксама яшчэ адна меншая калона, якая рухаецца вуліцай Нямігай, значыцца далей таксама мае пайсці праспектам Дзяржынскага. Ну вось 57-й
дзень, то, што мы гаварылі, міліцыянты на вуліцах нічога не могуць. Нават афіцыйны так званы МУС скардзіўся на тое, што ім прыходзяць там паведамленні ад жонак міліцыянтаў, што родзічы, так званыя сябры ад іх адварочваюцца. Но пытанне, вось, это ж усё, па сутнасці, праз аднаго чалавека, які проста не хоча мірыцца з вынікам выбараў, з тым, што ўся сістэма, якую ён будаваў 26 гадоў, што яна нікому тут не патрэбная, акрамя яго самога і ягоных прыслужнікаў. І вось яны дзеля гэтага аднаго чалавека, які купаецца ў люксусе, па сутнасці, служаць. Ну так, і натуральна, што гэты чалавек не хоча прызнаваць сваёй паразы, і нават не гледзячы на тое, што міжнародная супольнасць пакрысе пачала не прызнаваць легітымным Александра Лукашэнку, санкцыю і развяз, і асобныя краіны Еўропы, і Канада. І спадарства, што да Акрэсціна, вернемся так, да канцавой кропкі прызначанай пратэсту, то там, паводле паведамленняў, сілавікі ўжо заехалі на тэрыторыю у аўтобусах, то бок, магчыма, там таксама будуць затрыманні і будзе небяспечна. З намі на сувязі цяпер знаходзіцца Кацярына Андрэева, якая працуе ў Менску. Каця, прывітанне, распавядзі, калі ласка, дзе ты знаходзішся і што назіраеш? Вітаю, колеги, вітаю наших глядачоў. Літаральна хвіліну таму знаходзілася на праспекце Пушкіна, дзе шматтысячны натоўп, цяпер ідзе 6. План такі, далей павярнуць да праспекта Дзяржынскага і ўсё, што спрабаваць дайсці да Акрэсціна. Ну, прынамсі, людзі маюць такі намеры, пра гэта яны нам сказалі. Цяпер, можна сказаць, што сілавікі ніяк сваю прысутнасць не показваюць, і калі на пачатку там былі і вадамёты на праспекце Машэрава, і стаялі амапаўцы у поўнай экіпіроўцы, людзям даводзілася хавацца ў пад'ездзе ад іх, пачыналі бегаць, я так разумею, пужаць іх, але нягледзячы на гэта ўсё сабраліся, і не адной, а нават 2 калонамі з розных бакоў дайшлі да метро Пушкінская, дзе каля народнага мемарыялу Тарайкоўскага яны павярнулі на праспект Пушкіна і цяпер працягваюць 6. Настрой вельмі такі прыўзняты. Людзі кажуць, што не баяцца выходзіць далей і збіраюцца працягваць удзельнічаць у мірных дэманстрацыях не толькі ў нядзелю, ну, але нядзеля такое для іх свята. І яны гэта ўспрымаюць, канешне, як такі выхад эмоцыяў пасля зацішша на тыдні. Кацярына, я так разумею, што па шляху калоны, вось калі гэта шматтысячны натоўп рухаецца вуліцамі гораду, то міліцыянты ў гэты момант, калі ўжо ўсе людзі сабраліся, яны не спрабуюць разагнаць, не спрабуюць нікога затрымаць. З таго, што бачылі мы на нашым участку працы, яны не спрабавалі разганяць людзей менавіта, калі калона пачала рухацца. Калі толькі збіраліся, то так, былі вадамёты, нават трошкі газу па нашых адчуваннях таксама яны пусцілі, але гэта ўсё прыпынілася, калі людзі пачалі рух, калі калона пачала рух, ўсё ж можна сказаць, што пакуль не наважваюцца яны чапаць шматтысячную калону. Рухаюцца людзі ў бок да Акрэсціна, і вось тут у нас было паведамленне з інтэрнэту, што акурат туды заязджаюць сілавікі на тэрыторыю. 10 аўтобусаў за мапам, і ў частцы з іх дакладна бачылі сілавікоў. Аднак, Кацярына, я так разумею, што людзі ўсё адно хочуць дайсці менавіта да гэтага цэнтру ізаляцыі правапарушальнікаў. Ніхто не збочвае ні на якія іншыя маршруты. Так, людзі ідуць вельмі так мэтанакіравана. Мы пагаварылі з людзьмі, яны кажуць, што ўспрымаюць праблему палітвязняў вельмі блізка да сэрца, вельмі асабіста. Нават калі іхныя родныя не пацярпелі за апошнія 2 месяцы, то яны не могуць заставацца абыякавымі, ўсё ж плануюць запатрабаваць вызвалення палітвязняў сёння каля Акрэсціна. Будем працаваць на месцы, паглядзім, ці гэта ўдасца. Дзякуй вялікі. Кацярына Андрэева была з намі на сувязі з Менску, а канкрэтна з гэтага велізарнага маршу вызвалення палітвязняў, які набліжаецца ў раён ізалятара на Акрэсціна. Калона яшчэ ідзе зараз праспектам Жукава, потым паводле маршруту, наколькі я памятаю, Менск трэба звярнуць усё ж такі на праспект Дзяржынскага, і тады можна падысці да гэтага ізалятару. Так, сілавікі спрабуюць, дарэчы, перакрыць праспект Дзяржынскага, з'яўляецца такая інфармацыя, але, прынамсі, тая частка, пра якую нам распавядала Марыя Арцыбашева, што на Нямезе часткова заблакавалі людзей, паводле апошняй інфармацыі, ўсё ж такі гэтая калона таксама рушыла на Акрэсціна,
просто з боку нямігі, з іншого боку, з іншої сторони. Ну так, вось тое, што мы гаварылі таксама з Кацярынай, абмяркоўвалі тое, што калі людзі збіраюцца разам, калі людзей хоць трошкі вось больш, калі іх нават некалькі вось так тысячаў, а адначасова там яшчэ ідзе больш за 100 тысячаў, то яны не адважваюцца, яны адважваюцца толькі недзе там з краю кагосьці ціха, ўціхую, у масы, затрымаць з перцавым балончыкам, з аўтаматам у руках, а проста адэкватна яны рэагаваць не ўмеюць, што таксама сведчыць аб іхнім, скажам так, і маральным духу, і аб стане, і аб статусе, што яны таксама разумеюць сваю, па сутнасці, бандыцкую сутнасць. Ну вось, і пра праспект Дзяржынскага, што за плошчай Багушевіча на праспекце Дзяржынскага стаіць рубеж, і ўсё ж такі сілавікі намагаюцца не прапусціць гэтую калону, ну, магчыма, пратэстоўцы здолеюць знайсці нейкі іншы шлях. Яны ўжо прызвычаіліся рэагаваць па сітуацыі, абыходзяць гэтыя кардоны сілавікоў. Так, сапраўды, шаноўнае гаспадарства, бачым, нагадаем, што сёння ўжо 57-й дзень нацыянальнага супраціву. Людзі нястомна ўсё адно выходзяць на вуліцы, нягледзячы на затрыманні, нягледзячы на рэпрэсіі, на страшныя паведамленні пра смерці затрыманых. Літаральна вось учора наш тэлеканал даведаўся, што чарговы вязень, чалавек з Акрэсціна, вось акурат куды рухаецца гэтая калона, памёр. Яго даставілі ў шпіталь напрыканцы верасня. Гэта не гаворка пра падзеі першы дзён пасля выбараў, а напрыканцы верасня даставілі спадара Дзяніса ў шпіталь са шматлікімі пераломамі, з адкрытай чэрапна-мазгавой траўмай. А следчы камітэт заявіў, што чалавека ніхто не біў, проста што ён сам упаў з другога ярусу нараў на Акрэсціна, гэтага ложку турэмнага. Спадарства, і аб пратэстах яшчэ некалькі словаў. На скрыжаванні з вуліцай Адаеўскага, там таксама частка калоны рушыла, яны станавіліся ў шчэпку, і вось уласна гэта перашкаджала крыху руху аўтатранспарта. Адзін з маладзёнаў, адзін з хлопцаў вырашыў рэгуляваць рух самастойна для тых аўтамабіляў, якія разварочваліся. Яшчэ раз падкрэслівае, наколькі ўсё ж такі беларусы самаарганізаваныя. Наколькі самаарганізаваныя, наколькі яны любяць таксама закон, парадак, каб гэта ўсё, так бы мовіць, можа, выражуся, не вельмі не ведаю, як людзі гэта ўспрымуць. Гэта ўсё ў нашай крыві, гэта ментальнасць, наш народ еўрапейскі, спакойны, дэмакратычны і законапаслухмяны. І ўсё, што нам не хапае для нармальнага развіцця, гэта каб мы самыя вырашалі сваю долю дэмакратычным шляхам, каб мы самыя без умяшання вонкавага маглі з усім разбірацца. Гэта тое, чаго нас пазбаўляе цяпер Лукашенка, нелегітымны прэзідэнт, якога ніхто не выбіраў, які сам сябе прызначыў, самазванец па сутнасці. І таксама бачым, што, як мы гаварылі, сілавікі не адважваюцца затрымоўваць, ісці ў наступ, калі людзей вельмі шмат. Аднак, на жаль, там, дзе людзей нямнога, ўсё ж такі яны вось так выхопліваюць і затрымоўваюць. Зараз можам таксама паказаць спадарства вашай увазе неўзабаве відэа з падгандлёвага цэнтру Плаза, дзе ўсё ж такі прадстаўнікі гэтак званых праваахоўных органаў затрымоўвалі грамадзянаў. Гаспадарства, бачым, што затрымоўваюць людзей, якія не чыняць супраціву сілавікам, і нават тых людзей, якія вось маладзёны шоу з нацыянальным сцягам
не чыніў ніякага супраціву, і тут жа ж вось гэты чалавек у шлеме, які незаконна яго затрымоўвае, яшчэ б'е яго па галаве. Таму гаспадарства яшчэ на вельмі важная заўвага заўсёды, калі вось ёсць гэтыя масавыя акцыі пратэсту, каб калі людзі будуць ужо разыходзіцца па дамах, не раз пра гэта папярэджвалі таксама і іншыя эксперты, што ўсё ж такі трэба разыходзіцца такімі групамі, каб трымацца адно аднаго, не даваць адно аднаго ў крыўду. Таксама зараз другая хваля коронавірусу, варта насіць маскі для таго, каб забяспечваць сябе уласна ад небяспечнай хваробы, а таксама зрэшты і ад непатрэбных вось гэтых відэаздымкаў з боку сілавікоў, калі яны там ходзяць, тыкаюць сваімі камерамі ў твар, самыя прытым прыкрываючыся пастаянна маскамі, тыкаюць у твар сумленным грамадзянам камерамі. Таму варта ўсё ж такі насіць на сабе гэтую маску. Ну, гаспадарства, ты ўжо, Вітаўт, адзначыў пра тое, з якой асаблівай жорсткасцю сілавікі аднесліся да мірнага пратэстоўца, але хачу адзначыць, што людзі гэтага не прабачаюць, людзі памятаюць. Вось, уласна, адзін з такіх прыкладаў, калі пратэстоўцы праходзілі міма станцыі метро Пушкінскай, яны скандавалі Тарайкоўскі, Александр Тарайкоўскі. Гэта быў першы загінулы падчас пратэстаў у Беларусі. З яго стрэлілі огнестрэльнай зброі, хаця сілавікі гэта намагаліся зняпраўдзіць. І там знаходзіцца такі сапраўдны народны мемарыял, да якога людзі прыносяць кветкі і знічы. Мы памятаем, грамадзяне Беларусі, усе беларусы памятаюць пра тыя ахвяры, якія уласна панёс наш народ у змаганні з гэтым рэжымам узурпацыі ўлады з боку Лукашэнкі. І памятаем усю гэтую дзікасць, якую твораць сілавікі з дня на дзень, але таксама гэтую дзікасць бачаць між іншым і за мяжою, таму што, напрыклад, гэтак званае МЗС Беларусі, якое выганяе ўсіх не толькі замежных журналістаў, але зараз вось яны заявілі, што патрабуюць, яны адклікаюць амбасадараў Беларусі з Вільні і Варшавы, і тое самае прапаноўваюць нібыта боку Літвы і Польшчы. Таксама заявілі, што вось у МЗС Беларусі ёсць прапанова, каб Польшча і Літва ледзьве не ўдвая скарацілі дыпламатычнае прадстаўніцтва ў Беларусі. А між тым ведаем, што менавіта найбольш з гэтага пацерпяць беларускія грамадзяне, бо беларусы робяць сабе вось гэтыя шэнгенскія візы, і на першым месцы па выдачы гэта Польшча, потым Літва акурат ідзе. Так, але Літва ўжо выказалася супраць такіх прапановаў з беларускага боку. Польшча, зрэшты, таксама, аднак у МЗС заявілі, што гэта цытата прапановы, але яны абавязковыя для выканання. Гэта увогуле такі стыль нейкі, узгадваецца вось гэты культавы фільм «Хросны бацька», прапанова, якую вы не зможаце адмовіць, то бок абсолютна такое захаванне мафійнае, захаванне такое, як ад злачынцаў. І гаспадарства, мой калега Александр Папко паразмаўляў з экспертам Андрэем Елісеевым, уласна, даследчага цэнтру ІСТ, пра гэтыя паводзіны беларускага МЗС, увогуле пра ўсю гэтую сітуацыю з дыпламатамі Польшчы і Літвы. Давайте паслухаем экспертнае меркаванне. Добрый день, Андрей. Только что стало вядома, что Менск загадаў у 2 разы і нават больш, чым 2 разы ў выпадку Польшчы скараціць штат беларускіх дыпламатычных прадстаўніцтваў. У мінулым годзе беларусам выдалі ўсяго краіны Еўрапейскага звязу 640 тысячаў шэнгенскіх візаў. З гэтай лічбы роўна 2/3, роўна 70% выдалі акурат дыпламатычныя прадстаўніцтвы Польшчы і Літвы. Што адбудзецца цяпер, як дадзенае абмежаванне дыпламатычнае, уведзенае Менскам, адаб'ецца на колькасці выдадзеных шэнгенскіх візаў? Вядома, скарачэнне дыпламатычнага штату адаб'ецца і на працы консульскіх установаў, таму атрыманне візаў будзе цяжэйшым, і сёлета будзе рэкордны год па скарачэнні колькасці шэнгенскіх візаў з-за каранавіруснай эпідэміі, з-за дыпламатычнага канфлікту. Цяпер заместа 600 тысяч, добра, калі палова з гэтай сумы прыйдзецца на 2020 год. Скажыце, калі ласка, ці Менск здольны разарваць дыпламатычныя стасункі з еўрапейскім звязам, так як гэта напісана ў заяве Міністэрства замежных спраў Беларусі? Гэта вельмі кардынальны крок, гэта фактычна самы радыкальны мірны крок у двухбаковых адносінах. Ён малаверагодны, але я яго не выключаю, бо
Мы бачым, што беларускія ўлады гуляюць не на дээскалацыю канфлікта, а ўвесь час падвышаюць стаўкі. Але гэта надзвычай кардынальны крок. Хутчэй адбудзецца сітуацыя, як з амерыканскім прадстаўніцтвам у 2008 годзе, калі было паменшаны дыпламатычны ранг і замест амбасадараў краіны прадстаўлялі часовыя павераныя, ну і быў скарочаны дыпламатычны штаб. Заява міністэрства замежных справаў вельмі персанальная, складваецца ўражанне, што вось пісаў яе адзін чалавек. Хто можа быць аўтарам гэтага тэксту? Як вы ўвогуле пракаментуеце гэтую заяву? Сама заява мае даволі хамскія звароты. Яе мог пісаць прэс-сакратар МЗС Спадар Глас. Там сярод іншага, апрача пагрозаў да ЕС, ёсць і нейкі шантаж у дачыненні да правовай свабоды беларусаў, бо гаворыцца, звяртаючыся да еўрапейскіх дыпламатаў, што не майце ілюзій, гэта непазбежна даб'ецца на беларускіх грамадзянах. Ну, я лічу, што такія фармулёўкі таксама недапушчальныя з боку беларускага МЗС. І наколькі санкцыі супраць 40 чалавек здольныя ўсадзіць Александра Лукашэнку за стол перамоваў? Нагадаю, што Эммануэль Макрон, каментуючы ўвядзенне санкцыяў супраць чыноўнікаў, адказных за фальсіфікацыю выбараў і гвалт супраць беларускіх грамадзянаў, казаў, што пакуль што колькасць чыноўнікаў абмежаваная, сярод іх няма Александра Лукашэнкі, і гэта ўсё робіцца дзеля таго, каб Александр Лукашенко сеў за стол перамоваў аб перадачы ўлады, і гэтыя перамовы маюць быць арганізаваныя АБСЕ. Дык вось, ці гэтыя санкцыі еўрапейскага звязу, якія былі прынятыя сёння ўначы, прымусіць Александра Лукашэнку сесці за стол перамоваў? Канешне, не. Самі сабой гэтыя санкцыі не прымусяць яго не тое, што сесці за стол перамовы, а нават і дамаўляцца пра здачу ўлады, а нават вызваліць палітычных зняволеных. Гэта зусім малое кола людзей. Я нагадаю, што ў 2012 годзе на піке санкцый у чорным спісе было больш за 240 асобаў і было больш за 30 кампаній, афіліяваных з блізкімі да Лукашэнкі асобамі. Таму гэтыя 40 чалавек, большасць з якіх ужо былі неаднаразова пад еўрапейскімі санкцыямі, гэта смешна. І калі еўразвяз сапраўды лічыць, што такім чынам ён прымусіць Лукашэнка да чагосьці, то гэта вельмі наіўна. І апошняе пытанне на сёння. Як вы прагназуеце, чым завершыцца гэты дыпламатычны канфлікт, якая будзе ягоная фінальная кропка? Гэты канфлікт фактычна з'яўляецца працягам унутры палітычнага крызісу. І гэта будзе залежаць ад таго, як будуць развівацца, власна, падзеі ў самой Беларусі і наколькі часу гэта зойме. Гэта можа заняць яшчэ і месяцы, і, мабыць, нават гады. Таму казаць пра нейкую фінальную кропку, калі яна можа быць, вельмі складана. Але далейшае пагаршэнне дыпламатычных адносінаў з еўразвязам і Украінай вельмі верагоднае. Яно назіраецца сёння, і эскалацыя можа ісці далей. І я дадам яшчэ одно пытанне. Разрыў дыпламатычных адносінаў, што ён азначае ў такім практычным плане для беларускіх грамадзянаў? Калі консульствы Літвы і Польшчы, напрыклад, альбо іншых еўрапейскіх краінаў спыняць сваю працу, дзе беларусы будуць атрымліваць візы, каб ездзіць на працу і да сваякоў у еўрапейскі звяз? Калі раптам спыняць працу консульствы Літвы і Польшчы, якія выдаюць абсалютную большасць шенгенскіх візаў, вядома, гэта надзвычай цяжэйшым зробіць атрыманне візы для беларусаў. Яны будуць вымушаны часткова звяртацца да іншых краінаў Шенгена, якія маюць консульствы, ці ехаць у, скажем, суседнюю краіну, каб падаваць на візу там. То бок гэта працэдура атрымання візы і так ёсць вельмі цяжкая для беларускіх грамадзянаў. Яна стане яшчэ цяжэйшай, і, канешне, гэта вельмі абмежуе мабільнасць беларусаў. Дзякуй вялікі. Гаспадарства, мы працягваем сачыць за
тым, як праходзіць сённяшні марш у Беларусі, у розных гарадах Беларусі. У Менску, прынамсі, з'явілася інфармацыя пра тое, што станцыя метро, плошча Перамогі, плошча Куба-Коласа, некаторыя выхады на станцыі метро, плошча Леніна ўжо адчыненыя, але пры гэтым зачынілі Грушаўку і Міхалова. Нагадаю, што менавіта гэтая станцыя метро знаходзіцца бліжэй да Акрэсціна, да ізалятара, куды збіраюцца патрапіць пратэстоўцы. Незважаючы, тым не менш, на кардоны сілавікоў, на ўсякія спробы перашкодзіць туды патрапіць на затрыманне. На дадзены момант да Акрэсціна набліжаецца аж на 2 калоны. Вось адна рушыць ад Кальварыйскай праз Пушкінскую, а іншая развярнулася і з боку Нямігі таксама рушыць да Акрэсціна. Людзей, паводле назіранняў нашых карэспандэнтаў, абсалютна не меней, чым у мінулыя нядзелі, абсалютна не меней, чым у мінулыя разы. Гэта зноў-такі больш за 100 тысячаў удзельнікаў, і гэта гаворка толькі пра асноўную калону, якая рухалася вуліцамі Кальварыйская, потым праспектам Жукава. Яшчэ асобна калона меншая ідзе вуліцай Нямігай, таксама у бок ізалятару на Акрэсціна. Спадарства таксама заглядаю у свет тэлеграм-каналаў і бачу паведамленне ў тэлеграм-канале «Нехта». Вось там у горадні сёння затрымоўвалі брутальна дзяўчыну, якая з выгляду падобна была на непоўнагадовую, і вось цяпер ёсць падрабязнасці, што дзяўчыне, якую проста валаклі па зямлі, а мапаўцы ўсяго толькі 13 гадоў. І яе вось 13-гадовую дзяўчыну прыехалі да РУС забіраць, прыехала маці. Ну, дарэчы, былі ўжо выпадкі, калі затрымлівалі непоўнагадовых дзяцей, фактычна так, і утрымлівалі на Акрэсціна ў тым ліку. Ну, а сёння звестак па затрыманых, прынамсі праваабарончы цэнтр «Вясна» мае 44 прозвішчы ў сваім спісе. Затрыманых, вядома, больш, і дакладную інфармацыю, за дакладнай інфармацыяй мы будзем сачыць. Вось гэта яшчэ раз, здаецца, ўжо нічога не здзівіць у Беларусі, аднак усё роўна кожны раз, я думаю, кожны нармальны чалавек не можа зразумець, як можна людзей, якія не супраціўляюцца, не робяць нічога супрацьзаконнага, нічога ненармальнага, вось так да іх ставіцца, тым больш да дзіцяці, калі нават відавочна для ўсіх, што гэта дзіця, і толькі для вось гэтых амапаўцаў у чорным у масках гэта невідавочна, яны себе паводзяць вельмі груба. Гэта яшчэ раз сведчыць, што па сутнасці вось гэтыя людзі ў чорным, яны як бы абсалютна не ўпісваюцца ў кантэкст беларускага грамадства. Вось мы разважалі пра тое, што людзі вельмі законапаслухмяныя, вельмі зарганізаваныя, дэмакратычныя, еўрапейскія. Так, дарэчы, яшчэ адну рэмарку на гэты конт, што наперадзе калоны цяпер едуць каля 20 раварыстаў, яны пад'язджаюць на некалькі сотняў метраў наперад, каб падказаць кіроўцам, у які бок звярнуць, каб не патрапіць папросту ў калону. Так, бо гэта Беларусь, гэта наша краіна, і натуральна, што беларусы дбаюць пра самых сябе, дбаюць пра тое, каб быў парадак. Бачым, вось гэтыя больш як 100-тысячныя маршы кожную нядзелю, няспынна, нястомна, і не мае ані смецця пасля. Гэта ўвогуле унікальна, нідзе ў свеце такога няма. Адзіныя беспарадкі, якія чыняць, гэта чыняць уласна людзі ў чорным, гэтыя сілавікі, правакатары, абсалютна, як бачым, пазбаўленыя нейкіх маральных тармазоў, абсалютна нейкая вось такая маргінальная частка беларускага грамадства, якая дадзеным гістным рэжымам Лукашэнкі проста прывілеяваная. Яна мае вось гэты прывілей недатыкальнасці, яны могуць рабіць, што хочуць, ім плацяць вялікія грошы, і яны за свайго гаспадара гатовыя, вось як верныя сабакі, прабачце за гэта параўнанне, але само насоўваецца, проста адпрацоўваць вось тое, што ім даюць. Ну і працягваецца затрыманне ў Бабруйску. Затрымалі журналістаў Марыну Маўчанаву, Алесю Лацінскую, Дзяніса Носава, Юрыя Камісарава. Таксама вядома было, што ў Менску фотакарэспандэнтку Дар'ю Сапраніцкую затрымалі і карэспандэнта партала «Анлайнер». Нашым калегам таксама перашкаджаюць, як бачым, працаваць, збіраць праўдзівую інфармацыю, аб'ектыўную інфармацыю. Ну, уласна, не зацікаўленыя ўлады дзеля таго, каб аб'ектыўная інфармацыя даходзіла да гледача. Бачым, што ад самага пачатку увогуле сёлета ўсё, што не робіць улада, ўсё ім ідзе на шкоду. Лукашенко не хацеў спачатку ўводзіць ніякіх абмежаванняў у сувязі з каронавірусам.
Вось абсолютно, як казалі эксперты, гэта было, скажем так, ну, незразумелая была пазіцыя, асабліва на фоне суседзяў краінаў, дзе людзі урады дбалі пра здароўе, і гэта ўсё вядома, былі розныя канцэпцыі, як можна змагацца з COVID-19, аднак гаворка нават не ў канцэпцыях, а ў самым падыходзе, як Лукашенко па-хамску таксама ставіўся да здароўя людзей, каментаваў смерці беларусаў і далей, вось таксама затрыманні пастаянныя, пастаянны прэсінг, здаецца, ўжо ўсе палітычныя лідары альбо ў турме, альбо за мяжой. І што? І нічога, ўсё роўна бачым, што людзі выходзяць, людзі патрабуюць, людзі заяўляюць, што гэта яны гаспадары на сваёй зямлі, і ўсё, што ўлада не робіць, усё ім ідзе толькі на шкоду. Гаспадарства, калона ўжо падышла да вуліцы Акрэсіна, што, праўда, пакуль валанцёры не падпускаюць людзей бліжэй, чым 500 метраў, як нам атрымалася даведацца раней. Туды заехалі каля 10 аўтобусаў, у некаторых з іх бачылі амапаўцаў, таму гэта можа быць небяспечна, але за падзеі сочыць. За падзеямі сочыць Марыя Арцыбашева, якая з намі на сувязі са сталіцы. Марыя, распавядзі, калі ласка, што адбываецца каля цябе недалёка ад ізалятараў? Так, колонна, якая рухалася ў бок Пушкінскай, ужо дабралася да праспекту Дзяржынскага і паварочвае ідзе па ім у бок Акрэсіна. Людзі скандуюць «Веры можем, пераможам», «Не забудем, не простим», «Выпускай» таксама і «Уходи». Гэта тое, што я зараз цяпер назіраю і чую. Вельмі шмат плакатаў, вельмі шмат сцягоў, якія ўжо зрабілі свае раёны. Вось, то бок не просто чырвона-белыя сцягі, а ўжо сцягі раёнаў канкрэтна. Вось каля мяне цяпер праходзіць каменная горка, таксама бачыла нават і Серова. Ну, вось такія навіны на цяперашні момант. Людзей вельмі шмат. А як паводзяцца сілавікі? Рэагуюць на гэта натоўп неяк ці схаваліся? Сілавікоў пакуль тут цяпер вось на дадзены момант не бачна. Простыя машыны катаюцца, рух не перакрыты, едуць машыны, гудуць, падтрымліваючы натоўп. Марыя, сілавікоў цяпер не назіраецца. А калі я правільна разумею, то гэта тая самая калона, якая рушыла з Кальварыйскай праз Пушкінскую, вось гэта тая ўсё ж такі цяпер дайшла да Акрэсціна. Менавіта тая. Бо яшчэ некаторая частка рушыла з людзьмі. Невядома, што з гэтымі людзьмі, так? Так, пакуль інфармацыі адтуль няма, і, на жаль, знаёмых цяпер там не знаходзіцца, таму нават не маю магчымасці патэлефанаваць і запытацца. Зразумела. Прынамсі, яна не рушыла, як яны планавалі па Дзяржынскага, таму ачапленне гэтае пастаяла, і па выніку тэхніка з амапам раз'ехаліся. Дзякуй вялікі. Марыя Арцыбашева недалёка ад ізалятару на Акрэсціна знаходзіцца, туды ўжо падышлі першыя людзі з гэтай велізарнай калоны, якая рухалася Кальварыйскай праспектам Жукава. І спадарства будзем абавязкова сачыць за тым, што адбываецца пад ізалятарам на Акрэсціна. Дзякуй, Марыя, яшчэ раз за гэтае сведчанне. Сапраўды, Акрэсціна – гэта сімвал катаванняў, сімвал здзекаў з грамадзянаў Беларусі. Менавіта праз гэты ізалятар прайшлі тысячы людзей. І былі сведчанні пра катаванні, былі сведчанні пра тое, што больш як 60 чалавек у камеру на 12 максімум там утрымоўваліся, былі сведчанні пра тое, што не кармілі на працягу 3 дзён. Нават акрамя ежы і вады не давалі. Укладвалі тварам у падлогу. Нагадаю гаспадарства, што ў камітэце па правах чалавека ААН ёсць 450 выпадкаў, задакументаваных выпадкаў катавання. І гэта гаворка толькі пра сітуацыі, дзе мы ведаем імя і прозвішча, дзе людзі не пабаяліся пайсці і распавесці лекарам, што было і як, каб яны гэта ўсё ўдакументавалі, дзе зноў-такі не было гэтага бар'еру страху. А колькі яшчэ людзей зазналі на сабе катаванні, якія баяцца гаварыць пра многія рэчы. Памятаем таксама са сведчанняў, некаторыя людзі прызнаваліся, што міліцыянты гвалцілі затрыманых дубінкамі. І, напэўна, проста цяжка ўявіць, колькі людзей праз гэтыя ўсе здзекі прайшло, колькі проста не хоча пра гэта гаварыць,
гаварыць пра гэтыя ўсе асабістыя траўмы. І гаспадарства цяпер вось пытанне для ўсіх беларусаў, што рабіць у сітуацыі з усёй гэтай сістэмай, з усімі гэтымі людзьмі, патрабаванне пратэстоўцаў, што ўсе павінны быць пакараныя. Гэты лозунг «Трыбунал», які мы чуем кожную нядзелю, сёння таксама гучаў. Так, ну і спадарства, пратэстоўцы сёння спелі «Магутны Божа», і мы маем гэтыя кадры і прадэманструем вам. Бачым, гэта незвычайны такі флэшмоб. Спевакі апрануліся ў маскі, белыя, чырвоныя і белыя балаклавы, нават не маскі, у колеры нацыянальнага сцягу. Таксама атрымалі расцяжку 127 артыкул крымінальнага кодексу геноцид. І вось такі нетыповы быў флэшмоб. Спадарства між тым флэшмоб флэшмобам, аднак варта ўсё ж такі апранаць маскі. Пра гэта вось гаварыў лекар у студыі «Белсат». На тыдні была перадача, і лекар у эфіры заяўляў, што зноў ідзе другая хваля каронавірусу, таму варта дбаць пра гэтыя вось сродкі, мінімальныя сродкі асабістай аховы ад небяспечных хваробаў. Ну, хто заўжды дбае пра маскі і балаклавы, дык гэта сілавікі, але з іншых прычынаў, не з прычыны перадусім эпідэміялагічнай, а для таго, каб схаваць свае твары, бо яны чыняць сапраўдныя злачынствы. І вось вядома, што ў Мазыры акурат такі чалавек у масцы, у форме, падобнай да міліцэйскай, затрымаў мужчыну на дзіцячай пляцоўцы, бо мужчына дастаў сцяг. Натуральна, што людзі спрабавалі адбіць яго, але не здолелі. Нядаўна таксама зноў-такі распавядалі сябры з Менску, якую яны назіралі сцэну на дзіцячай пляцоўцы, калі быў там маленькі хлопчык і маленькая дзяўчынка, і маленькі хлопчык нечакана чамусьці рукамі проста закрыў сабе твар, а дзяўчынка у адказ сказала: «Что ты делаешь? Ты что, милиционер, что ли?» Вось, то бок ужо нават у дзетак ёсць вось гэтая асацыяцыя, што калі чалавек скрывае свой твар, то гэта чалавек з гэтых вось дзяржаўных органаў, гэтых вось сілавых структураў. Так, у дзяцей ўжо асацыююцца міліцыянты, на жаль, не з людзьмі, якія ахоўваюць правапарадак, а акурат з тымі людзьмі, якія чыняць злачынства. І таксама памятаем, што дзеці таксама на дзіцячых пляцоўках выкрыквалі палітычныя лозунгі. Так, чутно было і Лукашенко Ваўтазак. Напэўна, не заангажаваных у палітыку ў Беларусі амаль не засталося. Нават дзеці ўжо далучаюцца ў нейкім такім сэнсе да пратэстаў, хаця яны, натуральна, не ўсведамляюць цалкам таго, што адбываецца ў краіне. Ну, гэта сведчыць пра тое, што адбываецца ў дамах, у сем'ях, што ўсё ж такі велізарная доля грамадзянаў жыве вось гэтай палітычнай павесткай, і грамадзяне, бацькі, яны проста не згодныя з усім, што адбываецца. Плюс гэтаму ўсяму спрыяе таксама школа і настаўнікі, якія шмат было паведамленняў па ўсёй краіне, прыцягваюць, зразумела, навошта яны прыцягваюць сілавікоў у школы, дзе міліцыянты распавядаюць дзецям пра тое, што ніхто з нікога не здзекуецца, што АМАП это такія хорошыя дзядзькі і цёткі, і не трэба дзеці іх баяцца, гэта ўсё нармальна. Але не заўсёды гэта атрымоўваецца сказаць, бо бацькі прыходзяць, абураюцца, выклікалі у Менску, напрыклад, выклікалі нават дырэктара, як то кажуць, на кавёр бацькі, каб спынілі гэты здзек і маразам з іхных дзяцей. А таксама вось у Пінску была сітуацыя, што прыйшоў міліцыянт і распавядаў, што ўсё збіццё і ўсё гэта фэйкі, прытым распавядаў дзецям, якім 8-9 гадоў, а ён ім распавядае пра катаванні і збіццё і кажа, што это ўсё фэйкі. А паднялася дзяўчынка і кажа, што гэта ўсё праўда. Мой бацька акурат стаўся ахвярай, здаецца, яна так сказала. Такая была ситуация. Бо милициант спытал, что откуда ты знаешь, девочка, что это все
правда. А яна кажа, а я асабіста бачыла, бо яна сапраўды была сведкай, як ейнага бацьку збівалі на ейных вачах. Так, ну сапраўды, ось гэтыя настроі супраціву, яны настолькі шырокія ў грамадстве, што немагчыма ўжо нейкімі гутаркамі, немагчыма нейкімі матэрыяламі па дзяржаўных тэлеканалах гэтую карціну неяк іначай прадставіць, бо фактычна каждый другі чалавек у нашай краіне тым ці іншым чынам заангажаваны, мае знаёмых, сяброў, хто выходзіць на гэтыя праекты, ці, магчыма, самыя удзельнічаюць. Ну, гаспадарства, галава калоны дайшла да вуліцы Акрэсіна, як мы ўжо раней вам распавядалі. Пакуль што праваабаронцы не падпускаюць іх вельмі блізка да ізалятара. Яны тлумачаць гэта тым, што баяцца, каб тым, хто адбывае тэрміны на Акрэсіна, не зрабілі горш. Ужо зараз пераключымся такі на момант на аналітыку. З намі на сувязі беларускі палітолог Павел Усаў. Спадар Павел, вітаю. Добры вечар вам. Добрый вечер. Спадар Павел, маем 57-й дзень нацыянальнага супраціву, зноў больш як 100 000 чалавек на вуліцах у Менску. Якія вынікі гэтага доўгага пратэсту? Мы бачым, што ёсць і шэраг пазітыўных сістэмных вынікаў, якія змянілі і склад мышлення, і склад захавання беларускіх грамадзянаў. Фактычна адбылося нацыянальнае дэмакратычнае адраджэнне. Вельмі шырока адбыўся працэс, звязаны з вяртаннем нацыянальных сімваляў у палітычную, публічную, грамадскую прастору. Фактычна беларускія нацыянальныя сімвалы, пагоня і чырвона-белы сцяг сталіся неад'емнай часткай пратэстаў, як мы бачым, і неад'емнай часткай руху за дэмакратызацыю і палітычныя перамены ў краіне. І, безумоўна, гэта ўжо фактычна змены, якія адбыліся настала, і ніхто ўжо не будзе ставіць пад сумнеў важнасць гэтай сімволікі для новай дзяржавы. Другім такім важным сістэмным пазітыўнай зменай сталася мабілізацыя, салідарызацыя грамадства як на агульнанацыянальным узроўні, так і на лакальным узроўні, калі мы паглядзім на аўтаномную мабілізацыю ў мікрараёнах, жылых кварталах, калі людзі самаарганізуюцца, ствараюць уласную сімволіку, браняць свае ўласныя сімвалы ці муралы ад сілавікоў. Гэта таксама вельмі важна як для фарміравання і такой лакальнай нацыянальнай свядомасці, так і ў будучым вельмі важна для самакіравання і для самакіравання рэгіянальнага, лакальнага. Як мы ведаем, менавіта самакіравання і лакальная ўлада – гэта вельмі важны элемент дэмакратычнага грамадства. З іншага боку, мы бачым, канешне, і негатыўныя змены, перш за ўсё, у самой сістэме, у самым рэжыме, які перайшоў на метады такога чорнага тэрору, брутальнага і крывавага, і гатовы ісці да канца, не спыняцца перад колькасцю і ахвяраў, перад маштабам рэпрэсіяў. Фактычна нічога на сённяшні дзень не замінае, не абмяжоўвае ні метады, ні формы тэрору. Мы гэта бачым па фактах забойствах, па збіццю і гвалту, дачыненні да дэманстрантаў, да таго, што ўлады сыходзяць нават на такі ўзровень, як тое, што забіраюць дзяцей у бацькоў актывістаў ці асуджаных на суткі, як на тое, што выкідваюць за мяжу не толькі простых актывістаў, але таксама, як мы бачым, нобелеўскага лаўрэата. Светлана Алексеевич вымушана была застацца за мяжой краіны. То бок мы бачым, што ўжо нішто і ні на што не звяртае ўвагу ні Лукашенка, ні ягонае атачэнне, ні на міжнародныя рэакцыі, ні на дзеянне дыпламатычных інстытутаў ці міжнародных арганізацый. Фактычна на мэце стаіць захаванне улады любым коштам. І той факт, што з'яўляецца прыклады новых забойстваў,
удзельнікаў дэманстрацыі пратэстоўцаў таксама сведчыць пра фактычна тое, што ўлада сышла на ўзровень такой баявой арганізацыі, тэрарыстычнай арганізацыі, якая будзе знішчаць грамадзянаў толькі дзеля таго, каб захаваць уладу. Спадар Павел, 57-й дзень, і людзі выходзяць. Тым не менш, як вы кажаце, і ўлады ідуць на вельмі жорсткія захады, і ўвогуле Лукашенка ўсё яшчэ утрымоўвае кантроль над дзяржаўнымі органамі ўлады. Вось пытанне, як дабіцца, магчыма, ўсё ж такі рэальнай, канчатковай змены ўлады на дэмакратычную? Тут трэба гаварыць пра два сцэнара барацьбы з рэжымам, менавіта такім рэжымам, якім з'яўляецца беларускі рэжым, тэрарыстычным рэжымам. Па факту мы павінны казаць ужо не пра палітычны рэжым, а пра тэрарыстычны рэжым, бо гэты рэжым ужо не абапіраецца на нейкія палітычныя прававыя нормы захавання легітымізацыі ўлады, а абапіраецца выключна на сілавыя тэрарыстычныя метады ўтрымання ўлады, і гэтыя тэрарыстычныя метады звязаныя з маштабнымі рэпрэсіямі ў дачыненні да простых грамадзянаў, а таксама ў дачыненні да цэлых інстытутаў грамадскіх, да спартовых арганізацый, да тэатраў, школаў і гэтак далей. Нават школы, універсітэты, іншыя установы ўдзельнічаюць менавіта ў такіх тэрарыстычных пазапраўных дзеяннях у дачыненні да грамадзянаў. Дык вось, у стасунку да такіх тэрарыстычных рэжымаў можна дзейнічаць двума метадамі. Першы метад – гэта той, якім карыстаюцца на сённяшні дзень беларусы. Гэта негвалтоўны супраціў. Канешне, у пэўных умовах, у пэўных сітуацыях такі супраціў не мае сэнс. Ён мае сэнс, як перш за ўсё, калі мы кажам пра Беларусь, у стабілізацыі грамадзянскай свядомасці, дэмакратычнай свядомасці, нацыянальнай свядомасці. Той факт, што так доўга працягваюцца рэпрэсіі, так доўга працягваюцца пратэсты, і гэта мае свой пазітыўны вынік у тым, што вельмі актыўна папулярызуюцца нацыянальныя грамадзянскія сімвалы, беларуска-чырвоны сцяг і пагоня, музыка беларуская, гімны беларускія. Гэта вельмі важна, і гэта добра, што падчас гэтых пратэстаў так актыўна папулярызуецца беларускасць. Але негатыўны момант у тым, што доўгатэрміновыя пратэсты даюць два негатыўных эфекты. Гэта, перш за ўсё, ўлада мабілізуецца, яна кансалідуецца, тое, што мы бачым, і пачынае рэпрэсіі ў дачыненні да шырокіх слаёў насельніцтва. Ну, другі момант – гэта псіхалагічная і фізічная стомленасць пратэстоўцаў. Хаця ў дачыненні... Вы скажыце, што доўгатэрміновыя пратэсты яны не маюць такога эфекту вялікага, так, і маюць таксама нейкі негатыўны ўплыў. А што варта было б зрабіць, каб пратэст займеў больш эфектаў, стаў больш дзейсным? Вось працягваю. У метадах доўгатэрміновага пратэста вельмі важную функцыю гуляюць якраз такі страйкі, забастоўкі. І мы назіралі у першыя тыдні менавіта пашыраючыся пратэстаў, вельмі важную ролю адгулялі страйкі на такіх заводах, як МАЗ, на БелАЗ, на іншых заводах, у тым ліку Салігорск. Мы памятаем, якая была рэакцыя і Лукашенка, і ўладаў, як абнізіўся ўзровень рэпрэсіяў. І фактычна вось гэта быў такі момант праўды, калі б яшчэ больш падштурхнулася вось гэтая хваля страйкаў, забастоўках, то, безумоўна, рэжым бы не вытрымаў. Тым больш, што калі б мы казалі пра агульнанацыянальны страйк, калі б усе прадпрыемствы на дзень, на два, дастаткова 2-3 дзён, каб сістэма абрынулася. Менавіта такіх забастовак на прадпрыемствах. І гэта тое, чаго больш за ўсё баіцца ўлада, на тое, што гэта тое, на што яна пераразмярковвае рэсурсы, каб не даць менавіта працаўнікам забаставаць. Ну, на жаль, як грамадства, як і асобныя арганізацыі не былі гатовыя да такога
агульнанацыянальнага страйку. Дзеля гэтага патрэбна дзейнасць агульнанацыянальных прафсаюзаў, такіх як, напрыклад, «Салідарнасць», сеткі страйкавых камітэтаў і гэтак далей. Ну, не хапіла нам трошкі самаарганізацыі, калі мы кажам пра працоўных, магчыма, такой палітычнай самасвядомасці. Ну і гэта сыграла на карысць стабілізацыі ўлады. Калі мы кажам пра другі метад барацьбы, гэта ўжо больш гвалтоўны метад. Гэта тое, што мы называем адказ тэрорам на тэрор. Это ўжо такі фактычна рэвалюцыйны метад барацьбы супраць уладаў. Ён мае на мэце менавіта сілавое ўздзеянне на сілавікоў, на прадстаўнікоў сістэмы. Ну і такім чынам гэта, канешне, прыводзіць да брутальных сутыкненняў, да ахвяраў і, магчыма, наша свядомасць беларускага грамадства, яна не дазваляе людзям радыкалізавацца. Ну, фактычна, як сказаў Невзораў, беларусы з'яўляюцца закладнікамі сваёй добрасумленнасці, сваёй ну, такой чалавечасці. То бок чалавечасць, вось сумленне не дазваляе нам, ну, беларусам, як цывілізаванаму грамадству, пайсці на такія брутальныя метады ўздзеяння, як збіццё амапаўцаў, як збіццё чыноўнікаў. Хаця мы бачым, што ўжо метады такой радыкалізацыі ўжо праяўляюцца. Гэта звязана і з тым, што людзі пачынаюць і падпальваць машыны, што пачынаюць пісаць на сценках пад'ездаў, што тут жыве забойца, ну, што тычыцца амапаўцаў ці іншых сілавікоў, то бок такі метад псіхалагічнага ўздзеяння. Але тэрор з боку ўладаў так ці інакш будзе радыкалізаваць пратэст, будзе радыкалізаваць дзеянне грамадзянаў, бо немагчыма доўгі час зносіць гвалт, тэрор у дачыненні да сябе заўсёды. Гэта прыводзіць да канцэнтрацыі такой энергіі, якая раней ці пазней выбухае у такім гвалце ў адказ у дачыненні да сілавікоў. І, напрыклад, каб было больш візуальна ясна, прыклад таго, што адбываецца на Акрэсціна. Мы бачым там дзейнасць валантэраў, не хочу падкрэсліць, не праваахоўнікаў, а менавіта валантэраў, якія нібы апікаюцца бяспекай тых, хто знаходзіцца на Акрэсціна, хто зняволены, не дапускаюць туды пратэстоўцаў, не дазваляюць людзям крычаць там свабоду, выпускаюць і так далей, тлумачачы гэта тым, што нібы гэта раз'юшвае назіральнікаў, яны пачынаюць збіваць тых, хто затрыманы. Ну, давайте вось паглядзім прыклад чалавека, мужчыну, якога прывезлі 2 дні назад у шпіталі з цяжкімі траўмамі. Ну, ніхто ж не крычаў, там, вызваляй, там, не хлопаў у далоні, не штурмаваў Акрэсціна, тым не менш гэта не спыняе тэрор і гвалт. Такім чынам, мірныя акцыі, калі ўжо сістэма накіраваная на тое, каб забіваць і гвалціць, яны ніколі не спыняць гэтага гвалту. І ў адпаведнасці, напрыклад, калі мы кажам пра Акрэсціна, якраз такі там зараз патрэбна вялікая дэманстрацыя, каб гэтыя сілавікі, умоўна кажучы, і карацелі, якія знаходзяцца там, зразумелі, што іх можа чакаць суд лінча, што яны могуць і не выйсці з гэтых мураў жывымі. І вось толькі тады, калі гэтыя людзі, якія ўдзельнічаюць у рэпрэсіях, зразумеюць, што яны могуць атрымаць пакаранне тут і цяпер, толькі тады гвалт можа спыніцца. А вось тое, што робяць валантэры, ну, для мяне, шчыра кажучы, незразумела, бо гэта не спыняе ні гвалту, ні забойстваў у мурах вязніцы, гэта хутчэй развязвае сілавікам рукі. Шчыра дзякую за гэтую размову. На сувязі быў палітолог Павел Усаў, з якім мы абмеркавалі, падсумавалі 57 дзён пратэсту, а таксама сёння тое, што адбываецца. Так, спадарства, і мы працягваем сачыць за тым, што адбываецца гэтымі хвілінамі у Беларусі, як развіваюцца пратэсты. На вуліцы Акрэсціна, нагадаю, што галава калоны тады ўжо дайшла. Людзі пачалі абклеіваць дзверы ізалятара, проста гэтую таблічку з надпісам Акрэсціна, так, налепкамі і прыклеіваць туды фотаздымкі Канстанціна Шашмакова. Ты ўжо сёння узгадваў яго. Напярэдадні стала вядома,
што ён памёр і знаходзіўся на акрэсціны, ён быў жорстка збіты. Гаворка, выбачаюся, трошки паправіла, гэта было пра спадара Дзяніса, бо Канстантин Чашмакоў гэта выпадак яшчэ з Ваўкавыска ў першыя дні пасля гэтак званых выбараў, калі ён запярэчыў фальсіфікацыі на выбарах і яго знайшлі павешаным. Ён працаўнік сферы культуры, музеяў. Але сапраўды была смерць на акрэсціна цалкам нядаўна. Гэта літаральная гаворка пра канец верасня, пачатак кастрычніка, калі чалавека прывезлі з ізалятара ушчэнт пабітым з пераломамі, з адкрытай чэрапна-мазгавой траўмай. А следчы камітэт заяўляе, што ён проста упаў з другога паверху ложку. І тое, што гаварыў спадар Павел Усаў, што сапраўды спрабуюць валанцёры, каб там ніхто не пайшоў на штурм, ніхто там не пагражаў, бо будзе горш. Аднак бачым, што акурат горш тады, калі міліцыянты не пачуваюцца беспакаранымі, тады горш. І для таго, каб спыніць сапраўды тэрор, трэба, каб усё ж такі сілавікоў таксама спасцігла пакаранне найлепей, вядома, ў судзе, каб гэта было справядліва, абсалютна адкрыта, і каб гэта быў народны трыбунал, якога вымагаюць пратэстоўцы. Спробы разгона калон уже адбываюцца, бо за тымі людзьмі, якія рушылі вуліцай Кальварыйскай праз Пушкінскую, за імі следам ехалі некалькі аўтобусаў з сілавікамі. І вось каля квартала Каскад яны выйшлі з аўтобусамі, пачалі хапаць людзей, якія знаходзіліся ў самым канцы калоны. А тым не менш, мы хацім вам прадэманстраваць пакуль кадры з праспекту Жукова і пабачыць, як там адбываўся пратэст. Все за одного! Один за всех! И все за одного! Людзі адважна ідуць, а сёння таксама, калі былі сутыкненні з амапаўцамі, не заўсёды атрымоўвалася нармальна проста амапаўцам, як бандытам, хапаць людзей, аднак людзі таксама чынілі справядлівы супраціў, і нават супраціў тычыўся і вадамётаў, якія нязграбна спрабавалі разагнаць маніфестантаў. Давайце паглядзім, што дэманстранты спрабавалі зрабіць самым вадамётам. Бачым гэта, як маніфестанты падбеглі да вадамёту і адкрылі ўнутранасці, штосьці там неправільна уключылі ці адключылі, і вось гэты струмень вады, ён падняўся як у кіта ўверх, і потым яшчэ было відэа пра тое, як гэты вадамёт пад'ехаў бліжэй да сілавікоў, і ўся вада патрапіла на шэрагі амапу. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра 61 затрыманага. Гэта людзі, чые імёны дакладна ўжо вядомыя. Спадарства за падзеямі таксама сочаць нашыя карэспандэнты. І вось літаральна 2 гадзіны таму Кацярына Андрэева, наша журналістка з Менску, прайшлася калонную разам з пратэстоўцамі, паразмаўляла з імі, і яна прапануе паглядзець свой матэрыял, які яна зрабіла з гэтых падзеяў.
Вітаю шановных гледачоў Белсату. Мы знаходзімся цяпер на праспекце Машэрава ў Менску, дзе некалькі тысяч людзей выйшлі на нядзельны пратэставы традыцыйны марш. Ён прысвечаны сёння вызваленню палітвязняў, як мага хутчэйшага патрабуюць удзельнікі. Цяпер нам вядома, што вялікае сканцэнтраванне сілавікоў вось там, па правы бок, і бачым вадамёт распыляе ваду цяпер. Таксама тут пускалі газ. Некаторы час назад патрапілі мы пад такую вось газавую атаку. Людзі паступова разыходзяцца, таму што сілавікі наступаюць вось менавіта з таго боку. Яны пакуль яшчэ не выкарыстоўвалі некія спецсродкі акрамя вадамётаў, але яны папярэдзілі, што могуць, калі людзі не разыдуцца, выкарыстаць. Цяпер усе крычаць: давайце сыходзіць адсюль. Я нагадаю, што гэта праспект Машэрава, і ў гэты бок едзе вадамёт. Наколькі мы можам бачыць, вось струя вады моцная набліжаецца такая сюды. Пагаворым пакуль з тымі людзьмі, з тымі, хто тут застаецца. Добрый дзень, тэлеканал Белсат. Мы з вами трошки Белсат. Так, добрый дзень. Мы з вами ў трошки экстрэмальных такіх умовах записываем гэта інтэрв'ю. Добра, магчыма, скажаце, чаму людзі працягваюць выходзіць, нягледзячы на запалохванне ўжо больш за 50 дзён? Требования до сих пор не выполнены. Нелегитимный президент считает себя президентом. Людей, политзаключенных, не выпустили, поэтому мы будем до последнего ходить. Скажите, калі ласка, вось вы, магчыма, чулі гэту гісторыю пра тое, што мужчына, якога збілі на Акрэсціна, памёр днямі. Што вы думаеце пра гэта і што думаеце пра афіцыйную версію СК, якой сцвярджае, што ён нібыта упаў з другога ярусу ложка? Если я здесь, значит, я не верю в эту официальную версию. Конечно, нельзя упасть и сломать себе больше 10 ребер, получить черепно-мозговую травму. В любом случае, что бы там ни было, за что бы его не задержали, человек погиб, и, как и всеми остальными, случаями насилия никто не разбирается, и мы будем дальше ходить, чтобы это все как-то закончилось правосудием. Дзякую вялікі за ваше меркаванне, за гэты каментар. Я нагадаю, што мы знаходзімся на праспекце Машэрава, і ў трошкі напружаных умовах праходзіць цяпер інтэрв'юаванне людзей. Бачым, як заўжды, шмат чырвона-белых сцягоў. Недзе наперадзе чуваць гукі музычных інструментаў. Хіба гэта тыя вядомыя барабаншчыкі, якія штонядзелю суправаджаюць шэсці, бяруць таксама у іх удзел. Давайте пагаворым яшчэ з людзьмі, якія нясуць сцяг свайго раёну, партызанскі. Вітаю, тэлеканал Белсат. Можете з намі пагаварыць трошкі? Вы несеце сцяг свайго раёну. Як выглядае актыўнасць лакальная менавіта ў вашым раёне, самаарганізацыя людзей пратэставая? Встречаемся, собрания, концерты проводим, ярмарки, танцы, песни, гуляния. Вот. Скажите, а ці не страшна людзям працягваць удзельнічаць у шэсцях, нягледзячы на вось такое запалохванне, якое мы можам сёння назіраць? Страшно, но куда деваться? Назад дороги нет. Все, либо Северная Корея, либо победа. Дзякую вялікі. Людзі скандуюць «Жыве Беларусь» і рушаць у бок вуліцы Ціміразева, проста цяпер па праспекце Машэрава. Пагаворым яшчэ з тымі, хто выйшаў на сённяшні пратэст. Бачым, што людзі цэлымі сем'ямі ідуць. Вітаю, тэлеканал Белсат. Некалькі словаў з вами, магчыма, можна. Вітаю, Белсат. Скажите, калі ласка, ці не страшно выходзіць на вуліцу? Страшно, но мы выходим и будем выходить. Чаму? До победы. Мы народ, мы власть, все. Часам Александр Лукашенко кажа, што мае падтрымку сярод пенсіянераў, сярод людзей больш сталага веку. Ці гэта правда? Это неправда. Александру Лукашенко нельзя верить ни одного слова правды за все 26 лет. Все. Што вы думаеце пра тое, што цяпер адбываецца ў нашай краіне? Революция. Восстал народ и больше не хочет жить, как жили. В концлагере мы жили 26 лет. Ці ёсць шанец на перамогу людей? Есть. Не то, что есть, он огромный, мы победим, тут нет никаких сомнений. Смотрите, сколько людей. Дякую вялікі.
Люди кажуць адзін аднаму, што варта трошкі паскорыцца, бо з таго боку наступаюць сілавікі, але бачым, што яшчэ да сілавікоў тут велізарная колькасць удзельнікаў 6, якія ўсё ж, нягледзячы на такое брутальнае папярэджанне вадамётам, усё ж рушылі на традыцыйную нядзельную масавую акцыю. Добрый день, телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, что вы думаете про выпадок з мужчынам, якога збілі на Крэсціна, і потым сцвярджае СК, што ён нібыта ўпаў? Можете нам распавесці? Некаторыя людзі не вельмі хочуць размаўляць, але гэта можна таксама зразумець, бо сітуацыя стрэсавая, мякка кажучы. Вітаю, телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, што думаеце пра інцыдэнт з мужчынам, якога збілі на Крэсціна, а потым СК сцвярджала, што ён нібыта ўпаў з другога ярусу ложка? Ці верыце? Нет, конечно же нет. Это, такие повреждения получить от падения, не очень верится. Вот. Ці можна сказаць, што гэты выпадак людзей падштурхнуў да таго, каб сёння выйсці зноў? Когда? Сейчас марш в честь политзаключенных за счет этого, поэтому да. Я не хочу жить в такой стране, в которой врут, поэтому вот я здесь. Здрасте. До рэчы, вось мы бачым, што нашых калегаў таксама вельмі моцна ціснуць, нашых журналістаў. І што вы думаеце пра пазбаўленне фактычнай акрэдытацыяў усіх замежных СМІ? Не дают голос, закрывают глаза, пытаются обманывать народ. Это слишком очевидно. И что мусить робить народ у такой ситуации? Пытаться показать вот хотя бы такими методами, что мы есть, и то, что показывают по ТВ, это неправда, то, что пытаются закрыть глаза на это. Дякую велізарны за ваш коментар. Людзі занялі праезную частку, ідуць цяпер у бок вуліцы Ціміразева. Машыны часткова спыніліся тут, тыя, якія патрапілі у эпіцэнтр 6 і сігналяць, як звычайна, на знак падтрымкі. Цікава, што сёння мы бачым трошкі менш розных плакатаў крэатыўных, але бачым вялізную колькасць чырвона-белых сцягоў. Відавочна, была зробленая стаўка сёння на мабільнасць, бо план ёсць дайсці ўсё ж да ЦИП на Крэсціна і там запатрабаваць свабоды палітвязняў. Бачым, людзі павыходзілі з машынаў, каб падтрымаць удзельнікаў 6. Вітаю, телеканал Белсат. Так, прывітанне. Добра, страшно выходзіць сёння было ці не на вуліцу? Мне уже привычно, нормально. Да, вполне хорошо. Да, напряжение существует каждый раз, каждое воскресенье, но выходить надо, и мы выходим, и людей много, и мы, когда соединяемся с толпой, уже не страшно. Кожны тыдзень вось пасля пратэсту можна пабачыць такія словы кшталту «было менш людзей сёння», пратэст здуваецца. Што вы думаеце вось пра гэта пратэст здуваецца? Ці гэта праўда? Я думаю, что протест не сдувается, людей, возможно, становится чуть меньше, но не сильно, нас все равно очень много. Да, взаимозаменяются как-то люди, то есть одни приходят, другие там отдыхают, да. И просто нам мешают собираться, в этом тоже причина, почему людей кажется, что меньше, но по итогу людей очень много. Как всегда, огромное количество, поэтому это радует. То есть каждый раз мы выходим и такие, хоть бы собралось, и собирается, и это здорово. Литерально же ниоткуда з'является целая мора. Вот мы сейчас ехали на машине, и такие, где же колонна, и такие раз, прямо в нее врезались, это было очень классно. Да. Дякую вялікі. Спасибо большое за работу. Людзі скандуюць «верым, можам, пераможам» і працягваюць сваё шэсце. Бачым, што на вядомым ужо жыллёвым цэнтры развіваецца велізарны чырвона-белы сцяг. Гэтыя сцягі час ад часу спрабуюць камунальнікі па загадзе спецслужбаў зняць, але людзі кожны раз яго зноў уздымаюць. Назвать
дакладную колькасць пратэстоўцаў сёння мы не можам, бо іх вельмі шмат і палічыць складана. Тым больш мы цяпер знаходзімся на мосце, які спалучае праспект Машэрава і вуліцу Цеміразева. І на гэтым мосце вось літаральна ўсё да гарызонту запоўненае людзьмі. Вітаю, телеканал Белсат. Хотели б з вами паговорыць трошки. Скажите, калі ласка, што вы думаеце пра ціск на журналістаў беспрэцэдэнтны, які адбываецца цяпер у Беларусі, пазбаўленне акрэдытацыяў фактычнае? Ну, як заўсёды, страх перад народам і перад тымі, хто можа праўду данесці да людзей. А пра выпадак са збіццём мужчыны на Акрэсціна, які пасля памёр? Ну, што тут скажаш? Ну, произвол властей. СК сцвярджае, што ён сам упаў. Вы верыце ў гэтую версію? Нет, нет. Чаму? Ну, потому что не веру. Потому что мы зараз не верим нашим властям ни ў чым. Наши власти нас вельмі шмат обманывают. Или как это по-белорусски? Обманывают. Дякую вялікі. Да, яны заўсёды падманваюць нас, потому мы уже нічому не верим. Мы верим только себе и нашим близким людям, родным. Вы вышли з сям'ёй. Вы вышли з сям'ёй, так? А, з сям'ёй, з дачкой. Ці не страшно выходзіць? Вось часам казалі, што бацькі з дзецьмі нібыта не павінны выходзіць, уцягваць дзяцей у палітыку. Што вы думаеце пра гэта? Ну, у меня уже великий детенок. Он сам решает, что ему делать. Поэтому все нормально. Дякую вялікі. Вось людзі кажуць, што не страшна ім выходзіць. Не страшно ім выходзіць. Так. Без микрофона. Велізарная калона людзей ідзе насустрач пратэстоўцам, якія рушылі з боку праспекта Машэрава. Тысячы людзей цяпер тут. Гэтыя дзве калоны хутка аб'яднаюцца ў адну і працягнуць свой шлях. Сілавікі пакуль нібыта зніклі, мы тут не назіраем нейкага супрацьстаяння. Ведаем, што за нашай спіной дакладна былі вадамёты, але наперадзе пакуль што мы з гэтай кропкі іх не бачым. Паговорым з дзяўчынай, якая нясе вялікі бел-чырвона-белы сцяг. Вітаю, телеканал Белсат. Хацелі б з вами паговорыць. Добры дзень. Людзі выходзяць на вуліцы Менску і іншых гарадоў ужо 50-й дзень запар. Ці не стаміліся? Ці няма такога вось адчування стомы нейкай? Конечно, стаміліся, і ўсе ведаюць пра гэтую графік беларуса, графік настрою беларуса, калі спачатку ўсё добра, выдатна, ролик кацца і ўсё гэтак далей, а затым уніз мы прадулі, прайгралі, нічога не атрымалася, ніякай рэвалюцыі і гэтак далей. Але немагчыма сядзець у хаце, немагчыма рабіць нічога. І калі сёння мы даведаліся пра яшчэ адну смерць ад пакутаванняў на Акрэсціна, я лічу, што гэта невыносна, гэта колькі ўжо можна забіць людзей, колькі патрэбна забітых, колькі патрэбна пакутаваных, катаваных людзей для таго, каб народ ўсё ж такі выйшаў увесь. Вось гэта вельмі сумна і балюча нават казаць пра гэта. Дзякую вялікі за вашыя словы, за ваш каментар. Вось такім чынам людзей падштурхнула таксама і трагедыя, якая здарылася з мужчынам на Акрэсціна, якога збілі і ён памёр. Ну а потым СК сцвярджае, што ён сам упаў. Людзі ў гэта не вераць. Гэта у тым ліку іх матывавала да таго, каб выйсці на гэтае шматтысячнае шэсце па вуліцах Менску. Будзем сачыць за падзеямі. Вялікі дзякуй за ўвагу. Заставайцеся з Белсатам. Спадарства, гэта была Кацярына Андрэева, якая прайшлася разам з пратэстоўцамі па менскіх вуліцах і распавяла, як адбываўся там пратэст прыблізна 2 гадзіны таму. Ну, а у менскага ізалятара на вуліцы Акрэсціна пратэст пакрысе пачынае сыходзіць на спад, бо там узброеныя сілавікі паводле газеты «Наша Ніва» выйшлі і пачалі здзіраць плакаты, якія развесілі пратэстоўцы. Гэта былі плакаты дырэктара Ваўкавыскага музея Константина Шишмакова, пратэстоўцаў Мікіты Краўцова і Дзяніса Кузнецова. Вось акурат ён памёр учора
у шпіталі. Ну і дэманстранты, сыходзячы з Акрэсціна, крычалі на праспект. Магчыма, яны збіраюцца яшчэ працягнуць пратэст, але ў іншым месцы, бо валанцёры вельмі так перажывалі за тое, каб ўсё ж такі тым, хто знаходзіцца на Акрэсціна, не было горш. Ну, як бачым, ўсё ж такі быў нейкі супраціў з боку узброеных сілавікоў, хаця, прынамсі, паводле той інфармацыі, якую маем цяпер, затрыманняў там асабліва не было, проста вось пачалі здзіраць гэтыя налепкі з чырвона-белымі сцякамі і плакаты. Між тым, тэлеграм-каналы «Нехта», таксама «Беларусь галаўнога мозга», каментуючы ўласна тое, што людзі прыйшлі да Акрэсціна, пісалі, што людзі падышлі да катавальні на Акрэсціна і будуць заставацца там каля турмы столькі, колькі патрэбна, пакуль патрабаванні не будуць выкананыя. Гаворка пра вызваленне палітвязняў, між тым на Акрэсціна ўтрымоўваюцца вядомая баскетбалістка Алена Леўченка, блогер Эдуард Пальчыс, Фёдор Бродкін, Алексей Бычкоў, Юрый Валоў, а таксама дзесяткі іншых грамадзянаў Беларусі, затрыманых па палітычных прычынах. Ну і таксама гаспадарства з такіх добрых навінаў. Вядома, што выпусцілі Тацяну Севярынец, вядомую настаўніцу і грамадскую актывістку. На яе проста склалі пратакол за ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Таксама адпусцілі журналіста Белапана Леся Сепцова. З ім правялі прафілактычную размову, гутарку, так бы мовіць. Але у ліку затрыманых усё ж такі на Кальварыйскую, Менску была і сябра асноўнага складу каардынацыйнай рады Вольга Шпарага. Пра гэта паведаміла самая рада. Бачым, што з прэзідыума каардынацыйнай рады практычна ўсе знаходзяцца альбо ў турме, альбо за мяжою. Нават нобелеўскі лаўрэат Святлана Алексеевіч, якая доўгі час была адзінай увогуле адзіным чальцом прэзідыума каардынацыйнай рады, які яшчэ заставаўся на волі, цяпер знаходзіцца ў Італіі і невядома, ці будзе магчымасць ёй вярнуцца на Беларусь. Так, яна выказвала такія свае думкі, што, магчыма, будуць ёй перашкаджаць улады вярнуцца ў Беларусь. Тым не менш, яна выязджала, прынамсі, як паведамлялася, не з прычынаў небяспекі, выязджала на ў Нямецчыну на лячэнне. Спадарства яшчэ будзем. Спадарства, ну і уласна давайте прапаную вам паглядзець каментар Светланы Алексеевич. Давайте попросим наших реализаторов. Я всегда хотела жить дома. Я никогда не хотела жить в другом месте. И первый раз, когда уехала в эмиграцию, это был тоже протест против Лукашенко, который только пришел к власти. И вот сейчас я бы даже не сказала, что я не считаю пока, что я уехала в эмиграцию. Я уехала, чтобы побывать у вас, к врачу своему в Берлине показаться и уехать домой. Многие считают дома, что меня уже не пустят домой. У нас такое бывает. Но я все-таки считаю и попробую жить дома. Ну, вось гэтак пракаментавала свой выезд за мяжу нобелеўская лаўрэатка Светлана Алексеевич. А тым часам пратэстоўцы выйшлі на праспект Дзяржынскага і ўтварылі там ужо такую вялікую калону. І спадарства больш за 100 тысяч прыблізна, так пакуль ацэньваюць колькасць людзей. То бок пратэст не менее, бачым, што кожныя выходныя выходзяць стабільна вялікая колькасць людзей. За падзеямі таксама назірала Галіна Абакунчык, наша журналістка з Менску. Яна таксама рушыла разам з калоннай сталічнымі вуліцамі, паразмаўляла з пратэстоўцамі, даведалася пра іх настроі, іх жаданні і меркаванні. Падрыхтавала з гэтага вось такі жывы матэрыял, запісаны. Спадарства, Галіна Абакунчык ужо зараз вашай увазе. А мы ж, Юлія Лабанова і Вітаўт Сіўчык. Пакуль што развітваемся, неўзабаве нашае месца зоймуць нашыя калегі Кірыл Смяглікаў і Аліна Коўшык. Вітаю вас, шановныя гледачы, і зноў Белсат у эфіры. Гэтым разам з вами я, Галіна Абакунчык. Дзякую маёй калежанцы Кацярыне Андрэевай, якая вела трансляцыю папярэдня. Я яе працягваю і скажу, што зараз знаходжуся на вуліцы, на скрыжаванні вуліц Машэрава і
Кальварийской. Тут стекаются, зливаются в одну две шматтысячныя колонны. Люди, которые идут с разных концов города, тут объединяются и вышихтовываются в одну колонну. Я нагадаю, что сегодняшний марш – это марш вызволения, марш за тое, каб былі вызвалены ўсе палітвязні, якія ёсць у Беларусі. Добрый день! Вітаюцца з намі наши гледачы, якія ўжо пазнаюць нават журналістаў Белсату. Сёння нас вельмі мала, паколькі, як вядома, вельмі шмат журналістаў былі пазбаўлены акрэдытацыі і адважных працаваць насамрэч не так много сталася. Мы працуем для вас, шановныя гледачы. Так вот, сённяшні марш вызвалення – гэта вызваленне 250 палізняволены, якія ёсць у Беларусі. Вызвалення тысяч людей, десяткі, сотні, якія зараз знаходзяцца на адміністрацыйных арыштах. Нагадаю, што пасля галоўнага дня галасавання 9 жніўня ў Беларусі былі затрыманыя, зняволеныя больш за 12 тысяч чалавек. Сёння людзі прыйшлі, каб выказаць свой пратэст таму, што ёсць. І зараз мы пра гэта з імі паразмаўляем. Добрый день, маладыя людзі. Калі ласка, тады скажыце, вот вы сведаце сённяшнюю тэму маршу, што пра гэта скажаце, пра эту тэму, пра зняволеных, пра тое, што адбываецца ў краіне? Тема – это политвязни. Я перейду на русский язык, потому что мне так комфортнее. В стране происходит беспредел, и у нас нету никаких правовых способов защищать политзаключенных, защищать право. Поэтому остается только улица. Вот, и надеюсь, это как-то скажется на судьбе людей, которые сейчас в тюрьме. Что ведаете про политзняволенных? Як шмат их, за что они зняволенные? Ну, как по мне, так они Это девушка из России, поэтому она не... О, вельмі цікаво. Вы первый раз тут у Беларуси? Нет, я живу уже 7 лет здесь, да. У меня вид на жительство, на белорусский я понимаю не полностью. Окей, добре. То ви чому тут? Тут громадяне Беларусі, якби їм залежить на свою країну. Ви чому тут? Я здесь, потому что я хочу лучшего для этой страны и для своих детей. Я собираюсь здесь жить и хочу, чтобы в стране не было беззакония, чтобы право торжествовало, и чтобы люди не боялись выходить на улицу, чтобы у них была достойная заработная плата, чтобы они жили хорошо. Дякую вам. Что думаете про белорусов? Какое у вас уражение, какие у вас оценки того, что бачите? Это мирные люди. На самом деле я очень была приятно удивлена о том, как белорусы могут самоорганизовываться. И время ковид показало, когда наша власть несостоятельна была, хорошо помочь медикам. Я врач сама, поэтому больше про эту проблему знаю. Но сейчас, как люди самоорганизовываются, помогают политзаключенным, помогают тем, кто потерял работу, и тем, кто пострадал из-за действий нашей власти. Я очень-очень счастлива находиться среди белорусов. Дякую вам велике, дякую. Рушим далей. Колонна рушить, не мусим долго ей отставать. Я только скажу, что вот девчина зараз выказалася якраз у тему вот этой солидарности, этого змагання за людей зневоленых, яких вельмі шмат. Ну, мы будем идти размовлять, бачим молодой человек тут с инструментом. О, с вами поразмовляем. Добрый день. Дозвольте вам поцікавиться, что у вас за инструмент в руках? Это джембе. Мне подарила моя сяброўка на день народзінаў. Сказала, каб я им карыстаўся задавальненнем, і я карыстаюся, хаджу на мітынгі. А что и сяброўка с таким сцягам? Яна размалявала так у падарунак. Так ваша сяброўка так само ведае, што дарыць, якія падарункі? Конечно. Скажите, калі ласка, чаму, что для вас гэтыя сімвалы, гэтыя знакі, гэта вышыванка, якая на вас, які сцяг? Гэта, мой культурны код, мои нацыянальныя сімвалы, гэта тое, што вызначае мяне як чалавека, як беларуса. Адкуль пра гэта ведаеце? Вельмі шмат гадоў за гэта аштрафоўвалі, затрымоўвалі і шмат рэпрэсій людзі ведалі за гэтыя колеры, за гэтыя сцягі. У наш час, калі ты спрабуеш атрымліваць нейкую інфармацыю розную, так ці інакш ты даведаешся пра розныя, я не ведаю, гістарычныя падзеі, і ты просто сам усвядоміш, што лічыш больш важным, больш лагічным. І я лічу, што гэта тое, што важна для беларусаў, і я лічу сябе беларусам. Вось. Дякую вам, дякую вялікі. Рушым далей. Можем паглядзець, якая колькасць людзей.
Шановні глядачі, я нагадаю тим, хто, можливо, ще не мав цієї інформації, сьогодні було вельми складно зібратися. На місце збору, обвішеним на проспекті Незалежності, було на проспекті Переможців, пробачте, просто колони автозаків, колони грузовиків, які шпацирували, об'їжджали, гучали, заклики розійстися і так далі. Тим не менш, як і кожну неділю, тисячі людей знову прийшли на марш, і це не пустий гук. Ми зараз поцікавимося людей. Як ви думаєте, до речі, от як ви сюди потрапили, чи було легко, чи складно? Що ви бачили по дорозі і що про це думаєте? Но мы ехали на троллейбусе, в принципе, то есть в метро все было перекрыто, добираться было, ну не сказать, что сложно, потому что наземный транспорт ходит, но были трудности за счет того, что не работает метро. Чому ви думаєте, от улада робить такі перешкоди, щоб люди не могли добратися? Чому? Не услышал, что в конце? Для чего вот это робится? Ну, для того, чтобы мы не могли собраться, чтобы разбить людей, чтобы мы были маленькими кучками, а не большой огромной толпой, которые не могут ничего сделать. Чему? Боятся? Потому что мы подъезжали к тому месту, где все собирались, и они разбили наши 3 колонны, чтобы мы не могли встретиться. Мы попытались обойти, но, к сожалению, нам это не совсем удалось, и теперь колонна, которая была на Немиге, обошла тудой, тем путем, и с нами все равно соединилась, так что их работа бесполезна. Дякую великі. І ще ваші сподорожниці питання. Дозвольте вам тоді питання. От з гэтими перешкодами, все ж таки ви прийшли чому? Чому ви не забоялись? Чому ви осмелились? Вешали что-то незаконно и так далее? Потому что сейчас не время уже и сидеть по домам и бояться. Нужно показывать, что нас много, что мы есть. Дякую вам великі. Я ще так само додам, що водомети йшли вслед за людьми, вони обливали людей водою. Натурально люди утікали від цього. Але знайшлися відважні, які підійшли до цього водомета. Мені це не довелося бачити, але підходили люди, які бачать нашу працю, дякують і розказують те, що вони бачили. Коли водомети виводили зі строю, поток води лився в протилеглий бок. І це змогли зробити ті умельці, які ведали, як обходяться з цим водометом, ті люди, які йдуть тут у шеренгах, змогли ніяким чином ось так повпливати. Зараз ми не бачимо цієї техніки, тому що тут тисячі і тисячі людей. І з ними ми зараз будемо далі розмовляти. День добрий. Вам дозволите питання? Скажите, Криласочка, уже сьогодні 58-й день протесту. Що ви про це скажете? Протести є, в'язні є, влада далі репресії протягує. Чи не протягує репресії? Як ви лічите, протягла влада репресії чи ні? Протягивая все на том же уровне, может, крышечку и, больш моцные, але ж протесты докладно не сдуваются, это 100%. Ці є винік від цього? Як ви думаєте, ці має сенс того, що зараз тисячі людей знову йдуть? Упевнений, що є. Я ще трішечку піднажається і ми переможемо. Дякую вам. Що ви скажете? Сьогоднішня тема – це визволення політв'язнів, як марш визволення. Сьогодні в Мінську, в інших городах марш визволення. Що ви скажете про зневолених? Що ви ведаєте про їх? Серед ваших знайомих є такі? У меня конкретно племянник пострадал, его просто задерживали и сбили в РУВД. А так я в инициативной группе Бабарика, поэтому я жду его очень сильно. Що скажете про Бабарику, про Марію Колєснікову, про інших людей з його групи Максим Знак, так само зневолений. Що скажете про ці всі зневолення? Я только за них молюсь каждый день, чтобы они вернулись к нам. Що думаєте про ті, підстави, на яких вони були затримані? Ці справді ті люди мають ніяку вину, щоб їх тримати у зневоленні? Простите, не раз слышала. Я кажу, ці справді ті люди мають таку вину, щоб тримати їх у зневоленні? Нет, конечно, нет. Все политзаключенные находятся в заключении, абсолютно невинные люди. Все дела сфабрикованы, все это прекрасно понимают. Скажите, ці може повпливати ніяк на громадство на цю ситуацію? Я думаю, что мы делаем все, что можем. И, конечно, мировая общественность тоже нас все поддерживает. Во всех странах болеют за нас. Я думаю, что все равно победим. Дякую вам, дякую. Ідемо далі, так само розмовляємо, шмат людей приходять, як завсюди, з червоно-білими стягами, з погоней.
хтосьці з інструментамі музычнымі, з барабанамі і так далей. Хтось роварам ехаў, таксама вядзе яго ў руках. Бачылі вельмі цікавыя плакаты. Я спадзяюся, што мы яшчэ дойдзем да гэтых людзей і паразмаўляем з імі. Бачым Дзіма Мазура, ямы Дзіма Мазура. Гаворка пра чалавека, які учора памёр ад траўмаў, атрыманых у ізалятары на Акрэсціна. Вот люди несут плакаты у ягоную падтрымку. Як дойдзем, паразмаўляем з гэтымі людзьмі, а зараз паразмаўляем з тымі, хто тут. Добрый дзень. Вам дазволіце пытанне? Да, конечно. Вы, конечно, напэўна ж не выпадкова тут, правильно? Конечно, нет. Не выпадкова. Что вы хотите своим выходом сказать? Я хочу сказать, что нельзя просто так задерживать людей на улице. Мой друг сейчас сидит 15 суток за то, что он просто шел домой с женой, и ОМОНовец бежал к ним со словами «Я убью тебя». И это у нас творится в стране. И я здесь просто, чтобы показать, что я не согласен с таким положением дел в нашей стране. Дякую вам вялікі. Дякую вялікі. Так само запытаемся, вот яшчэ у нас і маладыя людзі. Добрый дзень. Маладыя людзі, дазвольце яшчэ вам пытанне. Скажыце, ці сярод вашых знаёмых хтосьці быў, хто пацярпеў, быў затрыманы, ці пабіты, ці яшчэ нешта? Сёння марш вызвалення. Ці ёсць у вас каго вызваляць? У меня нет, к счастью, нету. Никого, а у вас? Я б сказал, что нема затрыманых, только есть люди, якія пострадали, но я такие знаемые больше, я б сказал, но не такие, не прям мои сябры. Ну, что скажете про їхнє, то, що вони потерпіли, як потерпіли, що з ними було? Ну, наприклад, там напереді йде Діма, наш сябр, який яшчэ до выборов, и он пострадал, и он просто катался на роликах, и это освящалось так само на Радио Свобода, и он выехал на площадь Свободы, и его просто сбили, и посадили его в Тазаки сбили, и он просто катался на роликах, и там его сябровка была. То есть, ну, ось таких ось випадків, ну, я б сказав, шмат. Що скажете про їх? Ну, это как бы у нашей сучасности, нашем мире, коли есть сувязь, интернет, это, мне кажется, немагчыма и нельзя такое дозволять. Это же не то, что там кто-то слышал, видел, есть доказы, фотографии, видео. То есть, ну, это нельзя уявить и нельзя простить. Дякую вам велике, дякую. Колона тим часом рухається далі, люди скандують «Свободу». Нельга не записати людей. Добрий день, вам дозволите питання. Я так розумію, що, може ви колеги, ви спортовці, ці ви так солідарні? Бывшие спортсмены. Что скажете про затримання и про зневолення спортовки відомої? Это, ну, мое мнение, что не должны были никого вообще арестовывать, не только Лену, а вообще вот так вот. Что скажете про эту ситуацию? Что так отбывается? Ну, в стране отбывается несправедливость, полная несправедливость. Вот так вам скажу. Живе Беларусь! Живе! Дякую вам великі. Пройшли ладний кавалок часу. Я нагадаю, що Белсат вядзе трансляцію з вулиць Менска. Сьогодні тут марш визволення. З вами працює вот на гэту хвилину Галина Бакунчик. Я неўзабаве передам слово моей коллежанце Кацярыне Андреевой. Дякую вам за увагу. Заставайтеся з нами. Працює для вас і для нас на вулицях Менску. А вже зараз ми маємо на сувязі Катерину Андреєву, яка, я чую, що кудись біжить. Вона знаходиться зараз на Акрэсціна, де, паводле нашої інформації, пачаліся затрыманні. Спадзяюся, що зараз нам більше розповідає. Катерина, і що відбувається зараз на Акрэсціна? Вітаю, ми тепер знаходимося каля Акрэсціна, то бок на проспекті Дзяржынскага, з боку вулиці Гурскага. Тут під'їхали з боку Акрэсціна некалькі автобусів. Прыкладна 5 міліцейскіх, з іх выпрыгнули сілавікі і пачалі хапаць людзей. Людзі актыўна пабеглі ў двары, хавацца ў пад'езды, мы вось таксама пабеглі, наша здымачная група. Але цяпер выйшлі, вось не назіраем тут ужо сілавікоў. Была даволі вялікая група ўсё ж людзей ля Акрэсціна, хаця большая частка і пайшла далей па праспекце Дзяржынскага у бок Малінаўкі, але тут люди были. Нам кажуть, что там уже нікого не засталося, але вось мы падыходзім і бачым, што яшчэ 200
эти люди все же стоять. Мы так разумеем, что самые такие жесткие максимальные желательные агитации, они находятся у хвосте колонны, то есть там, где людей осталось мало. Что в Кастискартуре реакция Крестина и оттуда периодично сдерживают бусики без определенных знаков. Кацярына, будь асцярожная, беражы сябе, бо мы маем інфармацыю, што палююць на журналістаў. Толькі што з'явілася інфармацыя пра тое, што ў Бадбруйскі затрымалі нашу Марыну Малчанову, Алесю Лацінскую, таксама Дзеніса Носова, Юля Камісарова, якія асвятлялі таксама акцыю пратэсту. А я хачу яшчэ прачытаць паведамленне, спадзяюся, Каця яго таксама пачуе. Перадайце, калі ласка, прывітанне Каці Андрэевай. Скажыце, што яна проста цудоўная ачаравашка, даўно хацеў выразіць свае пачуцці, так што нават у такі складаны час, калі адбываюцца такія трагічныя падзеі, мы атрымоўваем ад вас вельмі шмат цёплых словаў, за што вельмі дзякуем. Ну, прыгадваю, гаспадарства, што цяпер у нас адбываецца марш вызвалення палітвязняў, 57-й дзень пратэстаў, і гэта ўжо 9-я нядзеля маршаў, і гэтым разам натоўп дайшоў да Акрэсціна, дзе, як толькі што сказала наша корэспандэнтка, адбываецца хапун. Гародня, першае, вельмі важна памятаць тое, што сёння марш вызвалення, і людзі казалі пра тое, арганізатары маршу казалі пра тое, што галоўная мэта гэта менавіта месца ўтрымання незаконна затрыманых людзей. У Менску гэта Акрэсціна. І вось мы адчуваем, што і будзем сачыць за тым, што адбываецца таксама на Акрэсціна. Паводле апошняй інфармацыі у Менску з'явіўся мабільны інтэрнэт. Пацвердзіце, калі ласка, нашыя гледачы, ці сапраўды гэта так, ці сапраўды ў вашых тэлефонах з'явіўся інтэрнэт, пішыце нам ваши паведамленні. Пішыце абавязкова. Таксама было паведамленне, што кепска працуе YouTube. Можете таксама напісаць і пра YouTube. Пакуль жа да апошніх навінаў, асноўная калона ўжо дайшла да вуліцы Сямашкі. Па Сямашкі ў бок Дзяржынскага рухаецца з дзесятак бусаў, сілавікоў і вадамёт. Гэта вось апошнія дадзеныя, якія падаюць тэлеграм-каналы, і наша старонка belsat.eu. Таксама вы можете сачыць за асноўнымі падзеямі праз наш тэлеграм-канал. Там ёсць опцыя нават абмеркаваць навіны. Мы таксама будзем такім чынам сачыць за вашымі меркаваннямі пра тое, што цяпер адбываецца. Так, а вось мы бачым кадры з Акрэсціна, як людзі наклейваюць плакаты з палітвязнямі, так, і людзі скандуюць. Выпускай, так, скандуюць «выпускай», мы спрабавалі пачуць. Мы бачым плакаты «Свабоду палітвязням», чырвона-белыя сцягі. Мы бачым, што людзі ўсё ж такі дайшлі да Акрэсціна, і вельмі спадзяемся, што людзі, якіх там утрымоўваюць, таксама чуюць гэтую падтрымку. Гэта вельмі важна, калі з-пад Акрэсціна скандуюць «Жыве Беларусь» і чутныя словы падтрымкі. Гэта, канешне, вельмі узрушвае тых людзей, якія цяпер знаходзяцца ў засценках Акрэсціна. І вось увага, паводле апошняй інфармацыі, вялікая калона бусікаў і вадамётаў паехалі на перахоп, і асяроддзе калоны мітынгоўцаў з боку метро Малінаўка ў Менску. Па чыгуначнай едзе вельмі шмат тэхнікі, аўтазакаў у бок Дзяржынскага. Малінаўкі падрыхтаваліся загнаць мітынгоўцаў у сквер Паўлава. Следам на праспект Дзяржынскага з боку Малінаўка выязджае вялікая калона з 20 аўтазакаў. Вось мы бачым, што людзі прыклеіваюць налепкі з чырвона-белымі сцягамі, а таксама людзі, якія загінулі, якія падчас гэтых пратэстаў. Усё гэта сведчанне таго, якія злачынствы адбываюцца ў ізалятары на Акрэсціна. Так што вось так зараз там
І да гэтых людзей падыходзяць яшчэ іншыя пратэстоўцы, таму мы, відаць, адчуваем, што там будзе ўсё больш і больш людзей. Зараз гэта будзе самая важная кропка. Сочым за падзеямі. Ну а пакуль 57-й дзень пратэстаў і людзі працягваюць выходзіць на акцыі па нядзелях, на традыцыйныя маршы цягам тыдня, ладзяць сустрэчы ў дварах. Чаму яны працягваюць? Гэта паслухаем апытанку з маршу. Выбачайце, калі ласка, гэты матэрыял яшчэ не гатовы, да яго мы, напэўна, яшчэ вернемся праз некалькі хвілінаў, а пакуль праверым, што яшчэ адбываецца ў Беларусі, што самае галоўнае на гэтую хвіліну, а пішуць пра тое, што гомельскую журналістку Надзею Пужынскую пакінулі да суду за кратамі, затрыманую сёння ў Гомлі. Журналістку сільных новасцей завезлі ў изолятор часовага ўтрымання, і яе затрымалі падчас таго моманту, як яна несла перадачу сваім затрыманым калегам. Каля Ічу склалі протакол за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве. Аналагічны протакол склалі і на яе калегаў. Усе яны працавалі ў Гомлі ў якасці журналістаў на розных акцыях пратэсту. Вось так. Што ў цябе, Кірыл? Мы зараз вернемся да апытання гарадзенцаў. Вось 2 месяцы беларусы бачаць на вуліцах вайсковую тэхніку і ўзброеных людзей у форме і масках, і што яны думаюць пра ўсё гэта, ўжо, калі ласка, вашай увазе. Жестокость, конечно, я думаю, не оправдана, конечно. Почему? Ну почему? Ну надо как-то людям быть добрее одни к одним, и все будет нормально. Все должны работать, трудиться, все учиться, короче, все хорошо будет. Ну им платят, наверное, как-то побольше, я не знаю. Это не бесчеловечно, я так считаю. Конечно же, неоправданно. Откуда берется, но мы сами знаем, откуда она берется. Сверху приказы идут, откуда же еще? Не сами же люди приходят и бьют людей других. Ну, надо все-таки расценивать деяния и что сопутствует этому, а не то, что как-то безосновательно. Я не думаю, что так это всегда должно быть. Все должно быть обосновательно. В принципе, могло бы все без этого обойтись, если бы был бы диалог. Вось такія спадарства меркавання жыхароў горадні пра тое, што адбываецца, і пра тое, што яны ўжо амаль 2 месяцы бачаць вайсковую тэхніку і бачаць усё тое, што адбываецца цяпер у Беларусі. А мы атрымоўваем ад вас вельмі шмат падзякі і паведамленняў за тое, што нашы журналісты неверагодныя. Гэта сапраўды так. Вы пішаце таксама вялікую падзяку за працу Кацярыне. Гэта стрыжань і святло беларускай журналістыцы, а таксама Галіне, аператарам, да ўсім журналістам «Давер беларусаў» ваша акрэдытацыя. Дзякую вялікі вам, вялікі дзякуй за тое, што сачыце за намі. А з намі на сувязі акурат яшчэ адзін стрыжань беларускай журналістыкі Марія Арцыбашева, якая не пайшла на акрэсціна з той калоны, з якой была Кацярына Андрэева, а засталося з другой часткай. Маша, раскажы, што зараз адбываецца, дзе вы знаходзіцеся, як сітуацыя вакол? Ой, паважаны студэнт, вельмі дрэнна чуваць, калі можна, вельмі прашу. Марія, дзе ты знаходзішся, што адбываецца каля цябе? Так, я цяпер знаходзіся каля Малінаўкі, у рухаюся вокруг Малінаўкі, падыходжу вось зараз спуска да Дубра, рухаюся невялічкай камознаю жыхароў Малінаўкі, якія працягваюць сваё шэсце з намі, з всяком пайду, побач машыны, амаль не спыняюцца, таму таксама вельмі дрэнна чувство. Маша, мы таксама цябе вельмі кепска чуем. Я амаль не магу разабраць нічога з таго, што ты кажаш. Паспрабуй, быць можа, давай яшчэ раз паспрабуем з табой спалучыцца праз некаторы час. Дзякуй табе, будзь асцярожная. Можа быць, цяпер лепш. Ну, можа, цяпер лепш. Раскажы, што зараз адбываецца ў тым месцы, у якім ты зараз знаходзішся. Мы адчуваем, што там вельмі шмат крыку.
люди кричаць, што там зараз адбываецца. Добра, пакуль мы все ж таки не можам звязацца з Марыяй Арцыбашавай, але будзем сачыць і спадзяемся, што атрымаецца злучыцца праз некаторы час. Ну і да апошніх навінаў вялікая калона бусікаў і вадамётаў паехалі на перахопу і асяроддзе калоны мітынгоўцаў з боку метро Малінаўка ў Менску. Па чыгуначнай едзе вельмі шмат тэхнікі, аўтазакаў у бок Дзяржынскага Малінаўкі. Падрыхтаваліся загнаць мітынгоўцаў у парк Паўлава. Такая інфармацыя. Таксама, калі хтосьці згубіў сёння падчас пратэстаў ровар, то яго таксама можна знайсці. Пра гэта Кавярня «Апетит». «Апетит», так, але яго Дакладна так, і пакінулі. паводле апошняй інфармацыі пачалі працаваць станцыі метро Кастрычніцкая, Купалаўская, Няміга, таксама Фрунзенская, але ў раёне Міхалава пачалі затрымліваць людзей. Так што людзі кажуць пра тое, што адметнасцю сённяшняга марша стала тое, што было вельмі шмат вадамётаў у Менску. Мы бачылі, як палівалі людзей. Людзі таксама пачалі іх разбіраць, гэтыя вадамёты, крыху іх там шкодзіць. Так, шкодзіць, але давай, кажуць, што Марыя Арцыбашава з намі на сувязі. Марыя, прывітанне яшчэ раз. Ці чутно? Так, прывітанне яшчэ раз. Што так, адбываецца чутно, вакол? схавалася ў пераходзе. Зараз рухаюся разам з невялічкою колонною у бок Малінаўкі. Будуць пастаянна машыны ў падтрымку гэтай колоны. Людзі ідуць са сцягамі, прыцягваюць свае шэсці невялічкае ўжо цяпер, рухаюцца са сваім сцягам, са сцягам свайго раёну, таксама проста чырвона-белыя сцягі нясуць. І кажуць, што ззаду тыя, хто ішоў там у раёне Хрэсціна, ужо нават затрыманыя. Вось перадавалі, паміж сабой размаўлялі людзі. Ну, у прынцыпе, гэта ўсё, што я пакуль тут назіраю. Вельмі шмат людзей ідзе па розных баках. Яны все рухаюцца разам у Малінаўку, так. Таксама стаяць на прыпынку людзі са сцягамі праз дарогу, перамахваюцца з машынамі, трымаюць нейкія плакаты. Жаль, не бачу, што на гэтых плакатах. Таксама вельмі шмат людзей, канешне, да гэтай пары знаходзіцца Цяпер я знаходжуся на станцыі метро Петрушчына, вось вакол мяне цяпер вельмі шмат людзей. А які плакаты ты бачыла? Можа, хтосьці з раней таго, што ты пабачыла, цябе запалі ў памяць? Якія плакаты сёння ў Менску былі самымі яскравымі? Сёння вельмі шмат на плакатах палітвязняў фотаздымкі, таксама збітых людзей фотаздымкі выносілі. Таксама ўздоўж дарогі гэтыя плакаты пакідалі, прывязвалі, прыносілі. І вось цяпер, калі я рухаюся з Дзяржынскага праспекту, я назірала вельмі шмат такіх плакатаў, якія пакідалі проста на плытах пасярод дарогі. Ну, у асноўным так, плюс, як заўсёды, надпісы, нават скажу шчыра, што людзі ўжо зрываюцца і пачынаюць мацюкацца на гэтых плакатах. Калі размаўляла з такімі людзьмі, чаму ўжо вы так не вытрымліваеце, яны кажуць, што таму што ўжо ніхто не спадзяваўся нават, што так доўга можа працягнуцца гэты пратэсны рух, і ўсё роўна мы да гэтай пары яшчэ не перамаглі. Таму ўжо так нервы здаюць, людзі пачынаюць мацюкацца і на плакатах. Нам вось пішуць нашы гледачы, што стаяць на Дзяржынскага і што там 16 бусаў плюс вадамёт, вось, і што АМОН бяжыць да Зубра. Ага, ну вось я зараз рухаюся ў той бок. Таму цябе і папярэджваем, Да, дзякуй. Я зараз прасачу сітуацыю, паспрабую глянуць, што там цяпер адбываецца. Таму што я вельмі побач. Хіба будзе варта глянуць. Добра, тады будзем чакаць інфармацыі таксама ад цябе. Калі ласка, заставайся на сувязі. Мы пакуль перанясемся ў Кіеў. Там наша карэспандэнтка Марыя Ступак традыцыйна сачыла за акцыяй падтрымкі беларускіх пратэстаў. І, калі ласка, гаспадарства, все, што там адбывалася, ўжо вашай увазе.
Участники уже традиционного воскресного марша за свободу Беларуси собрались сегодня, как обычно, на Майдане Незалежности. Их маршрут неизменен через центр Киева к посольству Республики Беларусь с флагами Беларуси и со словами «Веры можем, переможем», «Свободу политзаключенным», «Живее Беларусь». По пути останавливались у памятника Павлу Шеремету, тем самым почтили его память. Что касается требований, то, помимо прочего, сегодня организаторы акции предложили обратиться к послу Беларуси в Украине. Ну, по нашей информации, недавно, когда посол был у Чернигове, и он проронил такую фразу. Мовляв, що він душою, він за нас, він розуміє, що відбувається в Білорусі, але чомусь він офіційно це виказати не хоче. Тому сьогодні ми збираємося, щоб допомогти послу виказати свою позицію. Щоб він сказав відкрито, з ким він, на чим боку він, на боку народу Білорусі, або на боку диктатури. Большая часть участников марша, с которыми общались мы, это специалисты из IT-отрасли, которые прибывают в Украине временно. Ну, пока просто в командировку. Вот. Хотим поддержать свой народ просто, потому что сейчас не в родном городе. Вот. Знаем, что здесь каждую неделю проходят акции солидарности, и просто пришли поэтому. Откуда вы именно? Из Минска. Я уезжаю назад, домой. Ага. Как долго были в Украине? 2 недели, скажем так, работодатель очень-очень сильно переживал и очень-очень сильно просил, чтобы я съездил хотя бы на 2 недельки в надежде, что дома ситуация устаканится. Но нет, она не устаканится. По крайней мере, не так быстро. Вот, Вы, несмотря на это, возвращаетесь? Конечно, там же товарищи. Ну, до победы. Мы из Беларуси, мы из Минска, вынуждены были приехать и по работе, так как работодатель немножко боится за обстановку в стране, дабы избежать каких-то конфликтов с местными властями. Вот, пока временно работаем здесь. Вы в сфере IT работаете? Да, супруг. В понедельник приехал недавно. Почему? Пандадок, собственно, сюда переехал и нас ревоцировали. Временно, я думаю, пока ситуация в Беларуси не изменится, собственно. 90 дней я здесь могу пребывать без какого-то статуса, но сегодня Зеленский объявил, что для айтишников из Беларуси он расширяет вот этот срок пребывания. Для развития инвестиционного потенциала сегодня президент Украины Владимир Зеленский подписал указ, чтобы привлечь IT-специалистов из Беларуси. Согласно этому документу, в частности, предлагается, чтобы украинское правительство увеличило срок пребывания граждан Беларуси в Украине с 3 месяцев до полугода. Тем временем собраться снова участники марша планируют в Киеве через неделю. Мы же продолжаем следить за акциями солидарности. Из Киева Марина Ступак и Евгений Шевченко, Белсат. Гэта была Марія Ступак з Києву. Дякую вялікі украінцам і беларусам, якія ва ўкраіне падтрымоўваюць таксама наших грамадзянаў і не пакідаюць іх адных. Гэта вельмі важна. Вось уже, так як паведаміла наша карэспандэнтка, што сёння Зеленскі падпісаў указ пра тое, каб заахвочваць беларускія Так, сапраўды, пасля таго, як фактычна Лукашенко зруйнаваў тое, чым сапраўды можна было ганарыцца, гэта беларуская IT, то вось сёння прэзідэнт Украіны Зеленскі падпісаў указ аб тым, што будзе падтрымліваць беларускіх айцішнікаў, якія пераедуць ва ўкраіну. Што гэты указ мае? Тое, што спецыялісты і прадпрымальнікі змогуць заставацца ў краіне працяглы час да 180 дзён. Для іх вводзіцца так званы пілотны праект і спрошчанае афармленне відаў на жыхарства. Таксама будзе аптымізаваны парадак атрымання дазволу на працы. То бок, усё лепшае, што было зроблена ў краіне, цяпер будзе патроху падобна пераязджаць у суседнія краіны, дзе сапраўды крэатыўныя і разумныя людзі больш патрэбныя. Ну, я думаю, што тут зараз пачалося пэўнае нават змаганне за тое, хто перацягне больш беларускіх IT-кампаній да сябе, ці гэта будзе Польша, ці будзе гэта Літва, ці Латвія, ці гэта будзе Украіна. Так, усе ўключыліся ў гэтую гонку за мазгі, скажем так. Так, у Польшы таксама разгарнулі адмысловую кампанію бізнес-прыстань, ці нешта так, неяк так яна называецца, якая таксама спрашчае правілы пераезда IT-кампаній у Польшу. Так, наколькі ведаю, таксама ёсць ініцыятыва «Стартап Хаб Поланд», якая займаецца
перавозам стартапераў, айцішнікаў і дапамагае уладкавацца ў Варшаве і па ўсёй Польшчы. Глядзіце, пішаце вы нам вельмі шмат паведамленняў, я зачытаю толькі некалькі. Беларусы малайчыны ідуць на акрэсціна, курапаты не павінны паўтарыцца. Моя мама рассказывала, ночью приехали, забирали тату, шукали польскіх шпіёнаў. У кніжцы дзеці малявалі вусы Сталіну. Гэтага было дастаткова, каб забіць майго дзеда, смаленскага Вацлава Лукашэнка. Трыбунал, Беларусь будзе свабоднай. Так піша нам Елена. Добрый вечер, Белсад. Гляджу вас уже некалькі месяцаў, не перастаю вам здзіўляцца, якія вы класныя ребята. Я з горада Орша, Віцебскай вобласці, в яком ні адно прадпрыемства не працуе дастаткова. Рэальная заработная плата складае 500-600 рублёў. Я вельмі хачу, каб сітуацыя ў нашай краіне змянілася і каб мой адзіны сын не паехаў працаваць урэшце ў Польшу, бо тут проста няма дастойнай працы. Дзякую вам, жыві Беларусь. А мы дзякуем вам за то, што вы нам глядзіце. Вы таксама дасылаеце вельмі шмат цёплых словаў, асабліва да нашых карэспандэнтак Кацярыны Андрэевай і Галіны Абакунчык. А таму прапаную зараз да Кацярыны Андрэевай перанесціся. Яна сёння сочыць за тым, як праходзіць вось гэты марш вызвалення. Яна размаўляе з пратэстоўцамі, таму прапаную вам паглядзець то, што яна паспела зрабіць на гэтую хвіліну. З удзельнікамі сённяшняй акцыі вітаю тэлеканал Белсад. Скажыце, калі ласка, чаму людзі не баяцца выходзіць, нягледзячы на беспрэцэдэнтны размах рэпрэсіяў? Ну, вы ведаеце, калі не выходзіць, будзе толькі горш. Таму нічога не застаецца, як выходзіць. А што будзе? Ужо ж вельмі кепска. Што будзе, калі не выходзіць? Все разумеюць, што будзе Паўднёвая Карэя, Паўднёвая Беларусь. Таму мы супраць Паўднёвай Беларусі. Мы хотим збудаваць свой родны край без ОМОНа і без гэтай улады, якая зараз у нас. А чаму ўзнікае вось такая асацыяцыя з Паўднёвай Карэяй менавіта? Пакажыце ваш плакат. Просто яскравая сітуацыя, якая як растлумачыць, вырашце гэта. Вельмі моцныя рэпрэсіі, зацісканне проста па ўсіх фронтах людзей. Так, ёсць меркаванне, я думаю, што ва ўсіх слаях насельніцтва, што калі мы спынімся, гэты ціск будзе мацнейшы, і вось Паўднёвая Карэя гэта проста яскравы выраз, які все сабе добра ўяўляюць. Дзякуй вялікі. Вельмі шмат сімволікі, як заўжды, чырвона-белыя сцягі, фактычна кожнага удзельніка сённяшняга шэсця. Людзі набліжаюцца да метро Пушкінская, магчыма, там будзе нейкі прыпынак для народнага мемарыялу, за які таксама, дарэчы, вядзецца ўжо больш за месяц вядзецца змаганне. Людзі скандуюць, гэта наш горад. Пазбаўленне журналістаў падлічыць дакладную колькасць складана, але можна сказаць дакладна пра настрой людзей. Зараз самі людзі і скажуць пра гэта. Вітаю тэлеканал Белсад. Хацелі запытаць, а які у вас настрой, з якім настроем вы выходзіце на нядзельны пратэст? З добрым настроем, з пазітыўным настроем. Без страху? Ну, трохі ёсць, канешне, але ўсё роўна мы павінны выходзіць, каб паказаць сваю пазіцыю. І калі у тыдзень мы адчуваем нейкую дэпрэсію, гэта дапамагае адчуваць пад'ём у выхадныя дні. Беларусь моцна змянілася за апошнія 2 месяцы. Так, нават я не чакала такога ад сваіх суграмадзян. Гэта вельмі цудоўна з аднаго боку, але з другога мы разумеем, што гэта не таму, што вельмі добра ўсё ў краіне. Дзякуй вялікі. Бачым таксама, што некаторыя удзельнікі людзей алёным сцягам. Вітаю тэлеканал Белсад. Хацелі запытаць, чаму вы менавіта гэтую сімволіку абралі сёння? Ну, потому что мы не против какой-то символики конкретной, а мы против власти. И я не вижу разницы бело-красный или бело-зеленый, красно-зеленый. Это не важно сейчас. Мы другое хотим донести. Што менавіта? З якім месседжам, з якім пасылам вы выйшлі асабіста? Мы вышли с посылом, что нужно провести новые выборы.
Нужно освободить политзаключенных. Дальше так не может продолжаться. Люди выходят уже больше 50 дней на улицы, и я считаю, это показатель. Дякую велике. Такая ассоциация с полгода країни. Вітаю, телеканал Белсат. Ви прийшли зі своєю сім'єю сьогодні, так? Було таке попередження від прокуратури, хоча заполохування на адрес батьків, які беруть з собою діток на недільні шесті, на акції протесту. Що про це думаєте? Погрожають кримінальною відказністю. Вельми моцні репресії і затискання просто по всіх фронтах. Мы не участвуем в каких митингах, просто гуляем. Це просто шпацир, так? Але страху нема все ж у людей, як вам подається, ось во всіх, хто сьогодні тут зібрався. Який настрой панує? Страх. Я не могу за других людей отвечать. Шановне господарство, ми вибачаємося за тэхнічныя праблемы. Паправім гэты матэрыял, спадзяёмся, яшчэ будзе магчымасць паказаць тое, што зрабіла Кацярына Андрэева, як паразмаўляла з пратэстоўцамі. А пакуль Пакуль у нас пачытаем навіны, якія прыйшлі з замежжа. Вось расійскі палітык Леонид Гозман у сваім артыкуле ў «Новай газеце» сёння распавёў пра тое, як ён у пачатку 2000-х гадоў быў на прыёме з удзелам Александром Лукашэнкі і пачуў там наступнае. За ўвесь час толькі 4 грохнули. І зараз дакладна, што ж там адбылася за такая размова. Вось цытую яго словы. У пачатку нулявых, гэта значыць Леониду Гозману, давялося быць у Менску на мерапрыемстве, у якім прымаў удзел Лукашенко. Увечары ён даваў вячэру чалавек на 20. Палова былі з Расіі, а палова з яго супрацоўнікі. Прыстаўлены абходжваць мяне блізкі да беларускага правадыра чалавек з яго адміністрацыі ў перапынках паміж падліваннем гарэлкі, ну куды ж тут без гарэлкі, і тлумачэннямі, як ён мяне паважае, раптам спытаў, чаму мы у яго фармулёўцы маскоўскія інтэлігенты, не любяць яны гэтых словаў, гэта абразавасць, заўсёды інтэлігенты, бацьку не любім, ось так спытаўся. На што Гозман сказаў, я сказаў, што прычын шмат, але адна з іх, што у вас забіваюць людзей, палітычных апанентаў. На што пачуў наступнае. Як жа вы нас дасталі з гэтымі забітымі, за ўвесь час толькі 4 грохнулі, ды і людзі, якія былі садысты, гомасексуалы, і вось гэта вось все. То бок фактычна у колах Лукашэнкі цудоўна разумеюць і цудоўна ведаюць пра метады, якімі карыстаюцца палітычная ўлада для таго, каб змясціць ці проста знішчыць сваіх апанентаў. Ну, гэта сапраўды так. Сёння мы распавядалі вам таксама шмат пра тое, якая ідзе зараз дыпламатычная вайна паміж Менскам афіцыйным, а таксама Брусэлем і Злучанымі Штатамі Амерыкі. Всё гэта пачалося з таго, што Еўразвяз выводзіць санкцыі супраць 40 беларускіх афіцыйных асобаў. Нагадаю, што Александра Лукашэнкі няма ў гэтым спісе. І вось гэтыя санкцыі павінны ўваходзіць у дзеянне ўжо ад панядзелка, то бок ад заўтрашняга дня. Але сёння Михаил Гольцаў, консул генеральнага консульства Беларусі ў Беластоку, паведаміў, што звольніўся з Міністэрства замежных справаў. Пра гэта дыпламат напісаў у сваім фейсбуку. Вось, ён піша, што на працягу амаль 9 гадоў ён імкнуўся служыць краіне і людзям. Я думаю, што не апошнюю ролю згуляла ў гэтым тое, што людзі, беларусы і палякі ў Беластоку таксама ўвесь час прыходзілі да консульства, праводзілі там вельмі шмат акцый. Зачытаю вам ягоныя словы з Фейсбука. Per aspera ad astra – гэта прынцып. Праз гэты прынцып ішлі гады навучання, павышэння ўзроўню кваліфікацыі да заняткі любімай справай, быць карысным і аказваць дапамогу ў цяжкіх жыццёвых сітуацыях. На жаль, гэты этап у выглядзе 8,5 гадоў служэння краіне і людзям завершаны. У сваёй дзейнасці я заўсёды кіраваўся прынцыпамі гуманізму, прафесіяналізму, адданасці справе і стараўся на карысць усяго грамадства. Я дзякую всім, каго ведаю і каго не ведаю, але каму змог прынесці карысць і дапамагчы. Самае галоўнае – гэта чалавечая падзяка, так напісаў Михаил Гольцаў. Дыпламат, які ведае 3 замежныя мовы, цяпер у пошуках працы гатовы разгледзець розныя вакансіі. У тым ліку сферу турызму і гатэльнага бізнесу. Вось так перакваліфікоўваюцца беларускія дыпламаты, якія, ну, не масава, але выпадкі ёсць таго, што сапраўды пачалі сыходзіць з працы з Міністэрства замежных справаў. Ну, а цяпер, спадарства, у нас з'явілася відэа з кропкавымі затрыманнямі ў Менску. Калі ласка, відэа ўжо вашай увазе.
Бачым, як затрымліваюць раварыста, забіраюць у яго сцяг. 4 амапаўцы цягнуць раварыста да аўтазаку. І відавочна, што ровар не забіраюць і зноў саджаюць у бусікі. Не класічныя аўтазакі, а вось гэтыя сумна вядомыя Магчыма, бусікі. што гэта той ровар, про які ты казаў некалькі хвілінаў таму, Так. што паведамлялі на тэлеграм-канале, што ровар ёсць, застаўся і можна яго знайсці ў кавярні «Апетыт». А тым часам піша нам спадарыня Марына. Добры дзень, дзякую вам за працу. Невялікая прапанова да каментароў. На мой погляд, як філолага, замест слова «натоўп» лепш выкарыстоўваць слова «грамада». Гэта і мацней, і гучней, і па-нашаму, па-беларускі. Бо натоўп і талпа гэта нешта неўпарадкаванае, а мы бачым неверагоднае адзінства. Дзякуй вам за ваш каментар. Будзем старацца пераключыцца. Абавязкова будзем старацца. Ну а тым часам прэса ў нашай краіне знаходзіцца пад неверагодным прэсінгам. Журналістаў штрафуюць, кідаюць на сотні за краты. На гэтым тыдні улады пазбавілі статуса СМІ партал «Тутбай». Таксама анулявалі акрэдытацыю ўсіх замежных медыяў. У панядзелак пачнецца пераакрэдытацыя. Як да такога ціску на свабоду слова ставяцца беларусы? Давайте, калі ласка, паслухаем іх меркаванне. Я считаю, что это вообще, в принципе, недопустимо. Журналисты должны быть независимыми, должны быть неприкосновенными, в принципе. И я считаю, что это происходит вообще нарушение прав всевозможных абсолютно и свободы журналистов обязательно. Думаю, так, заткнули людей, значит, все, никто ничего не знает, все закрыто. Нет, мы все знаем, что происходит. Мы не можем с этим мириться. Мы пока мирно выходим на демонстрацию. Мы с журналистами, мы за то, чтобы у нас была нормальная страна, с нормальной журналистикой, не с тем враньем тошнотворным, которое льет с экранов телевизора. Ну, нет свободы у нас, нет свободы слова. Ее нету уже давно, наверное, лет 26, хотя и до этого в Советском Союзе не было никакого свободы слова. А сейчас и подавно свободы слова нет. Ее тиснуть. Свободы слова просто нет, потому что это просто для страны европейской это немыслимо просто. Оказывает такое давление на журналистов. В пятницы фактически аккредитованных СМИ на территории Беларуси уже нет. То есть, как получается, минимум 2 дня у нас нету вообще прессы. Это было бы такой, ну, это как казус такой, который, ну, как бы немножко в голове не укладывается. Это не случайно. Это явно с какой-то определенной целью. То есть, ну, посмотрим в понедельник, что будет за переаккредитация такая. Я не разумею, як таке можливо забороняти журналістам казати те, що свою, освітлять не так, як жадає влада, а так, як яны думають, які яны мають думки. Бачить, яким не бачить, да. Ну, я не розумію, чому. Я розумію, чому так происходит, чому так відбувається, але я супер. Ну, это стандартная государственная политика, в этом ничего удивительного нет. По-другому никак нельзя. Все. Вось такія меркаванні Менчукоў. Шановнае гаспадарства, мы нагадаем, што вельмі хутка ў Беларусі ўжо будзе як 2 месяцы, што людзі пратэстуюць. Так, сёння быў дакладна 57-й дзень пратэстаў. Выбачаюся. Калі ласка, не тэлефануйце нам у эфір, просім пісаць. Мы будзем з задавальненнем зачытваць вашыя паведамленні. Тым часам падсумуем тое, што сёння адбылося ў Беларусі. Сёння праходзіў марш вызвалення палітзняволеных. Ягоныя арганізатары заклікалі прыходзіць на марш з плакатамі палітзняволеных і з заклікамі вызвалення сапраўды затрыманых людзей, якія знаходзяцца цяпер у ізалятарах, у турмах і адбываюць свае пакаранні. Паводле праваабаронцаў на дадзены момант у Беларусі ажно 77 палітзняволеных. У Менску сабраліся дзесяткі тысяч людзей і супраць іх ужылі вадамёты і кропкавае затрыманне. Інтэрнэт ужо пачаў працаваць, хаця з раніцы прыйшло паведамленне ад аператара А1,
якое тлумачыла зноў, як заўсёды, што інтэрнэт будзе працаваць кепска. Тым не менш, інтэрнэт вярнуўся і ўжо адчынілі ўсе станцыі метро ў Менску. То бок можна спакойна карыстацца. За гэты дзень, паводле інфармацыі ад праваабарончага цэнтру «Вясна», былі затрыманыя 103 асобы ў больш як дзесятку розных гарадоў. Таксама было затрымана больш 10 журналістаў і 2 фрылансеры. Спіс затрыманых можна знайсці таксама на старонцы «Вясна». Сярод іх журналісты з «Народнай волі», з «Белсату», з «Берасцейскай газеты», з «Белапану», з онлайнера і «Сільных навінаў». Тым часам у дадзены момант кіроўцы прытармажваюць свае машыны каля прыпынкаў на Дзяржынскага і забіраюць людзей, дапамагаюць ім дабрацца да цэнтру. Асаблівая ўвага сёння таксама надзялялася журналістам з боку праваахоўных, так званых праваахоўных органаў. На шчасце, збольшага ўсіх людзей вельмі хутка адпускалі пасля прафілактычных размоваў альбо яшчэ так, хаця некаторыя з іх усё ж такі засталіся зняволеныя. З такіх нечаканых рэчаў, якія сёння адбыліся, гэта падобна вадамёты, якія зусім неяк бесталкова ездзілі па вуліцах Менску. З'явіліся кадры, як вадамёты аблівалі нават сваіх сілавікоў. Цікава, спадабалася ім гэта ці не. Таксама падобна, што адзін з іх атрымалася пратэстоўцам разламаць. Яны подбеглі да аднаго з іх, выцягнулі нейкую ёмістасць, падобна з нейкай атрутай, магчыма, фарбай, магчыма, слезатечным газам, выкінулі яе з аўта, пасля чаго вадамёт рэціраваўся. Такога яшчэ, падаецца, не было. І, хутчэй за ўсё, 2 з іх, вось цяпер бачым сцэну, як працуе вадамёт, і, падобна, 2 з вадамётаў ужо пасля сённяшніх акцыяў пратэста зламаныя. Шановне господарство, дякуємо вам за всі ті повідомлення, смс-повідомлення, повідомлення на Viber, які ви нам досилаєте, і особливо нашим глядачам з Молодечна, Колзван Льоша, який пише: «Привітання, поважаний Белсат, прошу, зачитайте зараз, ми глядимо вас, зачитываем, глядите. Молодечна з вами, ви лепше, жадаю в будущем бачить вас як державний телеканал». Ми все ж таки хіба що хотіли б застатися незалежним телеканалом, бо кожній владі треба глядзець на руки, а ў гэтым наша галоўная місія. У гэтым місія і галоўная цэль журналістыкі – правяраць тое, што робіць улада і насколькі гэта сумленна, насколькі праўдзіва. На сённяшні марш вызвалення сабралося зноў больш за 100 000 чалавек. Так падлічылі журналісты. Як не пісалі ўсе праўладныя медыа, што пратэст здуваецца, узрываецца і штосьці з ім адбываецца, не падобна. Вось вы бачыце зараз карцінку таго, як шмат людзей зноў выходзяць, і гэта, нягледзячы ўжо на даволі прахладную восеньскае надвор'е, нічога не здуваецца. Нічога не здуваецца, пратэст ідзе. Тым не менш, пакуль ужо усе удзельнікі акцыі разыходзяцца, а мы з вами яшчэ узгадаем, што самае галоўнае адбывалася сёння. Важно, што людзі сабраліся, важна, што людзі выйшлі, важна, што яны памятаюць пра тое, як важна пратэставаць, і кожную нядзелю паказваць усяму свету і уладам Беларусі, якія незаконна утрымліваюць зараз уладу, тое, што яны не згодныя на гэты падман і на гэты гвалт. І сёння людзі прыйшлі таксама падакрэсцена. Ну і вось мы бачым на вашых экранах вадамёты, якія сёння палівалі пратэстоўцаў, але таксама і амапаўцаў. Прычым гэты вадамёт не канадскай вытворчасці, якія закупілі адмыслова для разганяння разгонаў пратэстаў. Гэта мазаўскі вадамёт, які, падаецца, увогуле ездзіў... Вось, закупілі адмысловыя вадамёты «Предатарс» адмыслова для разгону дэманстрацый і пратэстаў.
Так, але вось гэты Мазаўскі, ён, ну, зусім неяк бязглузда ездзіў сёння па Менску. Ну і напэўна адным з герояў сённяшняга дня будзе хлопец, які учыніў проста карыду з вадамётам, які паказаў, што можна крыху паздзекавацца над гэтымі амапаўцамі, чаму бы не. Ён выцягнуў парасон, і так вось яны спрабавалі яго абліць, у іх не атрымоўвалася, ну рэшце рэшт гэты вадамёт потым з'ехаў. Таксама правакацыя была такая здзеклівая і з боку сілавікоў. Нейкі сілавік схапіў бел-чырвона-белы сцяг і на відавоку ва ўсіх выціраў аб яго свае боты. Ну, вось ён так бачыць нейкую размову і дыалог з пратэстоўцамі. Вось такія справы, шаноўнае спадарства. Пішаце нам, што таксама спецтэхніка ездзіць зараз па вуліцы Чурлёнеса. А адзін з нашых гледачоў, Сергей, прапануе такое, не ведаю, што вы на гэта скажаце, калі вас незаконна праследуюць газам, прымяніце балкон з пенай для монтажу для вокнаў. Яе вельмі цяжка адмыць. Але я думаю, што і хадзіць з такімі вялікімі балончыкамі не вельмі зручна, па шчырасці. Ну так. Але з пенай гэта так. Можна вельмі моцна жартаваць. Так, яшчэ з апошніх навінаў пачаліся затрыманні каля станцыі метро Міхалова. Пакуль толькі такая інфармацыя, што там адбываецца, будзем сачыць за падзеямі. Ну, адзін з нашых гледачоў прапануе зварот да Ілона Маска, каб ён падарыў беларусам спадарожнікавы інтэрнэт. Дарэчы, такія прапановы ўжо былі. Такія прапановы ўжо былі. Нават я ў сваім твітары пазначыў Маска і пад гэтым пастом Маска, чым ён можа дапамагчы беларусам. Ён задаўся такім пытаннем недзе 1,5 месяцы таму. І там безліч розных парадаў пра тое, што забярыце Тэслу спачатку ў Лукашэнку ці штосьці такое. Канешне, былі спробы папрасіць яго распачаць інтэрнэт, тэставаць над Беларусю. Гэты праект завецца Starlink. Ну і падобна, што ён хутка будзе працаваць, але ўсё ж такі ў Беларусі пакуль відавочна, што не. Але вельмі хацелася б нам вельмі патрэбны інтэрнэт, бо, як мы ведаем, улады маюць усе рэсурсы, каб блакаваць інтэрнэт і пастаянна гэтым займаюцца. Тым часам вы ўвесь час пішаце нам свае паведамленні. Хутчэй бы змянілася ўлада, каб асудзіць падраздзяленне АМАПу, якія згвалцілі маю 17-гадовую сяброўку на Акрэсціну з 9 па 11 жніўня. Справядлівасць будзе, жыве Беларусь, пішаце вы нам. Таксама шмат паведамленняў з Украіны. Жыве Беларусь. Я з Украіны жыву і працую ў Польшчы. Мяне зваць Михаил. Я вельмі перажываю за беларускі народ. Жадаю вам пабеды над дыктатарам, свабоды, шчаслівай будучыні. Ну і прыгадаю, спадарства, што ў нас было ўключэнне з Кіеву, дзе сабраліся людзі ў падтрымку беларускага пратэсту, і як мы там назіралі, было шмат айцішнікаў, якія часткова ўжо пачынаюць пераязджаць з краіны і недзе за межы Беларусі, бо у тым, што цяпер адбываецца ў Беларусі, немагчыма будаваць сапраўдны цікавы прагрэсіўны бізнес. Ну, Кірилла, я маю для цябе яшчэ, дарэчы, вось адно пытанне. Добрый дзень, адкажыце, калі ласка, за чым Польшча Беларусь? У Польшчы свая патрэба, вам патрэбныя землі Беларусі. Яшчэ адно пытанне, чаму вы вяшчаеце з Польшчы, а не з Беларусі? Вялікія патрыёты павінны быць на радзіме. Вось чаму ты патрыёт сидзіш не на радзіме? Раскажы нашим гледачам. Гэта такое стандартнае пытанне. Чаму ж вы за мяжой? Чаму ж вы не на радзіме? Ну, я думаю, што зараз это все вельмі добра зразумела. Мы за мяжой толькі таму, што нам не дазваляюць. Мы б з задавальненнем працавалі з Беларусі. Мы ведаем, як улады ставяцца да СМІ. І вось прыклад тут Бая паказвае тое, што любое медыа проста можна знішчыць. Медыа зачыняецца, і нават лаяльныя, больш-менш лаяльныя і аб'ектыўныя медыа пазбаўляюць ліцэнзіі працаваць. Таму спадарства працаваць у такіх умовах у Беларусі вельмі цяжка, але нашы калегі заўсёды ў Беларусі. Тут у нас проста хаб, які дапамагае збіраць усю гэту інфармацыю, ладзіць трансляцыі і займацца тэхнічнымі справамі. Вось, але, канешне, калі толькі будзе такая магчымасць. Мы абавязкова вернемся.
Так што, шаноўнае спадарства, вось такі быў гэты дзень, гэта чарговая нядзеля пратэстаў па ўсёй Беларусі. Варта прыгадаць, што самы масавы пратэст, які сабраў больш за 100 000 чалавек, прайшоў у Менску, але спрабавалі людзі выходзіць і ў меншых гарадах. Там, канешне, гэта было, можа, не так відавочна, не так шмат гэтых людзей сабралося, але тым не менш, кожны чалавек, які выходзіць на марш пратэста, ён паказвае сваю неверагодную мужнасць. Мужнасць, і ён паказвае ўсім той, што ён важны, і паказвае, колькі нас ёсць нязгодных з тым, што цяпер адбываецца ў Беларусі. Шаноўнае спадарства, дзякуй, што вы правялі гэты вечар разам з намі, разам з Белсатам. Для вас працавалі Кірыл Смяклікаў І Аліна Коўшук у студыі. А мы развітаемся з вами і нагадаем яшчэ раз, каб вы маглі паглядзець самыя яскравыя моманты гэтага сённяшняга дня, а нашы навіны вернуцца да вас ужо заўтра. Усяго добрага. Да сустрэчы. Людей выходит все больше и больше. Если мы не можем встретиться на улице, центральных, то во дворах встречаемся, разговариваем, добиваемся своего. Требуем, чтобы выпустили политзаключенных. Требуем выпустить всех политзаключенных. Удзельнікамі сённяшняй акцыі вітаю тэлеканал Белсат. Скажыце, калі